Hello, hello. Hello, hello, hello. По идее, трансляция повинна быть запущена. Текс. А хто ўжо далучыўся, я гляджу тут 5 чалавек. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць. Ці не варта гаварыць грамчэй, ці не варта мікрафон направіць. Ці няма якіх-небудзь глітчаў. А я пакуль што спасылачку параскідваю. Текс. Телега. Что у нас там яшчэ? Дискорд. Текс. Напішыце яшчэ, дарэчы, вось пакуль я маўчу, ці няма якіх-небудзь фонавых гукаў, таму што ў мяне акно адчыненае, і там пачаліся ўжо нейкія п'яныя, блядь, тусоўкі. Текс. А, не, сюди треба, сюди. Так, так, так. Everyone. Стрим. Бляха. Так, и X. Куди ж без X? Текс. Пачалі стрим. Так. Окей. Спасылкі параскідваў. Можно и починать потихонечку. Так, давайте я еще себе чат выведу. Так. Цудоўна. Цудоўна. Я гляджу нас уже глядзіць. 8 чалавек. 8 беларусаў. Прынамсі, ёсць аснаванні так палагаць, што гэта менавіта што беларусы. Хаця, магчыма, гэта проста супрацоўнікі нашых, ну як нашых, расейскіх спецслужбаў. Значыць, я вітаю ўсіх, хто ўжо паспеў далучыцца. Так, вебку. Вось, усім прывітанне. Прывітанне ўсім. Вітаю вас на нашым нетрадыцыйным буднішнім стрыме у сераду. Так, што вы тут пішаце? Халё, нармальна, вітаю. А што святкуем? Да так. Падаецца, няма гукаў іншых. Гэта добра. Гэта цудоўна. У мяне стаіць падаўленне шуму на мікрафоне, то бок вы мяне зараз чуеце праз пэўны фільтр, але ён, наколькі я разумею, не вельмі ўплывае на якасць гуку, таму я яго і пакінуў. Пры гэтым, ну, з вуліцы, напрыклад, гукаў вы ўжо не чуеце. А гэта вельмі важна. Вельмі важна. Вось, вітаю ўсіх, хто паспеў ужо далучыцца. Сёння ў нас будзе вялікі святочны стрым. Мы з вами прысядзем трошкі даўжэй, чым звычайна, больш за 3 гадзіны дакладна. Колькі атрымаецца, не ведаю, але прынамсі сёння я пачаў раней, я магу скончыць трошкі пазней, і я лічу, што
што можна будзе яшчэ там разважыць дадатковую гадзінку якую. Ну, у сэнсе 5 гадзінаў, я думаю, мы пастрымем ці 6 пастрымем. Гэта пытанне адкрытае, залежыць ад вас, ад мяне, ад майго самапачуцця, ад майго настрою, грубо кажучы, просто ад майго фізычнага стану у тым ліку, наколькі я буду здольны ўтрымаць там аўдыторыю на стрыме. Карацей, будзем глядзець па абстаноўцы. Значыцца, першай справай хачу павіншаваць усіх маіх падпісчыкаў, нават калі вы не з'яўляецеся беларусамі, але асабліва калі вы ўсё ж такі ім з'яўляецеся, з днём волі 25 сакавіка. Я хацеў бы на пачатку стрыму, секундачку, вы там можете пісаць усялякія паведамленні, пісаць, што вы хацелі падмеркаваць, як, у прынцыпе, вашыя справы. Я нагадваю, што чытаю, ну, фактычна ўсе паведамленні ў чаце, калі гэта не спам і не тролінг які-небудзь тонкі, ахуйцельны. Дык вось, я хацеў бы пачаць нашу сённяшнюю трансляцыю з такой затравачкі для нашай размовы вячэрняй. Са святам, так, прывітанне са святам. Я хацеў бы пачаць з развагаў наконт таго, чаму мае сэнс святкаваць 25 сакавіка, пры тым, што у нас няма аніякай незалежнай краіны. Ну, гэта ўсім і так відавочна. Але, што, напрыклад, для мяне заўсёды было цікавей, чаму мы павінны святкаваць 25 сакавіка, калі мы не прытрымліваемся левых поглядаў і нават якіх-небудзь нацыяналістычных, якія прымаюцца ў сённяшнім грамадстве, у сённяшнім мейнстрыме за правае, хаця фактычна, чыста традыцыйна, нацыяналізм заўсёды быў левай ідэалогіяй, які абапіраўся на шырокія масы, на інтарэсы маленькага чалавека, і ў першую чаргу не проста маленькага чалавека, а пакрыўджанага маленькага чалавека. Часамі абапіраюцца і на вялікага чалавека, але ён і так ці іначай павінен быць пакрыўджаным, каб хацець зрынуць традыцыйны дзяржаўны лад, усталяваць там якую-небудзь, ну, нават буржуазную рэспубліку, не кажучы ўжо аб тых, хто літаральна імкнуўся ствараць камуны і будаваць сацыялістычную утопію. Зараз мы размаўляем чыста пра звычайных нацыяналістаў, такіх буржуазнага толку, да якіх я сам не належу, і не належалі, што характэрна, айцы-заснавальнікі БНР. То бок гэта былі сацыялісты. Асноўная партыя, якая была рухавіком працэсаў на пачатку 20-го стагоддзя з паўставаннем, ну, прынамсі з дэкларацыяй незалежнасці беларускай дзяржавы, была партыя беларускіх сацыялістаў, беларуская сацыялістычная грамада. Яна называлася, калі мне памяць не здраджвае. І вось пішуць акурат з днём волі ад прыватнай уласнасці. Так, вось гэта я хацеў акурат абмеркаваць, чаму, калі вы правы, вам усё роўна варта святкаваць 25 сакавіка. Вось. Шмат ёсць сапраўды вельмі слушных заўвагаў з боку правага такога кам'юніці, скажем так, што нібыта Беларуская Народная Рэспубліка гэта праект сацыялістаў, і нават такі чалавек як Скірмунд, які прытрымліваўся такіх нармалёвых кансерватыўных правых поглядаў, праіснаваў у... Кім ён быў? Ён прэм'ерам, здаецца, быў БНР. Усяго некалькі дзён. То бок, яму сацыялісты не давяралі, і не давяралі ва ўсіх сэнсах, і таму, што ён буржуа, і таму, што вось буржуа не можа краіны кіраваць так, як нам бы падабалася, як мы лічым належным. Карацей кажучы, не дапусцілі Скірмунда да кіравання, не дапусцілі ў прынцыпе людзей правых поглядаў да, ну, будзе-якіх кіраўнічых пазіцыяў. Прычым як пра польскі бок, так і умоўна такі пра расейскі або пра бальшавіцкі бок. Не дазволілі, гэта былі два вялікія левыя блокі. І БЧБ-сцяг у тыя гады ён асацыяваўся менавіта з такім сацыялістычным рухам, вядома, беларускім, але ўсё ж такі сацыялістычным.
сацыялізм быў у модзе. На аснове сацыялізму вось палякам, напрыклад, удалося ў свайго часу пабудаваць незалежную краіну, якая прызнавала, ну, прынамсі, там 20 год паміж вялікімі войнамі. Не ведаю, дарэчы, наколькі гэта правільна прыпісваюць Пілсудскаму, але прынята яму прыпісваць, прынамсі, такую цытату, што на дарозе да сацыялізму я сыйду на прыпынку незалежнасць. Ну, што, ў прынцыпе-то я апынулася ў выпадку з Польшчы, таму што Пілсудскі быў сацыялістам досыць умоўным. Але вяртаючыся да нашых зуброў, так скажам, чаму, калі вы правы, вы павінны святкаваць свята сацыялістычнай незалежнай народнай рэспублікі. Дарэчы, добра рыфмуецца БНР з ПНР, а ПНР гэта польская рэспубліка ў часе акупацыі саветамі. Таму часамі прыходзіцца тлумачыць палякам, што наша там украінская, беларуская народная рэспублікі гэта не тое ж самае, што іх народная рэспубліка. Прынамсі, на ўзроўні, ну, проста такога чыста палітычнага праекту гэта не былі рэспублікі, якія кіраваліся з Масквы. Дык вось, што такое, у прынцыпе, Дзень незалежнасці? Вось, Дзень волі, так званы. Ці сённяшнія нацыяналісты, не ведаю, людзі больш левага фармату святкуюць 25 сакавіка як чыста дзяржаўнае свята. Давайте з вами падумаем наконт таго, чым у прынцыпе адрозніваецца дзяржаўнае свята ад свята нацыянальнага або народнага. Вось, з майго пункту гледжання, тыповым дзяржаўным святам з'яўляецца, напрыклад, сучасны Дзень незалежнасці РБ, які, там, здаецца, 3 ліпеня адзначаецца, пра які большасць насельніцтва насамрэч не ведае. Ну, то бок, ну, хіба што людзі, якія плануюць там выходныя, пабухаць. Але людзі не праяўляюць ініцыятывы, каб святкаваць гэтую дату. Гэта ініцыятыва была спушчаная выключна зверху, і дзяржаўнае свята сапраўды дзяржаўнае, у хуёвым сэнсе гэтага слова дзяржаўнае. Гэта тое свята, якое знікае разам з дзяржавай. Народнае або нацыянальнае, каму як больш падабаецца, я маю на ўвазе этнічнае свята, гэта тое свята, якое святкуецца ў незалежнасці ад таго, маем мы у доступе дзяржаву, дзяржаўнае кіраванне, ці не маем. Вось, напрыклад, у Польшчы, нягледзячы на тое, што Дзень незалежнасці іхні 11 лістапада, гэта афіцыйна дзяржаўны такі дзень вольны, гэта афіцыйнае дзяржаўнае свята, мерапрыемствы, якія ствараюць сэрца гэтага святу, адбываюцца выключна па нізовай ініцыятыве, і з боку дзяржавы хутчэй прэсуюцца. Вось, напрыклад, марш незалежнасці ў Варшаве. Я вас хачу запэўніць, што варшаўская мэрыя, яна ніхуя не задаволеная тым, што ў іх раз у год адбываецца парад рознага кшталту правых сілаў, таму што, хто б што не казаў, а ўсё ж такі марш незалежнасці ў Польшчы гэта не проста марш у гонары незалежнасці гэтай самай краіны. Гэта палітычная дэманстрацыя, нагадванне палітыкам левага кшталту аб тым, што правыя плыні існуюць і могуць задаць жару яшчэ ў наступнае пакаленне. Вось, былі неаднаразова спробы гэтую ініцыятыву спыніць, але за кошт нізовай актыўнасці людзей і маладых палітыкаў, якія там, магчыма, не складаюць большасці ў парламенце, але якія так ці іначай валодаюць сваім электаратам, сваёй аўдыторыяй, да якой яны звяртаюцца. За кошт гэтых людзей свята трымаецца, і трымаецца галоўная, у прынцыпе, падзея, якая гэтае свята фармулюе. Я гэта ўсё да чаго? Вось, у нас 25 сакавіка гэта не дзяржаўнае свята, нягледзячы на тое, што яно нібыта прысвечанае да стварэння беларускай дзяржавы. І я
со свайго боку буду бараніць тэзу аб тым, што 25 сакавіка гэта не дзяржаўныя святы, нават не зусім нацыянальнае. Гэта ў першую чаргу свята рэлігійнае. Чаму рэлігійнае? Зараз паспрабую патлумачыць. Не тое, каб я гэтую думку ўжо цалкам сфармуляваў у сваёй галаве, але некалькі разоў на сваіх трансляцыях я яе выказваў. Значыцца, першы момант, які, на мой погляд, абяліў, у прынцыпе, паняцце Беларускай Народнай Рэспублікі, гэтую з'яву ў гісторыі, і бел-чырвона-белы сцяг, гэта Беларускі народны фронт. Беларускі народны фронт і асабіста Пазняк, яны спрычыніліся да таго, каб ператварыць нашу вось гэтую левую спадчыну пачатку 20-го стагоддзя, нашу неўдалую спробу ў дзяржаву, якая нават на ідэйным узроўні не сягала зораў, скажам прама, ператварыць гэты наш досвед у антысавецкі наратыў. Таму што ў 90-е гады гэты налёт сацыялізму, гэты налёт камуністычнай утопіі, ён знік, таму што пачаткам беларускага народнага фронту і пачаткам сучаснай ужо беларускай незалежнасці зрабілася памяць аб курапатах, аб месцы масавых расстрэлаў беларусаў саветамі. Расстрэлаў беларусаў самага рознага сацыяльнага паходжання, інтэлігенцыі, буржуазіі, звычайных мужикоў, вось, якія апошнім часам просто, ва ўсіх на языку верцяцца. Секунду. Рух за незалежнасць, ён... Выбачаюся, у мяне ў зубе захрас кавалачак яешні. Курапаты. Курапаты месца масавага расстрэлу беларусаў. І БНФ, ён круціўся ўвесь час вакол антысавецкіх наратываў, таму што не будь супраць цаўку, калі твой рух пачынаецца з такіх адкрыццяў, з такіх вынаходніцтваў, як масавыя расстрэлы. Гэта не толькі курапаты, там Лошадскі яр, той же самы ў Менску. Ёсць яшчэ такое месца каля Віцебску, я, праўда, падзабыў зараз назву, магчыма, мне ў чаце нагадаюць. Калі твой рух пачынаецца з такіх навінаў для вялікай колькасці людзей насамрэч, далей ты можаш толькі накручваць сваю антысавецкасць. І да гэтага дадавалася рыначная рэформа, да гэтага дадавалася люстрацыя, да гэтага дадавалася змена ў канстытуцыі, карацей, хрысціянства тое ж самае, так, якое, з майго пункту гледжання, вядома, гэта ідэалогія, гэта рэлігія левая, але прынамсі тая інтэрпрэтацыя, якую заняло БНФ у свой час хрысціянства, яно было менавіта што правым. У значнай ступені дзякуючы Зянону Пазняку. Гэта і нявера у светлую дэмакратыю, якая абавязкова нас прывядзе да поспеху, нават калі гэта будзе расійская дэмакратыя. Узгадваем пасажы Пазняка яшчэ з гадоў 90-х, калі ў тварах расійскіх дэмакратаў яны пабачылі проста старыя твары КДБшнікаў, якія, уласна кажучы, і расстрэльвалі наш народ за тое, што ён з'яўляецца гэтым самым асобным народам. Адпаведна, усе гэтыя сацыялістычныя, касметычныя проста насамрэч ідэі, якія ніяк не рэалізаваліся і існуюць там, мабыць, на ўзроўні нейкіх дзённікаў, нейкіх мемуараў айцоў-заснавальнікаў БНР. Хай гісторыкі гэта ўсё чытаюць. Тое, што зрабіў Пазняк, тое, што зрабілі БНФ, яны проста ўзялі брэнд БНР, ужо існуючы, ужо маючы пэўную антысавецкую рэпутацыю, таму што мы памятаем яшчэ і слуцкае паўстанне, так званае, і
супраціўленне антысавецкае падчас другой сусветнай вайны, гэта ўсё ж такі пэўная рэпутацыя. Ну, не можаш ты абапірацца, ты можаш, канешне, абапірацца на досвед вялікага княства, але гэта неяк далекавата. У людзей больш на розуме верціцца БНР і падзеі 20-го стагоддзя агулам. Узялі гэты брэнд, гэты бел-чырвона-белы сцяг і зрабілі яго кансерватыўным. Кансерватыўная хрысціянская партыя БНФ. Гэта быў вялікі рэбрэндынг, дзякуючы якому само свята нават 25 сакавіка, абвяшчэнне незалежнасці БНР, змяніла свой сэнс. Гэта больш не свята тых сацыялістаў, якія пачыналі гэтую справу. Гэта ў значна большай ступені свята тых людзей, якія дапамаглі Беларусі пазбавіцца уплыву Саўку, стварыць незалежную краіну. Хтосьці можа сказаць, гэтая незалежная краіна насамрэч не незалежная. Лукашенко прарасійскі прэзідэнт. Тыя намаганні, якія прыкладалі дэпутаты апазіцыі БНФ, скончыліся нічым. Але аргументамі супраць гэтага паслужаць проста звычайныя расійскія войны. Першая чачэнская, другая чачэнская, вайна у Абхазіі, вайна ва Ўкраіне, якая цягнецца да гэтай пары. Усе гэтыя войны, у якіх не прымалі удзел беларусы. Гэта проста велізарныя колькасці людзей, якія засталіся жывымі, дзякуючы працы шаноўных дэпутатаў апазіцыі. У тыя часы, якім удалося насуперак мейнстрыму стварыць незалежную дзяржаву, таму што большасць Вярхоўнага Савету БССР тады складалі камуністы, якія галасавалі за незалежнасць досыць неахвотна. І нават Шушкевіч, якога прынята ўсхваляць як заснавальніка незалежнасці Беларускай Рэспублікі, большы час свайго жыцця, свайго палітычнага, я маю на ўвазе, жыцця займаўся тым, каб даводзіць неслушнасць і, у прынцыпе, камічнасць ідэі незалежнасці Беларусі. Маўляў, у нас газу няма і прыйдзецца так ці іначай з Расіяй сябраваць. Там нацыянальная валюта была непатрэбная Шушкевічу. Ну, можаце проста гэта пачытаць, гэта ўсё ёсць у адкрытым доступе. Людзі, якіх сапраўды варта шанаваць праз гэтую справу за паўстанне нашай незалежнасці, гэта дэпутаты апазіцыі БНФ, якія, уласна кажучы, проста змянілі сэнс свята. Цяпер гэта больш не свята. Гэта не напрамую, прынамсі, свята паўстання БНР. Гэта свята новай кансерватыўнай беларускай ідэі, якая сябе супрацьпастаўляе ідэі постсаўку, ідэі лукашэнкаўскай Беларусі. А лукашэнкаўская Беларусь — гэта Беларусь неабальшавіцкая, гэта Беларусь саўковая. Адпаведна, мы, як антыпод, я маю на ўвазе зараз кансерватыўную апазіцыю БНФ, мы сябе супрацьпастаўляем гэтым ідэям, гэтым практыкам. Гэта першы момант, чаму вам можа захацецца святкаваць 25 сакавіка, калі вы маеце правыя погляды. Другая прычына святкаваць 25 сакавіка. Што такое БНР? Што такое... Мы зараз вяртаемся да пачатку 20-го стагоддзя, да 18-го году. Што такое БНР? БНР — гэта Беларуская Народная Рэспубліка. Гэта ідэя дзяржавы, якая заснаваная на дамінуючым народзе на гэтай тэрыторыі. Ёсць тэрыторыя, ёсць народ беларускі, які з'яўляецца дамінуючым на гэтай тэрыторыі. І на аснове гэтага народу ствараецца дзяржава. То бок гэта этнічная, этна-нацыяналістычная дзяржава, якая, вядома, не паўстала. Але ідэя пра такую дзяржаву была засведчаная. Гэта ідэя, якая непасрэдна звязана з лёсам беларусаў як этнасу.
То бок можна існаваць беларусамі за мяжой, можна скітацца па розных краінах, можна як габрэі лабіяваць свае інтарэсы і так ці іначай уплываць на замежныя эліты, рабіцца гэтымі самымі палітычнымі элітамі, але ўрэшце рэшт святым момантам у гісторыі габрэяў з'яўляецца стварэнне ўласнай дзяржавы. Дзяржавы, у якой габрэй заўсёды зможа знайсці сабе прытулак. Дзяржавы, у якой габрэй заўсёды зможа маліцца, не баючыся таго, што яго будуць пераследаваць па гэтай прыкмеце. Дзяржавы, якая будзе здольная сябе бараніць ад знешніх нападак. І ідэя такой дзяржавы з'явілася менавіта ў 18 годзе, дзякуючы айцам-заснавальнікам БНР. Гэта не была нейкая Швайцарыя, гэта не была нават ВКЛ 2.0 з татарамі, там, габрэямі. Вядома, гэта ўсё улічвалася ў якасці нацыянальных меншасцяў, але галоўным стрыжнем, на якім стаяла ідэя аб беларускай народнай рэспубліцы, быў беларускі народ. Беларускі, этнічны просто народ, таму што там мапы, усе гэтыя межы БНР, якія маляваліся, якія планаваліся, яны былі заснаваныя на этнаграфічных даследаваннях, просто на тым, наколькі распаўсюджаная беларуская гаворка сярод насельніцтва ў розных рэгіёнаў. І я зноў ж такі хачу вас пераканаць, што беларуская гаворка не была ўласцівая якім-небудзь татарам ці нават габрэям. Гэта было звычайнае беларускае насельніцтва, этнічна беларускае. І на аснове гэтага этнічна беларускага насельніцтва планавалася стварыць дзяржаву. І нават удалося арганізаваць супраціў вайсковыя у гонар гэтай дзяржавы. Што проста прыводзіць нас да думкі, што калі вы з'яўляецеся чалавекам правых поглядаў і чалавекам, які дэкляруе свае погляды, як, скажем, паганскія, або я звычайна кажу, што я рэлігійны чалавек у тым сэнсе, што я прыхільнік этнічнай рэлігіі. Этнічная рэлігія — гэта просто такі больш карэктны заменнік, синонім паганству, таму што паганства — гэта хрысціянскі тэрмін. Мы паганцы, не паганыя людзі. Нават прыметнік паганы застаўся ў нашай мове і азначае ў прынцыпе тое самае, што азначаў у часы паўстання тэрміну паганцы. Гэта вялікая падзея для беларускага народу. А калі вы прыхільнік этнічнай рэлігіі, то для вас народ з'яўляецца высокай каштоўнасцю. Не нейкае там боства, не дзяржава нават, не нейкія дзяржаўныя інстытуцыі, не палітычнае аб'яднанне, а менавіта што народ. У этнічным сэнсе гэтага слова народ. І такім чынам Дзень волі — гэта не проста дзяржаўнае свята, як я ўжо сказаў, яно нават не тое, каб нацыянальнае свята, гэта рэлігійнае свята ў тым сэнсе, у якім можна назваць сябе прыхільнікам этнічнай рэлігіі, паганства. Гэта паганскае свята. Гэта такое самае паганскае свята, як дзяды. Таму што сёння мы не маем магчымасці, мы нават не маем магчымасці сказаць, што гэта дзяржаўнае свята, таму што яно, не дзяржаўнае ніхуя. Яно і ніколі не было дзяржаўным, разумееце. Яно трымаецца выключна на народзе, які працягвае святкаваць. А што такое святкаванне? Што такое святкаванне ў сваёй прыродзе? І чым адрозніваецца, скажам, паганства ад хрысціянства? У паганстве, у этнічнай рэлігіі, галоўным крытэрыем таго, ці належыш ты да гэтай рэлігіі, з'яўляецца рытуал або нейкая практыка. І святкаванне Дня волі — гэта менавіта такая практыка. Такая практыка, якая аб'ядноўвае беларусаў па ўсім свеце па этнічнай прыкмеце. Такім чынам, як на гэтае свята не паглядзі, калі вы прытрымліваецеся правых поглядаў, вам варта яго святкаваць. Вядома, калі вы з'яўляецеся беларусам.
У мяне ўсё. Магчыма, гэты спіч атрымаўся трошачкі сумбурным. У мяне ён не ляжаў ніяк у галаве гатовы. Выдаў яго на імправізацыю. Вось, значыцца, пішыце, што вы на гэты конт думаеце. Як вы святкуеце 25 сакавіка, або святкавалі раней, або калі не святкуеце, напішыце чаму. Мы гэта ўсё будзем чытаць і каментаваць. Вось, ну, власна кажучы, я пераходжу да паведамлення ў чаце. Так, што гэта за дэпутат? Гэта Максім Шабуцкі. Ён жа Базуцкі. Так, з днём волі ад прыватных гэта я каментаваў. ПРЛ, БРЛ, вспольная справа, так. Дзень волі Копуцк. Я не ведаю, што такое Копуцк. Новыя кансерватыўныя ідэі. Ну так. Ну яна новая. Ну а калі яшчэ кансерватыўная ідэя набірала такой масы і формы, як у 90-е гады, дзякуючы дэпутатам незалежнасці. І потым усе гэтыя гады завітога лукашызму, калі той жа Зянон Пазняк знаходзіўся ў замежжы, ён быў фактычна адзіным дзеячом, які распрацоўваў беларускую так званую нацыянальную ідэю. Ну, проста беларускі палітычны праект. І калі вы пачытаеце або паслухаеце Пазняка, вы пераканаецеся ў тым, што гэты чалавек у сучасным беларускім палітычным поле прытрымліваецца з самых правых поглядаў. Калі вы шукаеце самага правага палітыка у сучасным беларускім палітычным поле, палітычным медыа, гэта будзе Зянон Пазняк. Толькі Зянон Пазняк, ніхто акрамя Зянона Пазняка. Усе іншыя, каго б вы мне не назвалі з сучасных палітычных дзеячоў беларускіх, або нават з 20-го стагоддзя, яны будуць усе лявейшыя за Пазняка. Таму гэта новая кансерватыўная ідэя. У нас, на жаль, не засталося якіх-небудзь опусаў, скажем, з Вялікага княства, які б супрацьстаяў новым сацыялістычным рэформам, таму што сацыялістычных рэформаў не адбылося. Адбылася проста акупацыя з боку суседніх дзяржаваў. Ну, у выпадку з ВКЛ гэта з боку менавіта што Расіі. То бок, сапраўды гэта новая ідэя, і яна кансерватыўная. Ну, дык у нас таксама ёсць такая дзяржава, Польшча. Якая дзяржава? Дзе беларус можа сябе адчуць як дома? Не, Польшча гэта краіна, у якой паляк сябе можа заўсёды адчуць як дома, знайсці сабе прытулак. А беларусы тут госці. Вядома, палякі ставяцца да беларусаў як да гасцёў вельмі прыхільна, але не варта забываць, што мы ўсё яшчэ госці на гэтай зямлі. Ну хіба што хтосьці атрымае польскае грамадзянства, тады гэта трошкі складанейшае пытанне. А дзе зараз гэты народ? Ну, адчыняеш медыа, глядзіш, хто святкуе 25 сакавіка, і бачыш народ. Вось там. Ён там увесь. Народ, так, на ваш шырокі сацыялістычны род. 16 чалавек глядзіць стрым, пішыце якія-небудзь паведамленні, таму што я-то ўжо скончыў сваю галоўную думку, якую хацеў данесці. Магчыма, я яшчэ штосьці ўзгадаю, штосьці скажу, але пакуль што я ўсё. Вось. Заклікаю вас данаціць, вось пасылачкі ў апісанні знаходзяцца. Мы будзем глядзець зараз замоўленыя вамі відэа. Так, я правяраю, ці няма данатаў. Данатаў няма. Вось, калі вы хочаце нешта замовіць,
Спасылкі ўсе ў апісанні, або можете адсканаваць QR-код на экране. Вось, акрамя таго, ставце падабайкі, там шэрце трансляцыю. Гэта таксама вельмі дапамагае. У нас з вами відэа. Актуальная чарга другая. Другая чарга актуальная. Дарэчы, у нас ёсць $1 на банку Пазняка. То бок, хтосьці можа дакінуць яшчэ один і замовіць 10 хвілінаў по другой Пазняка, або 5 хвілінаў. 5? Ці не 5? Карацей, там не 5. Потому что у нас не экспоненциальная чарга. Карацей, там 3 з хуем, 3 хвіліны з хуем можете замовіць Пазняка по трэцяй, каб мы адразу маглі паставіць, таму што у нас з вами відэа з каналу Рудабельская паказуха. Мы працягваем глядзець Чык-чырыкаса. Усіх воль з іх днём. Калі дзень Вовы? Дзень Вовы — гэта мой дзень народжання. Так, насамрэч здаецца, што беларускі нацыянальны рух спачатку быў пераважна левым. Каліноўскі, БСГ, шмат хто ў БССР цягнуўся, а правыя абіралі палякаў ці літоўцаў. Менавіта і таму трэба падзякаваць шаноўным дэпутатам незалежнасці БНР за тое, што яны зрабілі рэбрэндынг беларускай незалежнай рэспублікі, беларускага дзяржаўнага праекту. То бок, так, Каліноўскі быў левы. Але у інтэрпрэтацыі Пазняка не важна, што Каліноўскі быў левы. Важна, што Каліноўскі змагаўся за незалежную Беларусь. Так, БСГ былі левыя, але у інтэрпрэтацыі Пазняка яны былі левыя, таму што яны баяліся канкурэнцыі з боку бальшавікоў. Так, шмат хто цягнуўся ў БССР, але на ўзроўні звычайных грамадзянаў гэта таму, што беларусы гэта наіўная палітычная нацыя, наіўны народ, а на ўзроўні палітыкаў, зноў ж такі, як я ўжо і сказаў, яны проста ішлі за модай. Гэта былі такія нашыя аналігі Пілсудскага, якія хацелі сысці на дарозе да сацыялізму на станцыі незалежнасць. Ну і зноў ж такі я вам нагадваю, што, напрыклад, вядомы зноў ж такі у правых колах Лі Куан Ю прыйшоў да ўлады на сацыялістычнай пляцоўцы і потым проста сказаў, што, ну, карацей, памятаеце, я казаў, што мы будзем будаваць справядлівае сацыялістычнае грамадства, дзе ўсе будуць роўныя перад усімі, роўныя перад роўнымі. Так бы мовіць, вось, нават піські будзем абразаць, каб усе былі роўныя. А потым, ну, карацей, памятаеце, я гэта казаў? Дык вось, гэта быў тролінг, гэта была пяціслойная, карацей. Хі-хі. Вось. Гэта, да ладно, да я п'яны быў, рофляў, блядь, на стрыме, потым яшчэ забанілі. Мы, карацей, будзем будаваць правую дыктатуру, нахуй. Вось. І наступным прэзідэнтам будзе мой сын, нахуй. Хто ведае, магчыма, такія пляны былі і ў нашых айцоў-заснавальнікаў. Тэкс. Так, як я ўжо і сказаў, другая чарга відэа з каналу Рудабельская паказуха, літвінізм, інструмент гібриднай вайны. І мы глядзім 10 хвілінаў яшчэ нам замовілі дадаткова гэтага магнум опусу, блядь, апускопусу спадара Чырыкаса. Або правільней будзе назваць яго літоўскім паносам.
тут ужо выбачайце, калі памыляюся. Так, а Дорошенко правы ці левы? Ну, слухай, ну творчасць Дорошенкі, она такая левая, я б сказаў, радыкальна левая. То бок ён, канешне, кажа, што агулам супраць шляхты нічога ён не мае, ну але пры гэтым усё ж такі пакуль там паны і спадары па краінах вандравалі, беларусы з беларусам размаўлялі на гэтай самай мове. Таму, тыпу, аснова гэта беларускае сялянства. О! Так. Бляха. Вось. Відэа. Глядзім відэа. Пілсудскі такі сыйду. Так. Калі хочаце відос пра літвінізм, пішыце, дасылайце стенаграмы матэрыялаў. Будзем карміць шаі разам і выгадуем літвінскі шаі. Так, подписывайтесь на новый шаи канал, называется вось Смоушбай. Там вышел видос недавно про русский аркизм. Вельмі раю. Дарэчы, кому не похуй, можете замовіць, паглядзім на стрыме. Я яго ўжо бачыў, але зрабіць дадатковую рэкляму было б, я лічу, было б да месца. Так, ну что ж, давайте будем пачынаць. Хотя, слухайте, вось у мяне такая ідэя зараз з'явілася. Смоуш, ты можешь на стрым прыйсці? Вось такое пытанне да цябе. Потому что недавно мы открыли новую технологию, як можно глядеть стрымы, докладнее видосы, як можно глядеть видосы разом у конфе без демонстрации экрану. О, пишет, что можа, охуительно. Так, а зараз трэба толькі знайсці гэтую спасылку, якую мне правы код кідаў. Где она была? Так. Такс. У нас, дарэчы, ўжо быў стрым з Александром. Можете знайсці запіс на Патрэёне, ён ляжыць у свабодным доступе. Так. This video will be Так, які там obviously був? very Сподіваюсь, could be, мені could be нормально fun. чувати. Так, я тебе чую, прывітанне. Здравствуйте. Напишите там у чаце яшчэ, як вам чуваць. Карацей, я скинул спасылку там у чаце галасавога каналу. Паглядзі. Ага, зараз чекну. Ага, бачу. Let's see. Так, куки, reject all. Так, вось які ў цябе думкі з нагоды Дня волі? Які-то у меня думки-то. Святочный день можно было бы, конечно, и посвяткаваць, правда, зноў уже. Трохи ёсць сум з-за того поводу, что у Варшаве, прынамсі, святкаванне перанеслі на суботу. На суботу 4 гадзіну дня.
Ось, що не то, каб мне незручна, я лічу, што гэта просто менш сімвалізма, калі ведаеш, святкуеш нешта ўжо апасля. Хаця з іншага боку магу разумець, што можа быць нейкія цяжкасці з рэгістрацыяй мерапрыемства маглі быць, не ведаю. Я просто на самой справе нават не ведаю, ці быў дзень волі святкуем у тым годзе у тую ж дату, ці гэта быў не выходны. Я вось сапраўды забыў. Ну, прынамсі, у Варшаве. Блять, я пароль уводзіў на стрыме. Ну добра, што там хаця б былі зорачкі. Трэба будзе схаваць. Карацей, людзі, вось хто зараз глядзіць стрым, вы яго глядзіце ў апошні раз у жыцці. Вы яго больш не пабачыце. Таму насалоджвайцеся момантам. Насалоджвайцеся. Так, пішуць норм. Вось. Так. Просто зараз у меня не баявы мікрафон, ён пакуль што ў калегі паляка. Я знову на старым мікрафоне на гэтым, які любіць часам пярдзець. Вось, нам замовілі відэа, ну то бок нам яго працягнулі. Мы глядзелі тут пра літвінізм. Ты зайшоў ужо ў гэты пакой? Мне гэты відос паказвалі, я яго проста гэту стенаграму, ну, аўтазгенераваных субтытраў памяту скарміў нейронцы, ну і глядзеў, што там па кароткаму зместу, таму што слухаць 2 гадзіны мне было трохі западло. Так, скарочаны змест. Ну тут, дарэчы, сапраўды ён патрэбны. Вось, ну нам замовілі, мы глядзім яшчэ 10 хвілінаў. Ну окей. Ты ж ужо зайшоў у пакой, правільна? Так. Вось, ты калі што таксама па ідэі можаш ставіць на паузу, калі захочаш адкаментаваць. Ой, ну так, я ось забачыў, што магу, прабіў. Вось, ну што ж, давайце, глядзім. Just how can we help? Why, for example, we host Peace Team. They come here and they discuss in military group. These are journalists and just bureaucrats from a percentage as a military group. Yeah, they try to, but they are not. Unfortunately, they're just people who learn how to do some first aid, you know. But yeah, like, how can we help? Right, so the blueprint is very clear. My letter to organizations. Look, make a public proclamation. Okay, dear Albanians, we confirm these following statements. Pam, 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 pam. Yes, we denounce these perpetrators of this propaganda. Pam, pam, pam. List of names. You encourage the club Litvinens, Sergei, to come forward and do what I asked them. Мне вось больш хацеў раз застопіў, вось просто хацеў запытацца, а тебе нормально то, што там так-то на фоне, ну, за ім, кажам так, такая лёгкая эротыка? А гэта мужчынскія сасочкі. А, окей, я прыняў. Вось, мне тут донат прыйшоў. Ананім заданаціў $5 на Зянона. Ну, ты малайчына, што ты заданаціў на Зянона, гэта ідзе ў банк пазняка, але ты спасылкі ніякай не даў. То бок гэта не так працуе. Я не ставлю просто рандомны, блядь, відос пазняка. Ты павінен яго напісаць у данаце. Таму, ну, дзякуй, але твае грошы пайшлі на дапамогу бедным. Ну і правильно. Так. Бываюць. Пішуць на Зянона, але без спасылкі. Ну, вось беларусы, гэта наіўны народ. Марнуе свае грошы, каб Просто, ну, з іншага боку, ўсё ж такі на ўсеагульнае добро. Ну, так. Добрачыннасць. Як кажуць, будзе што пакушаць. Make food, not war. Гэта праўда. Вось, дзякуй, ва ўсялякім выпадку дзякуй за донат, ты неверагодны, вось табе сэрцайка. А мы далей глядзім. It's not a demand. It's like an Так, ну то бок я нагадваю, што вось гэта ўсё, гэта мужчынскія саскі, не звяртайце ўвагі. If you do not,
address this problem straightforwardly, it will not work. Don't you think it will strengthen Lukashenko? If How it will weaken Lukashenko? It will definitely weaken. The stronger the Belarusian identity is in the exile, the weaker Lukashenko's regime. yes, but still, like in Belarus, there is 8.5 million people, and they want to Навод thrive. камера And охуела Lukashenko от is таких giving them откровений. The false flight. yeah, the full right. And then what they be more leading towards what Lukashenko says, rather than someone who actually needs to build everything up from the ground. And it's also very, as Belarus doesn't have the name also, although we know about the disintegration about Lithuania. It was the Grand Duchy of Lithuania was called Lithuania, but also the region within the Grand Duchy of Lithuania, the central region, Vilnius and around, that was 50-50, let's say, Belarusian and current modern day Belarus. Yeah, there were different discussions, but this It's not really. yeah, well, suppose. Okay, well, narrative is this is history, and there are different maps. I saw like 5 minute different maps. They was all different. But let's say there was Lithuania that was this region within the Grand Duchy of Lithuania, right? And that and the whole. So this is also a disintegration, and then this plays also towards for what you're saying, because not everyone understands this, and also everyone makes this. It's not easy, but it is simple. І You will have я to б start хотів би from the пожартувати, ground. що там на It is фоні not уже easy, аж ну but it is діти that simple. плакають. А гэта ўсё літовісы. Develop some sort of Belarusian identity Собрались. in the historical map. It doesn't have to be grand, but for now, this reason idea is that let's turn Belarusians into Lithuanians, or let's turn them into Russians. The fact is that people are not connecting to this Litvinistic idea. You can see although many who are Літвіністський eating with them, ID-адрес. Так, літвінізм гэта жахліва. Ну просто я ўжо заёбся ад гэтага відосу, я хачу як мага хутчэй адглядзець замоўленыя 10 хвілінаў. Вось калі ў цябе ёсць каментары, там што мы ўжо глядзелі гэты відос і з беларусіянай, блядь, і я яго глядзеў, як мы толькі яго не глядзелі, ён ідзе, ну сука, блядь, 2 гадзіны 15 хвілінаў. І мы гадзіну спачатку глядзелі слайд-шоу, блядь, і compilation камшоц, нахуй, вось просто бясконцасць Лукашэнкі, Пазняка, Дугіна, просто, ну, у адным шэрагу. Ого, Пазняк. Лесні Дарашенко, блядь. Таму у мяне ўжо скончыліся каментары. Да, я вось славы, я вось просто ведаеш, пакуль слухаю, гэта ж сярэдзіна кантэкста трохі, так, і ты вось слухаеш, як рабя таго, каб просто ведаеш хыхыкаць з іх вымаўлення некаторых англійскіх слоў, нават пакуль няма за што вуху зачапіцца, таму што ты ось чуеш, яны там нешта ведаеш, ну дядь, а пасля чуеш такой, типа, гэта літвінізм IT, і адразу тебе хораша. Хочу себе літвінскую ID-карту. І адразу літувісы жнуць. Так. reality little so there's no real connection. And you just have to be truthful. Yeah. You don't have to be grand, you just have to be truthful. Just like Any kind of truthful identity will be much better than anything Lukashenko, Dugin, or whatever else says. yes, you are falling into this trap that on one hand it's going to be grand, and grandest country you have in your neighborhood it's Moscow. Finland isn't grand, Estonia isn't grand, Latvia isn't grand. You're fine. Don't forget about geographical lack, which is the main determinant of national success. It's where you have your land. You have land, only we have free electricity, free water, free winds. It's far different from being, for Belarus with no free energy source, for example. Or access to the sea. У мяне ёсць... And this is also what У мяне ёсць падазрэнне, што вось гэты чалавек справа гэта проста клянаваны чырыкас. Паглядзіце на іх. Ну, чырыкас гэта чалавек злева. А справа я не ведаю, хто гэта. Ну, яны выглядаюць аднолькава абсалютна. Паглядзіце на іх, на ябальнікі. Дарэчы, тут ёсць субтытры.
Meaning they don't have in their Отлично. mind. People, who knows what is geography of life? Well, it's a problem that people are often No one knows what's geography of life. Although, Потому Тому Є що таке. принаймні субтитри їх говорку розуміють ліпше, ніж я So, часом. those are things are playing on the side of what А, ти Lucas ще й is saying. слухаєш, ніхуя Although собі. it's actually very hard Ну, to, you know, уявіть. to argue because you have to explain those details. It's more difficult. It's more easy. To Ні, play я for субтитри не Dominica. слухаю, It's much я harder людей to play for слухаю. Belarus. Просто It is very кажу hard так, to коли ти explain more чуєш complex, «ній numbers. пух», It's very to get- то It's wrong. відчуваєш, This що guy ліпше who включити prefer ще to make текст things під низу. very easy to understand. Absolutely. I don't agree with the geographic part, but I agree with the art at this point. the idea of this someone who just conquered something and made something big. This is a very Russian idea, not a Lithuanian idea. But if you read Lithuanian narratives about Пішуть, усе жмудастанцы выглядаюць аднолькава. Я асуджаю, я з гэтым не згодны. Яны ўсе вельмі розныя просто. Ад бела да чарна. Разнастайны народ. Я вось, дарэчы, за жыццё ніколі нават, ну я, калі быў у Вільні разумеў, што, напэўна, на вуліцы сустракаў літоўцаў, так, але вось так, каб асабіста ведаць літоўцаў, ніколі не даводзілася. У мяне толькі калега ў дзіцячым садочку быў літовец па паходжанню, але ён увогуле адрос ад гэтых усіх індывідаў, таму што ён быў, типу, руды і зеленавокі. Калега ў дзіцячым садочку, гэта што, правы кут? Ну, амаль што. Праўда, не, там здаецца, чувак трохі... Хаця я не ведаю, што з ім зараз у ідэалагічным сэнсе. Ну, не важна. Ясненько. this, with classical language. It's not about that Vytautas comfort all the lands with Black Sea. It's about that Vytautas defended Samogiti and ended this bloody, horrific war that was lasting for 2.5 minutes such. It's not like he is the brand. Ты пачуў, што яна сказала, таму што я ніхуя не магу разабраць. Я-то чую, але я яшчэ ж, ну, на субтитры гляжу, і мне зугарнула, што да там нейкае слово «бра» сказала, а субтитры гэта ідэнтыфікавалі як «дзю». Бра маэстра, так. Ай, боже, мне здаецца, так гэта хаця б яшчэ трохі смешней. Пішуць, у мяне такое ж з беларусамі, ніводнага не бачыў у жыцці, акрамя як у інтэрнэце. Як у інтэрнэце. А каго спадар чи пан панос сустракаў у сваім жыцці? Так. Магчыма, ты проста з дому не выходзіш. Вось. Выйдзе ў гайнаўцы на двор і паглядзі, хто твой сусед. Так. Вершы Владзіміра Караткевіча поўная хуйня. Я дарэчы, блин, вось такія класічныя вершыкі, ну, з класічнага Беоліт, я іх уже не чытаў вельмі даўніш, да і, скажем так, і прозу. Ну, я не аматар беларускай паэзіі, мне падабаецца з усяго гэтага шэрагу класычных нашых паэтаў, ну, Богданович, і то далёка не ўся ягоная творчасць. То бок, ну, вершы пра тое, як ён памірае, блядь, бясконца, мне не вельмі падабаюцца, але шмат ёсць сапраўды цікавых. Ну, а так, Ну, у меня... ты... Я не ведаю. Ну, у меня у самого, скажем так, аб'ём прачытанага Беоліт будзе адносна маленькім, і таму тут разважаць прям так паўнавартасна, што мне больш падабаецца, што менш падабаецца, напэўна, цяжкавата. Вось, таму што
ну не ведаю, ніколі мяне не цягнуў. Хаця як па мне гэта яшчэ і такая вельмі вялікая праблема, ну і самога самапазіцыянавання аўтараў, калі яны яшчэ жывыя былі, да і агулам школьнай праграмы па біўліту, то што, кажам так, тебе гэтыя творы не вельмі ахвочваюць чытаць, да? І ты пасля школы сапраўды сыходзіш з такім уяўленнем, быццам 80% біўліта гэта ці пра вайну, ці пра калгас. І гэта праблема. Ну так, ну так бы мовіць, пра вайну досыць спецыфічна яшчэ пра вайну. Гэта не проста пра вайну, а пра калгас на вайне, груба кажучы. То бок пра тое, як беларусы бедныя, нешчасныя, там вось з гэтым адным ружом на 5 у задніцы яшчэ да таго ж змагаюцца з немцамі. Ну, карацей, вось хто чытаў ну любы твор Быкова, бля, пра так званую вялікую айчынную, мяне зразумее. Таму што вось я недавно праслухаў аўдыёкнігу Сотнікаў яна называецца. Раней да цэнзуры яна называлася «Нельга забыць», па-мойму, калі я не памыляюся. І кніжка, яна мала таго, што саўковая, так яна яшчэ і нясе досыць такі малазаўважны, але антыбеларускі наратыў, таму што там ёсць 2 галоўныя героі. Ну, зараз, я не ведаю, я буду спойлерыць, але гэта беларуская клясыка, калі вы гэта не прачыталі, гэта ваша адказнасць. Значыць, там 2 галоўныя героі, адзін з іх гэта рыбак, беларус. Ну там просто па ўсім бачна, што і у тэксце ўзгадваецца, што ён беларус мясцовы, і прозвішча ў яго рыбак, ну беларускае фактычна. А другі галоўны герой твору гэта Сотнікаў. А Сотнікаў ён не беларус ніхуя. Ён прыехаў аднекуль, бля, з усходу, з Масквы. Ці не з Масквы, ну карацей, з РСФСР прыехаў і ваюе проста ў беларускім войску. Ну і карацей, на працягу гісторыі мы бачым развіццё персанажаў, і Сотнікаў да канца ідзе супраць фашыстаў. Яго ў выніку вешаюць проста за ягоную партызанскую дзейнасць. А другі партызан, вось гэты рыбак, той, што мясцовы беларус, ён ідзе на калабарацыю. І ён выжывае ў выніку. Але выжывае ён праз тое, што яму прыходзіцца назіраць за смерцю ягонага сябры і некалькіх яшчэ невінаватых людзей. Ось. І я ў гэтым бачу такую павольную, такую паўзучую антыбеларускасць, таму што ў творы ўсе беларусы, там, дарэчы, яшчэ адзін беларус, гэта стараста. Вось там староста вёскі, то бок яшчэ адзін беларус, які пайшоў на супрацоўніцтва з фашыстам. То бок беларусы там галоўным чынам паказваюцца як такія калабаранты, як людзі, якія гатовыя пайсці на здзелку са сваім сумленнем. І адзіны сапраўды моцны пазітыўны персанаж гэта Сотнікаў. Ну пішуць, рыбак пры гэтым хацеў павесіцца. Ну ён хацеў, але не павесіўся. То бок, ну тое, што ён там хацеў, так самагубства гэта пазітыўная характарыстыка і жаданне зрабіць суіцыд, гэта пазітыўны. Дарэчы, так. То бок усе беларусы, яны паказаны як нейкія гэтыя, блядь, чэрці. І адзін Сотнікаў, які не беларус, ён да канца трымаецца, да канца застаецца верным там сваім нейкім савецкім камуністычным ідэалам. Дарэчы, сёння глядзеў на гэты на будзьме нейкі відос з гэтай, типу, з Смаленне Віпрука, з гэтай праграмы, там, ну, адзін выпуск вырашыў глянуць, типу, вобраз Беларусі ў расійскай літаратуры. Там бралі пачатак 20-го стагоддзя, савецкі перыяд, ну і мадэрновую Расію. Так там прывялі ў прыклад нейкую там расіячку сучасную, якая там, ну, таксама вельмі моцна абклала, типу, беларусаў, які жывуць у міры такім вельмі непрыемнымі словамі, быццам там усе гэтыя падлы, хцівыя, толькі на грошы падкі, аця-ця. Ось. Я-то заўсёды звычайна стаўлюся так трохі скептычна, калі на падставе некалькіх цытатаў могуць генералізаваць наратыў, але той прыклад, ён прям
яскравы і нешта вось пакуль ты вось пра гэтага сотніка распавядаў, нешта вось прыгадалася рэзка. Ну тое, што такія наратывы сустракаюцца ў расійскай літаратуры, гэта так акурат не дзіўна. Дзіўна, Ну, што так. нашы нацыянальныя пісьменнікі, якія лічацца клясыкамі і катуюцца нават такімі дзеячамі як Пазняк, ну пісалі вось, ну гэта фактычна заказуха, там А яшчэ ведаеш, наконт Сотнікава, я наколькі памятаю, прынамсі у навумчыку ў тэлеканале, здаецца, гэта было адзначана, што той же ж, ну, Сотнікаў, ён же ж, ну, як ты і сам казаў, цэнзураваўся і гэтак далей. Мгм. І асабліва, ну, падчас перакладу на рускую мову, тому што, здаецца, ёсць перакладзена на рускі. не-не-не, там вельмі асабліва заўсёды цэнзуравалася менавіта беларуская версія. Ну, а ён прынамсі, ну, казаў наадварот, што расійскамоўную зацэнзурировали, там типа павыпілівалі вельмі шмат кавалкаў і так далей. І вось у сувязі з гэтым пытаннем, а ты менавіта якую версію слухаў, вось узнікае. Можа быць, там якраз таки вось такая трохі скарыгаваная, яна з-за гэтага фармуе такое ўражанне. Я не ведаю, я не памятаю, ці было там у прынцыпе напісана, якая гэта версія. І дзе можна прачытаць правільную версію. Хуй ведае. Я кажу пра тую версію, якая выйшла ў друк і пра якую хутчэй за ўсё большасць людзей ведае. Звычайна гэтыя ўсе чарнавыя варыянты, яны выдаюцца выключна ў папяровым варыянце ўжо пасля таго, як людзі прачыталі арыгінал. То бок, ну так. Калі я кажу у прынцыпе пра такі твор як Сотнікаў, я маю на ўвазе твор Сотнікаў, які мы ўсе ведаем. Ну так, які мы маглі ведаць, ну і там яшчэ кажу так за школьнай лавы. Менавіта. А так, наконт, дарэчы, вось усяго гэтага, я вось, ну, у меня вось у самога, я калі са школы выпусціўся, вось гэта, кажам так, вайна ў вёсцы, у меня гэты вобраз вельмі добра так захаваўся ў галаве, таму што, ну, адзін з такіх твораў з Біўліта, які я добра памятаю, гэта, здаецца, з 10 класы быў гэты літоўскі хутарок, не памятаю, хто яго пісаў. Гарэцкі, можа, Гарэцкі, вось, Гарэцкі. Я яго памятаю просто таму, што я памятаю, у нашым ліцэі на яго здымаў калісьці буктрэйлер. Да. Ось, буктрэйлер, ну як буктрэйлер, атрымаўся па выніку відос на 5 хвілін, як нямецкія салдаты вырушаць гэты вясковы дом і пасля типа абмяркоўваць там дамачак на паламанай нямецкай, але просто адразу прыгадваю. А менавіта, што ў мяне звязана з успамінамі з Біўліта, менавіта творы як вёска, і які на самой справе я б не вельмі хацеў бы памятаць, гэта сена на асфальце. Бля, нешта знаёмае. 10 класа таксама, я просто памятаю, што нам е сказалі так, ну, прыватна мне сказалі е прям прачытаць. Вось, і мне неяк, так я памятаю, чытала неяк, ну, настолькі было, хочацца сказаць, з аднаго боку і Resident Sleeper, а з іншага, ну, абрыдала, таму што, ну, не люблю я вось гэтай гісторыі, там, ведаеш, там, звязаны з гэтай, нават з бытам узаемадзеяння вёскі і горада падчас савецкай урбанізацыі 50-х, 60-х гадоў, ну, то бок пасляваенных. Ну, не моя гэта тэма, яна мне не адгукаецца. А нейкага такога постмадэрна, які быў бы трохі смешны і актуальны парадку дня сённяшняму. І мне, прынамсі, прывабна як жыхару сталіцы, ну, я пакуль для сябе, на жаль, у беларускамоўным літаратурным сегменце не знаходзіў. Ці, прынамсі, ён мне не піярыўся на вача. Дарэчы, гэта вельмі вялікая праблема, то што, ну, кажам так, патэнцыйна цікавыя творы Біўліта, яны знаходзяць, іх трэба вышукаваць, так, вышукаваць, і трэба, каб іх цябе нехта параіў, да, то бок сам ты да іх яшчэ паспрабуй знайсці, да. А ў мейнстріме звычайна ідуць нейкі такі ці каля гарадскія драмы, ці такі гарадскія драмы, але ўжо з такім палітызаваным кантэкстам. Але такое чытаць не асабліва хочацца, таму што, ну, ты заходзіш у тэлеграму, і у табе гэта палітыка і так кожны дзень перад вачамі, і ты так гэта ўсё адчуваеш, прачуваеш і так далей. Вось нейкага сцёба над гэтым,
мало. Можа быць, я памыляюсь у сваіх адзнаках колькасці з-за сваёй маладасведчанасці ў тэме. Таму гледачы, калі вы маеце ў галаве нейкую добрую кніжку ці добрыя кніжкі, якія маглі бы быць там, ну, не хочацца ўжываць словазлучэнне аналагам Пелевіна, але калі нешта накшталт такога будзе, то параіць. Буду рады азнаёміцца. Так. Ну я, дарэчы, заўсёды думаў аб тым, што беларускай літаратуры патрэбная вялікая рэвізія для таго, каб выкрыць усе савецкія наратывы ў нашай літаратуры і іх пазбавіцца, або зрабіць такія зноскі спецыяльныя. Вось ты купляеш кніжку або нават аўдыёкніжку, і павінна быць, блядь, зноска аб тым, што канкрэтна гэты фрагмент быў абаснаваны тагачаснай савецкай прапагандай. Вось, скажам, ёсць твор, як жа называўся, «Палескія Робінзоны» Янка Маур. Ну так. І «Палескія Робінзоны» гэта, карацей, твор аб тым, як шчырыя савецкія людзі змагаюцца са злоснымі польскімі кантрабандыстамі. То бок нібыта кніжка не пра гэта, але так ці іначай фонам павольна заносяцца ў галаву дзяцей, якія чытаюць гэтую кніжку, а кніжка дзіцячая, заносіцца ў галаву ідэя аб тым, што вось палякі гэта такія людзі, якія прыносяць нам праблемы. Нелегальны гандаль, такія збройныя нейкія напады і ўсё іншае, што ім у тыя часы прыпісвалася ў Савецкім Саюзе. Ну і зараз хутчэй за ўсё прыпісваецца у сучаснай РБ. У гэтым сэнсе палескія Робінзоны хутчэй за ўсё застануцца. Хаця не ведаю, ці яны ёсць у школьнай праграме, але прынамсі гэта было б карысна сучаснай дзяржаве штосьці такое даваць чытаць, калі ў прынцыпе штосьці даваць чытаць. У маёй школьнай праграме іх, дарэчы, здаецца, не было, таму што я іх не памятаю. То бок я вось саму назву вось гэтай палескія Робінзоны уже дазнаўся там, ну, недзе у такім студэнцкім узросце ці ўвогуле нават уже калі ў магістратуру паступаў, таму што я абмяркоўваю там, ну як абмяркоўваў, там мне пра яе таварыш распавядаў. А ў школе я пра гэта не памятаю. Пішуць, я думаю, што праблема не ў тым, што трэба вышукваць, а проста большасць добрых твораў ад тых жа незаўважна заценем школьнай прогі, але ад гэтага пакутуе вялікая колькасць школьных прогаў іншых краін. А я, па-мойму, не казаў пра школьную праграму, я-то ў прынцыпе выступаю супраць агульнай школьнай адукацыі, прынамсі дзяржаўнай. То бок мне похуй. Я-то згодны, што школьная адукацыя, яна паўсюль хуёвая. Недзе больш хуёвая, недзе менш, але агулам яна хуёвая. Яна не існуе для таго, каб вы навучыліся разбірацца ў літаратуры або знайшлі сабе для сябе цікавых аўтараў. Не, яна, ну вось канкрэтная школьная праграма па літаратуры беларускай у Беларусі існуе дзеля канкрэтнай мэты, дзеля таго, каб дзяцей адштурхнуць ад усяго, што звязана з Беларусю. Каб яны думалі, што іхняя краіна гэта зачуханая, вечна бедная і паднявольная, нейкая хуйня, блядь, з-пад каня, проста падшконачная краіна. І гэтай мэце служыць уся беларуская літаратура, там увесь падбор твораў ён накіраваны на гэта. У іншых краінах трошкі лепей, але не тое, каб зусім ужо лепей. Ну, прынамсі, калі я яшчэ ў шкіле быў, ну, шкіл, ліцэй, гэта, 10 год таму ўжо, у нас жа ж і былі яшчэ творы такія ў праграме, як там і каласы пад сярпом тваім, да, і гэта і дзікае паляванне караля Стаха, то бок, ну, не такія ўжо вельмі кепскія рэчы, якія, ну, які выклікаюць негатыўную рэакцыю. То бок, вось, напрыклад, гэты твор яны заўсёды выклікалі, ну, прынамсі, у маіх аднагодак пазітыўную рэакцыю, нават нейкае жаданне больш паглынуцца ў вывучэнні нейкай беларускай культурнай спадчыны.
Ну, каласы гэта доўгая форма, разумееш, далёка не кожны дойдзе да каласоў. Гэта кніжка, блядь, здаровая. І это дзве так. кніжкі здаровыя. І яна яшчэ і Так. не скончаная. То бок гэта такое. Не, ну былі усялякія цікавыя творы, просто яны губляюцца на агульным фоне, і ім не прысвячаецца вось аж так шмат увагі. У сённяшняй праграме, наколькі я ведаю, вось каласоў няма, засталося толькі дзікае паляванне караля Стаха. Ну так, каласы іх прыбралі там, ну, недзе вось на пачатку 20-х гадоў, разумелася. Пасля чаго? Ну, яна раней, зноў ж такі, дзеля ўдакладнення, каласы раней былі ў якасці дадатковай праграмы. У вас дадаткова? У нас, дарэчы, у ліцэі гэта была абавязковая рэч. Я памятаю, Не, мы у нават нас не па ёй было. тэсты пісалі, і нас прям, тэсты пісалі, нас прям за гэта дрючылі. Адзіны шанец быў пазбегнуць гэтага пісання тэста, гэта здыманне гэтага буктрэйлераў. І у меня, дарэчы, ну не я пайшоў, я, скажем так, сваім больш малодшым калегам дапамог менавіта гэтай дарогай пайсці. Праўда, атрымаўся не буктрэйлер, а нейкі кароткаметражны фільм па матывах, які калісьці даўнейчы на Ютубе валяўся, набраў 3000 праглядаў, пасля я яго схаваў. У чаце пішуць, мы па каласам пісалі працу. Я вельмі сумняюся, што вы па каласам маглі пісаць працу, улічваючы, што я, бля, старэйшы за цябе, і мы не пісалі ніякай працы па каласах. Можа, тут, ведаеш, гуляе фактор такой, ведаеш, скажем так, ад манастыра да манастыра статут это свае, і парадкі дня свае, і таму, можа быць, нейдзе, Не скажем так, ведаю. пэўны. Ну, таму што, напрыклад, мой ліцэй, дзе я вучыўся, я нагадаю, што неафіцыйна зачынілі за распаўсюд змагаршчыны і гэтак далей, таму што ў нас аўдыторыя, ну, і была вельмі пратэсная. Ось. Як там, напрыклад, у іншых людзей у школах, ну, гэта трэба пытаць. Можа, там набылі нейкі, скажем так, больш ідэйныя выкладчыкі біоліты, вось як у гаспадара з нікам 4025, ці менш ідэй. Пішуць у калгасах, значыць, не пісалі. Так. У нашым віцебскім калгасе толькі цётку чыталі, там, купалу, курган пра беднага селяніна і піздзелі кніжкамі быква па галаве. Вось. І так і атрымаўся стрымер, які зараз перад вамі свеціць сваім ебалам. Цёткі. Я, дарэчы, цётка гэта Шалаіза Пашкевіча, я нават не памятаю, што мы яе чыталі. Памятаю, у 10 класе нешта было, а што увогуле не затрымаў памяць. Мне агулам не падабаецца гэты пафас, тыпу цётка, блядь, бацька, гэта ўсё адна хуйня для мяне. Гучыць як нейкая недарэчная, фамільярная, вясковая, блядь, у горшым сэнсе слова вясковая, ну, калхозная хуетень. Ну, ёсць такое, хаця вось... Ну, тыпу, якая яна мне, блядь, цётка? Я яе ведаю ўвогуле. Хто яна, блядь? Што значыць цётка? Як можна, ў прынцыпе, назваць незнаёмага чалавека, ну, з такім сваяцкім тэрмінам? Ну, ты дзякуй Богу, што ў нас няма, кажам так, нейкага палітычнага дзеяча ці пісьменніка з мянушкай капітан. Ну, як сказаць, слухай, насамрэч, мабыць, і ёсць. Ну, просто мне вось нядаўна, кажам так, наш агульны знаёмы дасылаў пра гэта, пра румынскага праваслаўнага фашыста эзатэрыка, так у яго ж была мянушка капітан, да? Так я нешта такі падумаў, а вось калі б у біоліце быў бы нейкі такі пісьменнік, які бы пісаў бы на нейкую такую каля вайсковую пафосную тэматыку, і у яго была б мянушка неафіцыйная капітан. Так.
Гэта было бы забавно. У будучыні Порошенко. у будучыні будуць пісаць карацей пра вялікіх апазіцыйных палітыкаў, там Раймон, Валет, блядь. Вялікая беларуская сям'я. Так, вось бачыце, таксама прыхільнікі беларускай этнічнай рэлігіі. Не, ну і вось ведаеш, мы вось разбаўляем пра літаратуру і гэтак далей, да, то што вось шмат аўтараў застаецца ў цені, але трэба не забываць, то што здоў уже нават вось гэты Pulp Fiction збольшага рэкламуецца ў свеце Беўліт. Ну і ці вось такая, кажам так, палітрэалізм, я б назваў бы гэта так, ведаеш, калі савецкая літаратура яна пакутавала ад сацыялістычнага рэалізма, да, як я ў сваім відосе казаў, то бок яна прывязвае суб'екта, актара твора заўсёды да гістарычнага кантэкста, ілюструючы яго як нешта другаснае, як прадукт вось гэтых сацыяльна-эканамічных стасункаў эпохі, так? То ў нас у Беўліце, які такі сучасны, трэндавы, праблема ў тым, што вось, ну окей, эканоміку мы выкінулі, але заставілі вось гэтую палітычную рэчаіснасць, да? І па факту гэты рэалізм такой застаўся, толькі постсавецкі рэалізм, ён без прыстаўкі эканамічны, ён выключна палітычны. Ну я б гэта падсумаваў так, што ты вось бачыш кніжку, бачыш яе вокладку, і ты ўжо разумееш, аб чым яна будзе ад пачатку і да канца. Ну, калі гэта спасылачка на, кажам так, на кніжачку спадарні рагаткі. Ну, насамрэч не толькі, але ў тым ліку. Не, вось, дарэчы, вось дасылаў гэтыя фрагменты з рагаткі, боже, гэта вельмі сорамна, гэта вельмі кепска, вельмі сорамна. Да ладно, а што табе не спадабалася? Ахуённы, які слог просто. Так і хочацца вось аблізаць гэтыя старонкі. Настолькі яны салодзенькія. Не, я просто, ведаеш, часам люблю рускамоўныя відэа глядзець пра крынжавую, кажам так, рускамоўную літаратуру, так, да, і там, памятаю, быў нейкі чувак, ну окей, не буду называць, каб залішні раз не рэкляміць, ён рабіў агляд на кніжкі, якія пішуць рускія для амерыканскіх гэтых дамашніх гаспадыняў, да, пра рускую мафію і гэтак далей, да. І там ж сапраўды з большага кніжкі яны абмяркоўваюць, типа, я крутой Серёга в Нью-Йорке, спачатку 10 хвілін тэкста. Гучыць як уступ кніжкі Азона, блядь. Так, вырашае сур'ёзныя праблемы, а пасля до 22 апісваецца, кажем так, секс, але так, каб задаволіць вось менавіта гэтых адзінокіх, сумуючых гэтых дахатніх гаспадыняў. І ў гэтым сэнсе так, падабенства з кніжкамі Азона вельмі вялікае. Так, толькі кніжкі Азона, яны не для хатніх гаспадыняў, яны для хатніх гаспадароў. Менавіта што? Так. Ну, як мы ўжо ведаем, спадар горш за паслова, таму гэта ўсё заканамерна. А ўвогуле, блин, вось што я мог бы прачытаць па прыколу, але гэта праўда ўжо такое з справа пераклада. Я б хацеў бы гэтую нейкую кніжку Сарокіна прачытаць бы ў беларускім перакладзе. І не абавязкова толькі блакітнае сала, нешта іншае, такое больш старае. Слухай, а гэта ў блакітным сале былі пародыі на расійскіх пісьменнікаў? Ну, вось не памятаю, таму што з блакітнага сала, дарэчы, якое ў мяне тут у хаце стаіць, я адзіна, што вельмі добра памятаю, вось гэтую сцэну са Сталіным Хрушчовым. Ну, гэта ўсе ведаюць, але гэта нейкая позняя сцэна. Там, карацей, наколькі я памятаю, у сюжэце кніжкі у аснове ляжыць нейкі штучны інтэлект, нешта такое, які сімулюе
вядомых расійскіх пісьменнікаў і дзеячоў. І там вельмі смешны быў раздзел з Дастаеўскім. Калі яна пачынае мімікаваць Дастаеўскага. Прычым, наколькі я памятаю, там у тэксце... у тэксце таксама сказана. Ну, у любым выпадку вельмі смешна ў Сарокіна атрымалася. І я гэта да таго, што было б добра такую кніжку напісаць Сарокіна перакласці, але замест расійскіх пісьменнікаў уціснуць нашых. Ну, я вось, дарэчы, якая гэта кніжка не памятаю, што я ж нават вырашыў загугліць, да? Але тут просто мне выбівае вельмі шмат нейкіх цытатаў канкрэтна Сарокіна у дачыненні да штучнай інтэлекту. Так гэта ж, блядь, по-моему, Салы ёсць. Ну, я вось і спрабую прыгадаць, але ну тут вось, да, ёсць нешта, типа, это голубая кровь, Гетман, выступающий в данном случае как куратор, предложил Сорокину проиллюстрировать роман с помощью... это не то. Вось, я бачу зараз змест, вось, тут клон Дастаеўскага, клон Ахматовой, клон Платонова, Чехова, Набокова, Пастернака, Толстого. Это блакитное сало. Платонова. Ну окей. Что, ты знайшла фрагмент? Поднеси книжку, калі ласка. Да. Так, карацей, скажем так, наш трэці небачны дапаможнік вырашыў знайсці ў першакрыніцы гэтыя, скажем так, фрагменты. Не, ну там целый раздел, мы гэта не будем зараз читать. Так, тут целый раздел. Вось, Достоевский 2, граф Решетовский. Учинім кароткі сеанс читання. Не, кому цікаво, читайте поза стрымом. Давайте, мабыць, відос далей будем глядзець. Да, давайте доглядим. Але сторонка 32, калі што. Так. Guy because he commits some. It's drunk guy because he defends some. Yeah, and I just want to point out that absolutely to play as Lithuania is much easier than as Belarusian, but you have to understand that what Belarusians are doing now, they are losing. The direction you have taken, there is no winning it. Absolutely none. None. So again, so what your gospel is on your side, also the naming convention is also on your side, because this is what people don't discuss. Don't go deep into it. Regarding Lithuania, Gardich of Lithuania and BFA. We were always Lithuanian with Bucket. There was never discussion about it. But I mean it was the Grand Duchy of Lithuania was called, I guess they said, what was there, Rus? There was also full only 15 names. Because basically, so it was essential in the main part of Grand Duchy of Lithuania, right? But we got white also the main and central part. So it originated there? Yes, because we are the Lithuania, were the country and the people who expanded it. So that's the point. And to ignore the very beginnings and then come to the middle and say, it was a multi-ethnic state, we should share everything equally, that's no. There's a lot of they are playing. Блин, я хочу, каб ён увесь час так выступаў, просто махаў бы руками і скакаў з месца на месца. Мне вось цікава, вось ён же ж типа займаецца дэканструкцыяй ідэалогіі, але сам спрабуе, скажем так, прымяняць нейкія ідэі і канцэпцыі эпохі мадэрна, дачыняючы іх да ВКЛ як сярэднявечнай дзяржавы. То бок, чаму гэта, скажем так, працуе толькі ў одну калітку, одну браму? Шо, стрэлачка не паварочваецца, самога сябе дэканструяваць нельга, а можна наадварот будаваць наратывы, да? Ну, на гэтым увесь наратыў і будуецца. Прычым, што ў літувісаў, што ў беларусаў, насамрэч, у тых, я маю на ўвазе нацыяналістаў, што ў літувіскіх, што ў беларускіх, таму што вось спрэчкі наконт таго, дзе была першая сталіца ВКЛ, гэта, дэбілізм з абодвух бакоў, таму што ў сярэднявеччы, і у тым ліку
у літоўскім каралеўстве, ну калі мы кажам пра першую сталіцу, там звычайна гэта літоўскае каралеўства ўсё ж таки, там, блядь, не было сталіцы просто, таму што ну не было такога паняцця як сталіца. Былі розныя месцы, дзе князі мясціліся, але яны мясціцца маглі ў розных месцах, у розных гарадах. Там якая-небудзь шляхта таксама могла мець сваю сядзібу у самых розных месцах. Не было ніякай сталіцы. Не было, вось нават які-небудзь, ведаеце, чым характарызуецца сённяшняя сталіца? Там ёсць урад, дом ураду, ёсць дом парламенту, ёсць суд, але у Вялікім княстве літоўскім не было парламенту як будынку такога, аднога месца, у якім заўсёды збіраліся б на пастаяннай аснове тыя самыя шляхцюкі. Не, Сойм гэта была такая з'ява, якая перыядычна адбывалася, але ўсё ж такі не пастаянна. І яна адбывалася ў самых розных месцах. Таму казаць пра нейкую сталіцу, ну, гэта проста, зноў ж такі, як ужо ты сказаў, прыкладанне мадэрнісцкіх катэгорыяў на мінуўшчыну, прычым яшчэ большы дэбілізм заключаецца ў тым, што ну, людзі не разумеюць гэтага. Што вось такія дзеячы, як Чырыкас, што нашы геніі. А Чырыкас гэты Чык-Чырыка, ён нацыяналіст літоўскі сам па ідэалогіі, ці як ён сябе Я не ведаю, ну я гэтую рыторыку называю нацыяналістычнай. Ну я разумею, да. Да, тому що просто яны вось зараз пачалі спрачацца, што адзін бок і іншы бок, ну літаральна аб тым, чаго не было, банальна з-за таго, што разбаўляць аб тым, як яны аб гэтым размаўляюць у тых катэгорыях, ну трохі нелегітымна. І таму гэта сапраўды проста гэта раздзьмушванне паветра і так я так гляжу душным памяшканню. Потому что там же гэта абагравальнік яшчэ стаіць, там духата. Так, ён яшчэ сваім пердаком генеруе дадатковыя градусы Цельсія. Ну. Ёсць такое. Trying to build something from what they have. I mean, they are. You have much more. You are ignoring a lot of what you have, and you just looking at that. And this is a Russian disinformation narrative. Not any suggestions apart from those symbols. Symbols are great. It's definitely. I have a Калі што ён зараз гаворыць пра ВКЛ, тыпу, ну у вас ёсць шмат чаго, а вы глядзіце на гэтую маленечкую частку вашай гісторыі, ну падумаеш 5 стагоддзяў, ну да похуй, блядь, просто вынесем гэта з задушкі. Turov, Vitebsk, Volhynia, Chernihiv in part, and so on. There's plenty of. Iziaslav, Rostislavich, and Rurik is others from the White Ruthenia lands. Так, у вас есть Дорошенко, нахуя вам яшчэ нейкая ВКЛ? I also ask you and all Belarus people. So what do you think? Lithuanians are Slavs or Balts? Yeah, it's a question like I think it's also. It's a very simple question that has only one answer. It's like this question in the application where they ask you which Crimea is. I think there should be a culture, at least in Vilnius, there should be. Адразу аналогія паміж літувісамі і афрыканцамі. Літувіскі гэты, не ведаю, хто у нас там зубры, у палякаў якія-небудзь гэтыя бабры, блядь, а хто ў літувісаў? Ну, карацей, вось гэты літувіскі мядзведзь, ён не паліцца зусім. І то пытанне, я вось нейкія мапы глядзеў на расселенне мядзведзяў, зараз жа ў самой Літве не так іх шмат і жыве стаіцца. Ну, яны проста усіх ператрахалі, настолькі яны іх абагаўлялі. А ўвогуле, чаму літоўцы вось яны вось кажуць на нас літвінізм, а вось у іх ёсць сваё, кажам так, татэмнае жывёла мядзведзя, чаму яны на расіян не гоняць, тое, што расіяне юзаюць мядзведзя, вось адзіная Расія мядзведзя. А адкуль ты ведаеш, мабыць, яны і гоняць. Я б не здзівіўся, шчыра кажучы. Я б на гэта паглядзеў, гэта было бы смешна, кажам так, срачка на падставе тэмы чый медведь.
Хаця насамрэч яны звычайна ўсё ж такі адмаўляюцца ад гэтых медвядзёў усіх і аддаюць перавагу пагоні. Ім чамусьці мядзведзь не вельмі падабаецца. Не зайшоў летурысам мядзведзь. Можа таму што па-першае так, то што типу пагоня ўсё ж такі мае, кажам так, прывязку да дзяржаўнага ўтварэння, якое тады існаваў, но па-другое, ну яно само па сябе пафасней выглядае і гэтак далей, ну і можа быць сапраўды, каб аддаліцца ад гэтых рускіх мішак. Ну дарэчы, наколькі... Ага. Если бы мишки были пчелами, то они бы никогда бы не подумали, будь ты проклят, Горбачев. Пиздец. Я хотел сказать, что сярод расійскіх нацыяналістаў, вось, напрыклад, я памятаю спіч Крылова на тэму медвядзёў усіх гэтых і асацыяцыі сябе з мядзведзем з боку расейцаў. Я кажу зараз пра Канстанціна Крылова, ён ужо не жыве, ён памёр у шпіталі расійскім ад нейкай хуйні дробнай, і гэта адбылося яшчэ да паўнамаштабкі. Ну дык вось, ён казаў, што мядзведзь гэта херовая ідэя, херовая татэмная жывёла, таму што мядзведзь ён такі незграбны, дурнаваты, вось касалапы такі, ну гэта хуёвы прыклад, так бы мовіць, для таго, каб раўняцца на сілу мядзведзя. Ну гэта сіла, але досыць неўраўнаважаная і не інтэлектуальная. А арыентавацца, наколькі я памятаю, ён прапаноўваў на вожыка, што вожык гэта павінна быць жывёла, татэмная жывёла Расіі. Ну, жывёла ўсё ж такі яна такая, ну, вожык, а вожыкі ўвогуле, дарэчы, у гэтай на гербах яны калісьці прысутнічалі хаця бы нейкіх мястэчак малых і гэтак далей, вось не памятаю. Вось верблюда я-то ведаю, што былі это вражкі, ёсць некалькі ці адзін як мінімум горад з верблюдам. І то верблюд гэта ўсё ж такі, ну, прям такая статная жывёла і гэтак далей. А вожык, ну, толькі калі па прыколу у нейкім там мястэчкі Кукуевым. Я, праўда, ўжо не памятаю абаснаванне, чаму менавіта вожык. Можете паглядзець, знайсці відос. То бок медвядзямі ніхто не хоча быць. Ну як, а як же камаедзіца іх гэтыя, типа, мы дзеці леса, мы медведзі, мы хаваем камы. Ну, давайте пакінем камаедзіцу аматарам кама, вось. І да так, будзем далей відос глядзець. Тут, дарэчы, не шмат засталося, менш за 3 хвіліны. Ура! Перамога! Culture of, like, you know, the sanctuary city, where you don't come to a person, and of course I can answer about it, you know, it's easy idea, but it's rude, right? To ask this question. Сру. No, it's rude. It's maybe not rude in the application for the residence permit, but to ask people like this, it's like it's just communication because. It's nice. It's like it's obvious that it's Я, шчыра кажучы, перастаў адрозніваць іх, і я не ведаю, які з чырыкасаў зараз прамаўляе, прабачце. Дарэчы, калі што, гэта таксама мужчынскія саскі ўсё. Не хвалюйцеся. Ну просто, ну выстава такая, ЛГБТ-выстава, голыя хлопчыкі. Чаму б і не? Yeah, sure, but Russian, some bonding, that's some no English about living there. You know, I want to explain. Look, my ancestor, my father is Belarusian, and I have a lot of cousins. Have a lot of Belarusian cousins, and they're really great people. We always got along together very well. But you know, recently we started talking about the history, and they started talking about this between us. At first it was very funny for me. I thought, all are they talking about? And I just asked question by question. And you know what? At first, they said, you know, Lithuanians are Slavs, 100% Slav. They sent me a lot of different links, texts to prove why Lithuanians and Slavs. But then, when we discussed
later they said, no, Lithuanians is actually mixed Slavs and Balts. And finally they said, no, Lithuanians are Balts, but Belarus are Balts too. You know, it's The Russian narrative that I presented at the end of the video, the Dugin one. The only leap that they need to make, and they are making that leap whenever they investigating those narratives, is that white Russians, Russians of Baltic origin, White everything clicks Russians. into place. Mindaugas is a Balt, Vytautas is Balt, and yeah, Belarusian Balt. No, it is proven by historic and also especially those Griechi, right? И ключи зажорочи Ростислав. Was such a theoretical mix, so there was some session about there were Yeah, it was like, 400 years before ages. us Balts today in Vilnius. If you check the DNA of this Balts today, we don't Balt. О, ну А, давайте ви коли національність на визначати по ДНК. Ох. Все, мы доглядели на счастье, я не буду больше. Ну, прынамсі, калі мне не заплоцяць, я не буду больш ніводнай секунды гэтай хуйні глядзець. Прабачце, вось спрачацца наконт таго, хто ў нас балты, а хто славяне, не вызначыўшыся пры гэтым загадзя, што азначаюць гэтыя тэрміны, у прынцыпе, змешваючы ў адну кучу і мовы, ДНК, блядь, і сперму вашага баці у вашай задніцы. Просто, ну, реально заебало, нахуй. Все, иди в пизду, сука, блядь. Там чувак, до речі, зауважила, що Білоруся Болс. Нацболс, так. Літоўскі нацыянал-бальшавізм, гэта было бы смешна. Все, не будзе больш бонусаў на наших трансляцыях, заебало, блядь. Так, а што ў нас тут было? А, у нас тут, дарэчы, відео зноў ж таки пра ліцвінізм, але ўжо з крытыкай Чырыкаса. То бок у бок Чырыкаса. Баталіі ніжняга інтэрнэта працягваюцца. Так, мы пераходзім з вами у першую чаргу. Если мы герб Ой, так, які там быў тайм-код? А, 6:48. о, так гэта ж чувак. Не, там зараз гэта... Секунду. Не, гэта відос павука. Бачыш, тут павук. А, ну І ён бярэ інтэрв'ю у гэтага чаліка. А гэта сувядучы каналу Літвіны Бай, нешта так... Карацей, нешта пра літвіноў. І ён, ну, такі на прабеларускіх пазіцыях стаіць. А тут просто выразка была з гэтым бойфрендам Чырыкаса. Так кажем, яго адэльфа-паэтычным партнёрам. Так. Та там ягоныя здымкі былі ўвесь час. Не. З сасочкамі. Так, а што ў чаце пішуць? Давайте пачытаем. Там смешна. Пішуць, на шляхецкіх гербах быў вожык і нават певень. Ну, певень, вядома, ну, ён і ў Еўропе сустракаўся. Нагадаю, здаецца ж, герб Парыжа гэта певень, калі я не памыляюся. Ось, ну, таму што пеўняў, да, ну, таму што певень, не гледзячы на Пеўняў нашу... хапала ў Францыі, так. Гэта мы ведаем. Ну, але не гледзячы на ўсе нашы, кажам так, турэмна-жаргонавыя асацыяцыі, ўсё ж такі гэтая жывёла, ну, яна была паважаемая заўсёды. Вось. Хаця і існавалі, кажам так, аповеды пра тое, што, кажам так, ну, паводзіш як певень, то што ведаеш, так, типа, СВЧ-шна, ганарова сябе вось так выстаўляеш. Хаця мне бы тут больш пасавала бы гэта метафора звязана з паўлінамі. Так. Памятаю гэтую народную песню беларускую «Паўлінка». Гэта яно. Паўлінка. Так. Братишка, я покушать прынес. Так. Дарэчы, я гляджу, тут набягаюць людзі, знікаюць людзі. Стаўце падабайкі, данатьце, усе спасылкі ў апісанні. Гэта дапамагае ў творчасці. А мы глядзім відос з вами зараз з каналу Рудабельская паказуха. Называецца «Як літоўскі шавінізм нам прыдумаў ліцвінізм». Вось, глядзім цалкам.
Ну, мы уже паглядзелі 6 хвілінаў 48 секундаў і глядзім да канца. Гэта па першай чарзе, то бок актуальная першая. Калі хочаце перабіць відос, замаўляйце па другой. Калі хочаце нешта пасля гэтага відэа паглядзець па першай, замаўляйце па першай. Цэннік справа знізу на экране. Вось. Ну што ж. Трэба вывесці яшчэ. Во. Ну што ж, пагналі? Let's go. І гэта кажа чалавек, які прэтэндуе на некі тытул ці званне некай акадэмічнай даследчыцы. Таму што ў Беларусі святкуеце тое і тое. І абсалютна гэта не з'яўляецца паказчыкам нічога. Гэта проста традыцыйныя святы, якія святкавалі нашыя продкі. І мае продкі, напрыклад, з аднаго боку каталікі, з другого боку праваслаўныя. І што мне трэба? Ад адных адказвацца, ад другіх к другім прымазвацца? Ну гэта смеху варта. У мяне продкі каталікі заслучаны з вельмі праваслаўнага краю, па бацьку, а па маці продкі праваслаўныя з вельмі каталіцкага нясвіжскага краю. І што мне цяпер рабіць? Куды мне цяпер падацца? Як мне цяпер сябе лічыць? Кім? Вось яму там пытаўся вось гэты Пётр, там адзін з беларусаў, растлумачыць, што ў Беларусі вельмі змешаная культура, у вельмі А мы не даглядзелі, здаецца, да гэтага моманту, таму што секцыя з пытаннямі была просто неверагодна вялікая. Я не ведаю, як гэта можна даглядзець до канца. Тут дзяліць па-жывому. Я вось не ведаю, як у цябе, але я вось, скажем так, слухаць занадта душныя гэтай секцыі з пытаннямі па-англійску я не магу, там што у меня, ведаеш, у мяне чамусьці адразу пачынаецца дзікае раздражненне, то што, ведаеш, людзі яшчэ там пакуль мычаць і спрабуюць нешта згенераваць думку па-англійскі, ну калі яны не хаця б англійскай, не B2, яны пакуль дадумаюць, пакуль згенеруюць, пакуль тое, пакуль сёе, да? І яшчэ абмяркоўваюць вельмі часта нейкую такі капялюшы, да? То бок замест таго, каб нешта сэнсоўна запытаць, пачынаюць пытаць невядома што, ты сядзіш і гэта терпіш. Ось, і таму нават калі ўдзельнічаю ў гэтых, англамоўных канферэнцыях, так, то часам просто бярэш і выходзіш на гэтай секцыі пытанняў загадзя ўжо на кавапаузу. Ну, я разумею, так. Мне цяжэй за ўсё было прыслухоўвацца да іхняга акцэнту і ведаю, калі я з першых секундаў разумею, што чалавек нясе хуйню, просто вось ён сказаў нейкую нават дробязную рэч, і мне яна не спадабалася на нейкім фундаментальным узроўні. Я далей ніхуя не слухаю, то бок у мяне голас пераўтвараецца ў шум, і я просто сяджу і туплю. Гэта нават падчас лекцыі часамі адбываецца. Сядзіш, слухаеш лекцыю, вось ты, напрыклад, займаешся нейкай тэмай і ведаеш пра яе шмат, а тут чалавек не спецыяліст пачынае пра яе разважаць і разважае на аснове там інфы нейкай з сярэдзіны 20-го стагоддзя. Вось класычны прыклад, гэта пытанне там дэпрэсіі, пытанне залежнасцяў. Людзі разважаюць пра дэпрэсію ўсё яшчэ часта на аснове там тэорыяў з сярэдзіны сапраўды 20-го стагоддзя, калі людзі думалі, што дэпрэсія гэта калі ў цябе сератаніну мала ў галаве. Ну і працягваецца гэтая хуйня, паўтараецца зноў і зноў на, здавалася б, досыць акадэмічным высокім узроўні. Проста таму, што людзі не разабраліся, ім трэба прачытаць на гэтую тэму лекцыю або нейкую секцыю лекцыі, і яны проста нясуць хуйню нейкую, якая вітае ў паветры, насамрэч не разбіраюцца. Ну, а ты уяві, калі гэта, кажам так, уся капялюшства, яно напісана у акадэмічных творах ці нейкіх артыкулах, да яшчэ і па тэмах, якая мала прадаследаваная, скажем так. Я вось, калі відос рабіў, такой мікраінсайдзік для тых, хто глядзіце, я вось сутыкнуўся сапраўды з такой праблемай, што вось людзі пішуць, напрыклад, вось гэтых рускіх фанфіках, так? Але яны аб іх пішуць, быццам не дачытваючы, просто перавіраючы і выдумляючы нешта, да? А ты, паколькі няма людзей,
каму даверыцца, ты спачатку гэта прымаеш на веру. Ну і окей, думаеш, окей, запішу-ка гэтую інфу. А пасля, калі ты сам азнаямліваешся, а апынаецца, што, блин, людзі цябе просто дезінфой накармілі і ўсё, і піпец. І ладно, гэта ты просто там з пэўных цікавостак ці яшчэ чагосьці пераправяраеш, ці у цябе просто у самога хапае веду сказаць, што не, тут нешта не так, да? А большасць людзей дэзінфармуецца і пасля распаўсюджваюць усе гэтыя псеўдапраўдзівыя наратывы ў масах. І мы маем за гэта, скажем так, не вельмі адэкватную карціну па вельмі вялікай колькасці феноменаў, да? І не толькі ж, і вось як ты казаў вось пра дэпрэсію, і вось калі браць тэму майго таго відоса з фанфікамі, так шмат дзе і ад гэтага адчуваеш на сваіх плячах яшчэ большую адказнасць за пошук інфы карэктнай і за фільтр гэтай інфы ў сваю галаву. Ну, гэта праўда. Ты казаў пра фанфікі, мне адразу прыгадаліся агляды Логвінава, калі абсмоктваюцца першыя 5 хвілінаў гульні, а потым яна выкідаецца ў сметнік. Так. Дарэчы, нягледзячы на тое, што відэагульнямі ты цікаўлюся, так, але вось аглядамі Лонгінава я ніколі прям так штыўна не цікавіўся і не глядзеў, не ведаю, неяк заўсёды было. Я сумняюся, што ты нешта згубіў ад гэтага. Ну, разумела, што так. Да і агулам я вось так, калі вось шчыра, я вось такой вось контент па гульням, мне больш падабаецца вось гэты больш сучасны фармат гэтых відэа-эсэ, калі чувак бярэ нейкую гульню і там разважае на пэўную тэму на падставе нейкай гульні, да? Ну, таму што гэта ўжо больш цікава, інтэрпрэтацыі гэтак далей, таму што нейкія такія рэчы больш літаральныя, што там у самой гульні і гэтак далей, но я змагу паглядзець, ну, я там не ведаю, на вікі і гэтак далей. Хаця не адмаўляю таго, што часам гэтыя гайды і агляды, ведаеш, яшчэ такія старыя, калі людзі не монтировали видосы, а ведаеш, просто уключаюць бандикам і пачынаюць гэту гульню катаць і з гэтымі ўсімі ведаеш, просто браць і катаць, так? Яны часам бываюць карысныя, і я вось сутыкнуўся з тым, што у пэўнай гульні яны мне сапраўды былі патрэбны. Вось калі даследаваў такой жанр гульняў, як год Сімы, так, у меня было мало часу, каб згуляць ва ўсе гэтыя гульні, так? Я шукаў летсплей, літаральна летсплей старых гэтыя агляды на гэтай гульні. Вось, напрыклад, на гэты муліньёўскі Годус, які апынуўся, дарэчы, вельмі такой сумнёўнай гульнёй, што яе ж кінулі далейшай развой, так, развіццё. Вось, прыйшлося сапраўды абапірацца на старыя гэтыя агляды. А ёсць і праблема, калі у гульняў увогуле яны знікаюць з агульнага доступа, і у тебя застаюцца толькі гэтыя відосы. І ў гэтым сэнсе яны выконваюць вельмі важную функцыю. Як кажуць, гэта захаванне лічбавай культурнай спадчыны. Я нешта хацеў яшчэ дадаць да гэтага. Ладно, неважно. Тут пишуць у чаце: дарэчы, часта сератанінам дагэтуль спрабуюць лекаваць дэпрэсію. Дакладней... Блядь, я ўзгадаў, я дачытаю потым гэтае паведамленне, я ўзгадаў, пра што я хацеў сказаць. Ты сказаў пра сучасныя гэтыя ўсе відэа-эсэ, так званыя. Мяне яны пачалі ўжо, шчыра кажучы, нерваваць, бясіць адкрыта. Таму што, вось, бачыш, кожны відос, блядь, ніхто не разумеў сюжэт гэтай гульні раней. Ну гэта так. І ты глядзіш відос, а там ну такая банальная хуетень, такі нізкі ўзровень аналізу, просто банальшчына, пиздец. Але пафосу просто дохуішча. Мяне гэта пачало нерваваць, таму што ну ты ж не бачыш, ну калі ты, напрыклад, бачыш нейкі новы канал, і ты бачыш відос на гэтым канале, ну ты ж не можаш ведаць загадзя, што ён будзе талковы. І ты глядзіш і просто адразу задніца просто адлятае ў космос разам з пазнякамі.
Не, тут, дарэчы, я вось магу пагадзіцца, нават нядаўна быў вось скандальчык вакол аднаго відэа-эсэ на канале Stop Game Ru по Resident Evil, дзе там типа чувак разважаў, што Resident Evil ён ідзе неправільным шляхам і карацей знішчыць сам сябе з-за таго, што ён типа вось гэты жанр хорараў з замбямі ён просто ведаеш трывіалізуе да такога ж жахціка, так, але ж ну відавочна, што ў гэтым ёсць фішка гэтых Resident Evil, то бок гэтых замбей рэлятывізаваць просто у жарты, таму што людзям гэта падабаецца, а там з такім пафосным выглядам просто таму што чуваку самому не падабаюцца гэты рофла-зомба-шуцеры, і ён разганяе, што нет, гэта кепска і гэта карацей знішчыць вялікую серыю гульняў. Ну, такі сябе вынік, таму што ну, чувак, напэўна, ну, зноў ж навязвае сваю уласную густаўшчыну на нейкія працэсы, якіх на самой справе нават і няма. Вось, таму я тут магу пагадзіцца, і таму я сам гэты відэа-эсэ, ну, хаця я іх люблю глядзець, але я гляджу не так шмат, як здаецца, таму што якасных сапраўды мала. Асабліва, каб знайсці нешта такое, гэта сапраўды трэба шукаць відосы, дзе людзі, ну, скажем так, калі не дадаюць чагосьці свайго, то хаця бы робіць вельмі якасны аналіз лора. А, скажем так, вось такіх разбіральнікаў лора гульняў, такіх, ведаеш, прям потных, якія бы гэта ўсё бы разбіралі, але без духаты іх вельмі мала. Гэта вось праблема, вось дарэчы, вось праблему з духатой. Ёсць жа вось гэтая серыя гульняў, ну як серыя, сусвет гульняў з двух сусветаў, гэта Дракенгард і Нір. Ну вось гэта анімешны Нір Автамата, там дзелкі, вось гэты андроіды бегаюць з гіганцкімі голымі жопамі, адзінае, пра што гэтыя гульні ведаюць. Там апынаецца даволі такі цікавы лор, як апынулася, але знайсці талковы відос, які бы тебе бы гэта разжаваў увесь гэты лор, да, гэта трэба было яшчэ пастарацца знайсці. Ну, я знайшоў, праўда, ўсё ж такі для звычайных людзей гэта дафіга 3 гадзіны анімешных гульняў глядзець, не ўсе вытрымаюць. А вось па якім гульням нармальных лоразнаўцаў няма, гэта Honkai 3D, ну, нейкае адгалінаванне геншыны. Там увогуле нармальных лоразнаўцаў няма, там усе душныя. І прыходзілася, калі, ну, мне прыйшлося для працы аналізаваць гэты лор, але як прыйшлося? Я просто браў 10 гэтых лорных відосаў па гадзіну 6, рабіў вось гэты штучна згенераваны стэнаграмы субтытраў і закідваў у ГПТ. І далей у ГПТ просто пытаў нейкія пытанні, якія мяне асабіста цікавілі. Дарэчы, бярыце гэта на лайфхак. То бок бярыце лонг-відосы, субтытры ў ГПТ і пасля там просто па ключавым пытанням праходзіцеся. І гэта вам сэканоміць просто вельмі шмат часу і нерваў. Ну так, неблагая парада. Я менавіта так не карыстаўся яшчэ, але я часамі карыстаюся для скарачэння нейкага вялікага аб'ёму тэксту, калі я разумею, што ад таго, што я яго сам прачытаю, я нічога не возьму з яго. Менавіта трэба вылучыць нейкія асобныя элементы. Ну так. Ну так. Ням-ням-ням. Так і вось, і там было паведамленне пра сератанін. Так, я чытаў паведамленне пра сератанін. Піша чалавек, дарэчы, часта сератанінам дагэтуль спрабуюць лекаваць дэпрэсію. Дакладней, уводзінам прэпаратаў дадатковага захопу сератаніна. Не вем, наколькі гэта дапамагае. Мікрацэгла для фундаменту норм стану. Людзям, якім цікава пра гэта паслухаць, пра сератанін і дэпрэсію, раю паглядзець маю лекцыю, мой стрым на гэтую тэму. Вось заходзіце на канал Маргінез, заходзіце ў плейлісты, і там ёсць цэлы плейліст, які называецца Мазгінез. Гэта мае лекцыі пра неўрабіялогію і смежныя тэмы усялякія. І там ёсць лекцыя пра дэпрэсію. Ну, менавіта, то бок яна не толькі пра зусім дэпрэсію, яна прысвечаная сератанінавай тэорыі дэпрэсіі і яе абвяржэнню.
або ну не абвяржэнню, канешне, з майго боку, таму што абвяржэннем гэтай тэорыі займаўся не я. Былі нашмат больш прафесійныя і паглыбленыя ў тэму людзі яшчэ да таго, як я нарадзіўся на гэты свет, якія займаліся тэмай. І ёсць сапраўды вельмі цікавыя матэрыялы на гэты конт. Зноў ж такі, каму цікава пачытаць, менавіта раю агляды Кірша, раю працы Монкрыф наконт эфекту плацэба у дэпрэсіі і ролі сератаніну. Калі коратка, то сучасныя антыдэпрэсанты, вось гэтыя блякатары выхвыту, як это сказаць, блякатары захопу сератаніна, зваротнага захопу, якія падвышаюць узровень сератаніну у сінапсах, у сінаптычных шчылінах, яны не адрозніваюцца ад плацэба. То бок, яны адрозніваюцца, калі мы параўноўваем да людзей, якіх мы зусім не лекавалі, але ад плацэба ўжо не. То бок, ёсць так, калі мы не лекуем чалавека, у яго там нізкі ўзровень самапачуцця, вось ягоны дэпрэсіўны стан. Потым мы даем яму плацэба, гэты стан падвышаецца ягонага самапачуцця, карацей, ну дэпрэсіўны стан паляпшаецца. Калі мы даем яму антыдэпрэсант, таксама падвышаецца, але так жа сама, як пры плацэба. То бок няма розніцы, а гэта галоўны крытэрый таго, ці працуе насамрэч лек. То бок ён, канешне, працуе, ён працуе як плацэба. Ягоная праца, той клінічны эфект, які мы назіраем, мы яму павінны быць удзячныя. Мы яго маем, дзякуючы эфекту плацэба. І так дзейнічае насамрэч самымі рознымі антыдэпрэсантамі, не толькі з тымі, што забяспечваюць зваротны захоп сератаніну, гэта і з дафамінам так працуе, і з норадрэналінам. Гэта проста поўная хуйня. То бок гэта вось антыдэпрэсанты, гэта вялікая секта такая. Ты калі размаўляеш з чалавекам, прыхільнікам антыдэпрэсантаў, ты будзеш адчуваць сябе, быццам ты спрачаешся з нейкім, не ведаю, з нейкім камуністам ці радыкальным левым, карацей, прыхільнікам якой-небудзь рэлігійнай або палітычнай секты, з якім-небудзь раднаверам, які проста ўсе твае аргументы ігнаруе, спасылаецца на свой асабісты досвед і крыўдзіцца на цябе, што самае важнае. Людзі, калі ты людзям, якія прымаюць альбо прымалі раней антыдэпрэсанты, пачынаеш распавядаць аб тым, што гэта неэфектыўны метад лекавання, неэфектыўны ў тым сэнсе, што ён дапамагае, але як плацэба, і пры гэтым мае яшчэ усялякія пабочкі, якіх плацэба, дарэчы, не мае. Вось. І людзі на цябе крыўдзяцца, таму што людзі ўспрымаюць гэта як атаку на іхнюю асобу. Хаця ты проста прыводзіў нейкія там артыкулы, аргументы з сучаснага вось дыскурсу па тэме. Не. Там, хаця там, бо як я гляжу, чувакес працягвае там нешта гэту тэму развіваць, напэўна, таму перабіваць не буду, каб усё ж такі наратыў быў працягнуты. Гэта не чувакеса, блядь, гэта аўтар каналу. Гэта, блядь, пра нашых хлопчыкаў беларускіх у часы Другой сусветнай. Окей. Так, калі будзе новы мазгенез, калі будзе, тады будзе. Так, цікава, дзякуй, паглядзім. Гэта стварае сэнс, чаму на працягу году стан не змяняўся ХД. Ці 2, ці 3, я не памятаю нават колькі часу прайшло. Калі ты прымаеш антыдэпрэсанты некалькі год, то ёсць сэнс задумацца над іншымі метадамі лекавання. Я просто вось у сувязі з гэтым усім прагонам такое не толькі пытанне,
просто з уласнага досведа у меня так-то ёсць дыягноз F48.8 неўрастэнія там з кароткатэрміновымі балявымі праяўленнямі. Так я памятаю, мне каб яе типа фіксіць, да, мне давалі вось антыдэпрэсанты некаторы час, нават назву забыл іх. Я попіў іх 2 месяцы, але мне нешта нават не то каб лепей стала, мне наадварот горш стала. Мне пачало яшчэ больш ніж фігачыць гэта неўрастэнія, я ўзяў і кінуў гэтую справу і ўсё. І больш ніколі да такіх рэчываў не датыкаўся. Ну так, дарэчы, гэта вялікая праблема, што антыдэпрэсанты часта прымаюць людзі off-label, тое, што называецца, то бок людзі без дыягназу дэпрэсіі або нават без дыягназу там трывожных разладаў усялякіх, вось гэта anxiety disorder, таму што там часамі таксама прыпісваюць. Часта людзі прымаюць антыдэпрэсанты ў прынцыпе без аніякага дыягназу канкрэтнага. Просто вось ёсць у цябе нейкі стрэс, там сабачка ў цябе памёр, ну ідзі прымай антыдэпрэсанты. І гэта значна большая праблема з майго пункту гледжання, чым праславутае недадыягназавання. Вось, а што да таго, што ў цябе стан пагоршыўся, гэта таксама не дзіўна, таму што улічваючы, што дэпрэсія хутчэй за ўсё не звязана напрамую з дысбалансам неўрамедыятараў у мазгах, а антыдэпрэсанты подвышаюць узровень сератаніну, або не ведаю, які ў цябе там канкрэтны быў лек, ну, допустим, сератаніну, яны могуць гэты дысбаланс выклікаць. То бок цябе было нармальна ўсё, менавіта з балансам неўратрансмітараў, неўрамедыятараў, ты пачаў прымаць антыдэпрэсанты, і ты тым самым выклікаў дысбаланс і пагоршыў яшчэ больш свой стан. Здаецца, прыгадаў назву стимулатон. Стимулатон. Давай загуглім. Давай загуглім. Я памятаю, што гэта Я было... пра неўрастэнію асабліва нічога не ведаю. Вось. Ну, неўрастэнія, калі вельмі коротка, вельмі простымі словамі, гэта праблема, калі ў неўрных сітуацыях у тебя неўрныя канчаткі пачынаюць просто так зашчэмліваць тебе, скажем, там, легені, сэрца і гэтак далей, у тебя ад гэтага, ну, баліць усё падчас нейкіх неўрных сітуацыях. І ад гэтага, ну, то бок у тебя можа быць здаровы абсалютна сэрца, здаровыя легені і гэтак далей, да? Але калі у тебя нейкі гіперстрэс, у тебе ці просто нейкія хваляванні, у тебя пачынаюцца болі, літаральна болі і ўсё перацісквае. Разумею. Ну, я паглядзеў, прагугліў, гэта таксама SSRI так званы, то бок інгібітар зваротнага захопу сератаніну. То бок так, гэта ўсё яшчэ пра сератанін. Дарэчы, я забыў назву леку, ёсць такі лек. Курва маць, я забыў назву. Можаце паглядзець у маёй лекцыі, я пра яго кажу, які наадварот абніжае ўзровень сератаніну. І пры гэтым ён дзейнічае як звычайны антыдэпрэсант. То бок гэта ўсё нейкая камедыя. Такі хваробы такога ўзроўню, як дэпрэсія, якія закранаюць вашыя высокія псіхічныя функцыі, яны звычайна звязаныя з досыць складанымі структурнымі зменамі ў вашых мазгах. І вылікаваць гэта проста на аснове нейкай фармы немагчыма. Фарма вам не дапаможа змяніць вашыя паводзіны. Гэта вось як ёсць вялікі тренд біяхакерства, які закладае, што можна, напрыклад, падвысіць свой інтэлект за дапамогай якіх-небудзь грыбкоў, падвысіць там сваю патэнцыю, тэстастерон падняць. І вось нібыта ты просто можаш захуярыцца усялякай фармой, грыбамі і іншай хуетой і зрабіцца найлепшай версіяй сябе. Ну, на жаль, гэта так не працуе. Вось нашыя мазгі, гэта не суп, як я не стамлюся паўтараць, нашыя мазгі складаюцца з неўронаў, а неўроны, яны спалучаюцца з іншымі неўронамі, і іхняя функцыя
іхняя функцыя палягае на кантакце паміж рознымі нейронамі у рамках розных структураў. І адзін і той жа нейратрансмітер, ён можа ў адным месцы мазгоў рабіць адну справу, напрыклад, выклікаць пабуджэнне нейрону, а ў іншай частцы мазгоў выконваць абсалютна іншую функцыю, напрыклад, абніжаць актыўнасць, інгібаваць. І гэта залежыць не ад самога нейратрансмітару, гэта залежыць у першую чаргу там ад рэцэптараў, на якія гэтыя трансмітары дзейнічаюць, а па-другое ад самой клеткі, ад машынерыі гэтай клеткі, ад машынерыі клетак, з якімі гэтая клетка звязаная. То бок усё так ці іначай зводзіцца да структурнай арганізацыі цэнтральнай нервовай сістэмы. І тое, што вы там намагаецеся проста нейкую таблетачку папіць і вылікавацца ад дэпрэсіі, гэта смешна. І я ўпэўнены нават, што калі вы прымаеце антыдэпрэсанты, хутчэй за ўсё вам прапісваюць яшчэ тую ці іншую форму псіхатэрапіі. Вось я акурат не маю ў гэтым сэнсе нічога супраць, хаця я лічу, што псіхатэрапія яна павінна палягаць у першую чаргу на тым, што мы чалавека дастаем з ягонага вось гэтага кола прыняцця няправільных рашэнняў або кола сацыяльных кантактаў дэструктыўных, змяшаць яго у пэўнай інстытуцыі і там будаваць у яго здаровыя звычкі, так скажем, і здаровыя стасункі паміж людзьмі, то бок з іншымі людзьмі яго. Я за такую больш актыўную псіхатэрапію. Не тое, што там чалавека трэба галаперидолам захуярыць, калі ў яго дэпрэсія, а менавіта каб людзям актыўна дапамагалі, таму што піздзежом гэтыя хваробы таксама не лекуюцца. Патрэбныя досыць сур'ёзныя біхевіяральныя практыкі. Вось, як ведаеце, ёсць тэрапія, такая паводзінная тэрапія для дзяцей аўтыстаў, якімі калі дастаткова рана не заняцца, яны ніколі нават размаўляць не навучацца. І вось іх з самага дзяцінства проста прывучаюць там. Вось, скажем, у іх праблема ёсць тым, каб глядзець людзям у вочы. Яны не маюць зрокавага кантакту з людзьмі аўтысты. І дзяцей навучаюць, што перад тым, каб нешта сказаць, вось паглядзі на мяне, або, скажем, просто калі просіш штосьці зрабіць яго, заўсёды трэба ўсталяваць зрокавы кантакт, навучыць іх гэты кантакт усталёўваць. Іншыя там розныя тэхнікі ёсць, якія дазваляюць праз пэўную серыю вось гэтых самых звычак, якія фармуюцца ў дзіцяці, навучыць. Нават калі дзіцяці не разумее інтуітыўна нейкія рэчы, якія іншыя дзеці нармальныя схопліваюць на ляту, навучыць іх функцыянаваць нармальна ў грамадстве. І такія людзі з аўтыстычным разладам, яны цалкам функцыянальныя і часта выконваюць карысныя функцыі для грамадства, часта у ім абсалютна нармальна дзейнічаюць. Так, яны людзі асаблівыя, але пры гэтым яны не валяюцца недзе ў дурдоме або дома на забеспячэнні сваіх бацькоў. Гэта звычайныя функцыянальныя грамадзяне. Таму так, такая біхевіяральная практыка проста патрэбная. Іншая праблема, што у гэта асабліва ўкладацца ніхто не будзе грашыма, і нашмат прасцей прадаваць людзям таблеткі. Гэта сумна на самой справе, хаця вось наконт гэтага ўсяго, я асабіста згодзін. Так. Насамрэч, вось калі глядзець яшчэ і крытэрыі прызнавання лекаў у FDA, скажем, амерыканскім. FDA гэта такая арганізацыя амерыканская, якая вырашае дапусціць лек на рынок або не дапусціць. І крытэрыем для леку, каб ён прайшоў на рынок, з'яўляецца 2 даследаванні, якія б пацвердзілі ягоную эфектыўнасць. Пры гэтым неважна, якая колькасць даследаванняў сведчыць аб ягонай неэфектыўнасці. Разумееце, то бок дастаткова просто 2. Гэта не ў адносным нейкім вымярэнні, а просто абсалютная колькасць, 2 артыкулы, 2 даследавання. І ўсё. І лек патрапіць на рынок. То бок гэта, канешне, трэба вельмі асцярожна разважаць.
Я не тое, каб хацеў бы, каб людзі, паслухаўшы мяне, адмаўляліся ад лекавання, якое ім прапісалі іхнія ўрачы. Не, просто я хачу, каб вы былі трошкі больш свядомыя наконт таго, што нам кажуць сучасныя даследаванні на гэты конт. Не даследаванні, 70-х год папярэдняга стагоддзя, а сучасныя, якія мы зрабілі там у канцы 20-х і вось зараз у 21-м стагоддзе. Таму што пра эфектыўнасць антыдэпрэсантаў пачалі сумнявацца яшчэ ў канцы 20-го стагоддзя, калі Кірш праводзіў свае першыя метааналізы. Вось Кірш гэта такі, я не памятаю канкрэтна ягоную спецыялізацыю, ці ён псіхолог, ці псіхіятр. Ён даследаваў эфект плацэба. Эфект плацэба быў ягоным галоўным зацікаўленнем навуковым. І ён думаў праверыць эфект плацэба на такой хваробе, як дэпрэсія, вось, і так бы мовіць, у аднясенні да антыдэпрэсантаў. Таму што ён думаў, што антыдэпрэсанты гэта лекі, якія вельмі добра працуюць, і ён хацеў у сваіх працах паказаць, просто долю плацэба, якая можа там прысутнічаць у лекаванні дэпрэсіі. Ён не чакаў, што гэтая доля апынецца настолькі высокая, што, яна будзе складаць 100%, нахуй. Вось. Ну і пазнейшыя метааналізы і даследаванні таксама дадалі проста алею ў гэтае полымя. Каму цікава, зноў ж такі, больш падрабязна я пра гэта распавядаю у лекцыі па тэме. Калі нехта прыгадвае эфект плацэба і гэтак далей, прыгадваю аднаго свайго знаёмага з Беларусі, імя якога я не назову, але там вельмі смешны чалавек, таму што ён алкаголік, які паверыў у вельмі вялікую сілу эфекта плацэба. І яму дазвалялі, карацей, у давідках казаць, што вось эфект плацэба, дзякуючы яму можна перамагчы алкагалізм, можна перамагчы рак, і ўсё можна перамагчы, галоўна верыць у гэта. Дарэчы, у гэтым ёсць доля рацыі, таму што Кірш таксама прыводзіць некаторыя даныя, якія паказваюць, што лёгкія формы раку сапраўды лекуюцца плацэба. Запал. Вось. Алкагалізм, дарэчы, я б не здзівіўся, калі б алкагалізм таксама лекаваўся плацэба. Хаця, там карацей усё складана, таму што у выпадку з алкагалізмам там-то акурат, прынамсі, наколькі мне вядома, зноў ж такі, я не спецыяліст, там залежнасць, яна паўстае проста на аснове дэсенсітызацыі рэцэптараў. Так, менавіта нешта такое. Чаму я такую? Просто таму, што мне калісьці давалі дыпломную працу па псіхалогіі аб фарбаванні гэтай тытуневай і алкагольнай залежнасці, і гэта, ведаеш, там, выпраўляць. Так я памятаю, чытала нешта, так там нешта сапраўды з гэтым было звязана. Падрабязна сам не памятаю нічога, але просто сам факт, што да навуковага тэкста на гэтую тэматыку я прынамсі кранаўся нават як рэдактар. Неблага. Я, дарэчы, думаю прачытаць у бліжэйшым часе лекцыю пра дафамінавую сістэму. Вось людзі пыталі пра мазгінез. Мазгінез будзе, проста пакуль што няма часу, каб сабрацца з думкамі. Я ў гэтым годзе, калі што, скончваю бакалаўрыят, і ў мяне сапраўды шмат рэчаў проста навалілася, і з асабістага жыцця таксама. Вось, але будзем паступова вяртацца. Я ведаю, што я ўжо шмат разоў абяцаў і шмат разоў клаў хуй на свае абяцанні. І шмат разоў там запавядаў, якія тэмы будуць, пра што я буду распавядаць, як гэта ўсё будзе цікава. Але гэта сапраўды будзе. Сапраўды я памятаю ўсе свае курсы, якія я пачаў чытаць і не скончыў, і нават не прыцягнуў. Памятаю ўсе тэмы, якія па-за курсамі мы падымалі. Всё будзе, чакайце, проста у мяне часу няма на гэта ўсё пакуль што. Таму пытайце на стрымах, вось так, як цяпер, якія-небудзь такія мелкія рэчы больш.
Ці задонатьте адразу 1000 златовак, і тады будем цэлы месяц такіх лекцый. Ну так, дарэчы, я вот за 1000 злотых сапраўды мог бы ўсё паслаць нахуй і пачаць просто цэлымі днямі лекцыі чытаць на Ютубе. Не праблема. Так що шейхи, пытанне 250 баксаў. Так. Гэта праўда. Так, пишуть у пабочках на антыдэпр стаіць дэпрэсія. Ну так, шкада, што там яшчэ не пишуць, што антыдэпрэсанты яны падвышаюць верагоднасць суіцыду. Вось. Але такія дэталі таксама маюцца ў літаратуры. Таму што антыдэпрэсанты яны часта дзейнічаюць як вось на ўзроўні чыста хімічным такім неўратрансмітараў антыдэпрэсанты могуць прывесці да таго, што ў цябе з'явіцца нейкае другое дыханне, што ў цябе падвысіцца энергія, вось скажам матывацыя, што таксама можа быць звязана там з дафамінавай сістэмай. І ты будзеш гатовы да дзеяння. Але больш высокія функцыі яны застануцца старыя, ненапраўленыя. То бок суіцыдальныя думкі, там страта прыемнасцю да жыцця, ўсё такое. Галоўным чынам суіцыдальныя думкі. І вось гэтыя суіцыдальныя думкі, якія ты раней не мог рэалізаваць, таму што табе не хапала матывацыі, таму што ты проста ляжаў цэлымі днямі. У цябе цяпер з'яўляецца энергія, каб іх здзейсніць, каб іх рэалізаваць. І людзі проста ідуць сябе хуярыць. Вось гэта ўсё вельмі сумна і зноў ж такі, як я ўжо сказаў, я не заклікаю вас адмаўляцца ад лекавання. Калі вы пракансультавалі яго са спецыялістам, я проста хачу, каб вы ведалі сучасны стан ведаў па тэме. Так, ўсё будзе, але ў вольнай Беларусі будучыні. Так. Пішуць наконт самазнішчэння, але ў рамках абзацу пра сіндром адмены здаецца. Ну так. У тым ліку, але не толькі. Самазнішчэнне, як гучыць пафасна. Так. Самаліквідацыя. Так. Ну, у мяне ў прынцыпе ёсць тэорыя, што вось гэты чалавечак у чаце ён аўтыст. Таму што ён размаўляе нейкімі гатовымі фразамі, не задумваючыся часта над тым, ці разумеюць яго ў прынцыпе людзі навокал. То бок ён размаўляе на беларускай, польскай і украінскай мовах адначасова. І там часамі, ну, рэальна. Вось гэты чалавек, напрыклад, нам падарыў такое ахуительнае слово, як льга. Ось знаеш, што такое льга? Льга, гэта ж як у рускай льзя, то бок... Так. І ён выкарыстоўвае гэта слова як сінонім слова «можна». То бок, ну, чалавек цікавы, конечно. Я думаю, у яго ёсць такія... Ну, у мяне такія падазрэнні, прынамсі, маюцца, што ён аўтыст. Так, ну што ж, давайте, мабыць, відосік глядзець тады. Так, да. Рэзаць, а яны гэта не могуць уцяміць. Для іх гэта некі аксімарон, але вялікае княства літоўскае, яно было яшчэ рускае і жамойцкае. І гэта аксімарон. Вось. Для іх гэта нейкі аксімірон, блядь. Што за лухта? Слухайте. Город под подошвой. Так, і Піпінск. І чамусьці продкам гэта не замінала. Але вось гэтым псеўдапатрыётам яно вельмі замінае. Бо яны нават, калі вы паглядзіце на калбу літоўскую, то там пераробленая назва. Я думаю, ты скажаш, ніхуя сабе ў яго біцуха. Дарэчы, ён вось аўтар фразы пра калбаючых літувісаў. Так, гэта таксама чалавек высокага ўзроўню. Окей. Гэтай краіны пад калбу. Яны кажуць: «Летувос дідісіс кунігайшчыке». Не будзем перакладаць гэтую фразу, там нецэнзурныя выразы мы чулі вось на К. Гэта мы такога не прымаем. Мне больш спадабалася, як гэты літоўскі выраз і гэта транскрыпіравалі аўтасубтытры на беларускую. І як жа?
А тут не Это значит- бачите? А я ж без субтитраў гляджу. Літувас дідісіс окей. кунігайшті. Во, блин, так, это, во, литовис де дидис кунигайшчыке. Ну, я лічу, што ў любога кунігаса ў шчаке маецца, так бы мовіць, запасы. Так, это значит, что ўсё астатняе яны адрэзалі, як бы яго не існавала. Не існавала ні Русі, не існавала ні Жамойці, была толькі Літва. І вось гэта была нейкая імперыя, як яны пытаюцца тут увесь час некаму усім навокал сябе даказаць, што калі паслухаць то, што яны кажуць, то мы павінны, значыцца, прыняць некі іхні наратыў, што нашых продкаў нехта захапіў, заваяваў, падначаліў, карацей кажучы, зрабіў нейкім быдлам, і вось над імі сядзелі гэтыя літоўцы і панавалі. Ну это таксама смешна, это можа хтосьці і напіша, але ўсур'ёз аніводзін акадэмічны гісторык гэта не пацвердзіць. Вот, не кажучы на тое, што я спадару ці пану Чывілісу уже папытаўся нейкім чынам растлумачыць. Гэта важна ўсё ж такі, спадар і пан гэта два асобныя сусветы. Не мыліць, проша. Што гістарыяграфію нельга маляваць чорнымі ці белымі колерамі. Яна складаная рэч, таму што то, што мы сёння ведаем, гэта вельмі маленькая інфармацыйная частка, што мы увогуле можам сабе дазволіць. А ён пра гэта кажа, як быццам там нехта заляцеў на машыне часу і паздымаў усё, і цяпер дакладна можа сказаць, хто там быў, хто там, ці той Міндоўг пачуваўся балтам, ці ён пачуваўся не балтам. Ну это таксама смешна, таму што нават такога паняцця Міндоўг не ведаў. Вось. Таксама як нейкі там Усяслаў Чарадзей не ведаў, што ён славянін. Увогуле такога ў людзей не было ў мазгах. Ён не ведае, гэты Чывіліс, што мінуўшчына ад сённяшняга дня адрознівалася як неба і зямля. Вось. Ну гэта праўда, то бок нават не ведаю, ці варта штосьці дадаваць да гэтага, абсалютна слушна. Мы проста іншымі словамі тое ж самае казалі раней трошкі на гэтай трансляцыі. Так. 500 год таму назад людзі жылі у першую чаргу. Слушна заўважае, я гэта больш на прыкладзе сталіцы паказаў, але таксама вось на ўзроўні самавызначэння. Ну хто сябе лічыў славянінам? Ну сур'ёзна. Вось што балт, што славянін, гэта тэрміны гіпермадэрнісцкія, блядь, яны з'явіліся зусім нядаўна. Слова славянін-то яшчэ можна ўявіць сябе гіпатэтычна, то балт гэта ж ад Балтыйскага мора, пра якое яшчэ і калі ведалі, то я думаю, што яго не так называлі, а тым больш ніхто сябе, я думаю, асацыяваць з моўнай групай, якая названа ў гонар мора, не збіраўся. Ну, магчыма. Так... Пішусь, так не было такога ў мазгах, у мазгах быў суп, у мазгах быў сератанін. Ведаеце, чым адрозніваюцца беларусы цывілізацыйна ад літувісаў? Вось у літувісаў высокі сератанін, а ў нас нізкаваты. Мазыш вітаю, прывітанне, hello world. Актыўна, а не прыватна. Значыцца, што любы чалавек належаў да некай абшчыны, да некай групы людзей. Вось, ён не з'яўляўся сам па сабе некай адзінкай. Менавіта, то бок людзі сябе ідэнтыфікавалі ў першую чаргу там або па рэлігійнай прыкмеце, або па прыкмеце лякальных супольнасцяў, так званыя тутэйшыя. То бок, ну што значыць тутэйшыя? Гэта вось мы там віцебскія, мы там полацкія, менскія, віленскія, гэтак далей. Або, скажам, па прыналежнасці да нейкага шляхціча. Мы вось, маўляў, там якія-небудзь астрожскія ці радзівілаўскія, ну вось такога кшталту. Казаць там пра самаідэнтыфікацыю на ўзроўні нацыі, ну, прынамсі, у той перыяд, пра які мы кажам, ну, гаварыць у прынцыпе не прыходзіцца. Пишет Сергей Герман, я не понимаю, что вы говорите. Я спадзяюся, ты зразумееш мову бану, тому что
Так, секундочку. Тому что одним из моих правил на моих трансляциях з'являється заборона на быццё руснёй. Вось. І я цябе баню за гэта. Так. Вось. Майонезный пропердон. Пау. Такс. Ну, я спадзяюся, людзям не трэба тлумачыць, хто такія русня і чым русня адрозніваецца ад рускіх. Дарэчы, пакуль мікрафтоп, хацеў заўважыць, што у, кажу так, гаспадара Рыгора так-то вось якраз такі мядзведзь на цішотцы. І гэты, кажам так, правы лозунг, прынамсі, гэтых футбольных фанатаў «We never walk alone». Нормально. Ну вось чалавек без комплексаў. Зноў ж такі рэспект. Сацыяльнай. Ён нічога не значыў сам па сабе. Ён значыў толькі як часціна групы сялян, ці баяр, ці князёў. А па-другое, галоўную ролю іграла тое, да якой з гэтых сацыяльных груп чалавек налез. Які павук задаволены, просто пиздец, быццам бы накармілі вось чыстым такім лесвінізмам беларускім салодзенькім. Быццам бы вось ён лізнуў гэтыя старонкі кніжкі рагаткі і сядзіць просто адкісае цяпер. Хачу быць як ён. Таму што тая грамада альбо тое грамадства жыло саслоўна, а не так, як мы сёння. Сёння мы ўсе роўныя. А тады не. Калі вы нарадзіліся сялянінам, то вы всю жизнь былі сялянінам. Калі вы не нарадзіліся князём, все, вы князь на ўсё жыццё. І ваш статус даны тым, што вы князь. Вось. І абсалютна ірэлевантна, ці той князь быў літовец, ці ён быў русін, ці ён быў марсіянин. Абсалютна. Таму што мы ведаем, што наадварот, гэтыя ўсе дынастыі, князёў, каралёў, яны вельмі ганарыліся, што яны маюць некія іншаземнае паходжанне. Таму што гэта як бы узвышала над масай гэтых мясцовых туземскіх падданых, рабіла іх некімі болей статуснымі. Калі мы паглядзім ва ўсе гэтыя легенды, нават пра тых заснавацеляў Рыма, іх прэдак гэта Эне, ён прыплоў з Троі, ён лічыўся, што ён быў увогуле грэк. І самі літоўцы, літоўская гэта... Пішуць, бля, не хацеў бы быць селянінам усё жыццё. Ну, людзі, на мой погляд, часта дапускаюць такую метадалагічную памылку. Яны чамусьці думаюць, што пасля таго, як мы зрынулі манархіі, зрынулі арыстакратычныя рэжымы, мы ўсе зрабіліся арыстакратамі. Не, насамрэч вы ўсе мужыкі, блядь. То бок вы некалькі стагоддзяў ужо жывяце як сяляне і не вельмі адрозніваецеся ад іх. Знаць прыдумала сабе Палямона, рымскага патрыцыя, які дабраўся неяк з тога Рыма ў тую Прыбалтыку, і там вось ён уже аснаваў потым гэтую літоўскасць. І тут бачна, што яны сябе абсалютна не раўналі, што калі ўжо я князь і размаўляю на калбе, то я такі ж самы, як некі там селянін, што размаўляе на калбе. Абсалютна. Таго селяніна не лічылі за народа. Народам лічылася толькі знаць, толькі гэтае верхняе саслоўе, баярскае, княжескае, каралеўскае. Все астальныя былі проста падданыя. І абсалютна неважна ім было, тым князям, на якой мове з імі размаўлялі сяляне дзе-небудзь там пад Коўнам ці пад Магілёвам. І гэта абсалютна было па барабану. Вось. Потым ужо на гэтую ідэнтыфікацыю па саслоўю наславілася ідэнтыфікацыя па роду. Хто быў мой мужчынскі продак. Вось. І той мужчынскі продак, ён мог быць... Так, я пра гэта таксама не сказаў, то бок людзі знатныя, яны сябе ў першую чаргу ідэнтыфікавалі нават не тое, каб з дзяржавай, не з народам, а са сваім уласным родам, са сваім гербом шляхецкім. Ну так. Хаця, вось што забаўна, дарэчы, наконт ідэнтыфікацыі рода, герба і гэтак далей, гэта вось такая тэма, якую чамусьці некаторыя лічаць выключна рускім уплывам, гэта як імя па бацьку.
Мгм. Ось. Я ось наадварот імя па бацьку як феномен люблю. Да? І калі, напрыклад, нашы людзі на Беларусі адмаўляюцца, кажам так, ад імёг па бацьку, лічачы іх, кажам так, нейкім расійскім уплывам, ну, такое, таму што ж, ну, імёны па бацьку, яны нават у сабою, кажам так, ну, на Русі гэта ж грэцкі ўплыў, таму што імёны па бацьку гэта традыцыя візантыйская так-то. І ось у сярэднявечнай Візантыі гэта было, дарэчы, нармальна. Тады у сярэднявечнай Візантыі было нармальна вось пісаць менавіта гэта імя па бацьку і ну у асобных там выпадках нейкую мянушку, якая стала у рэшце рэшт прозвішчам, хаця прозвішч гэта более такой мадэрновы феномен. І гэта традыцыя яна інкарпаравалася ну скажем так, была экспартирована на тэрыторыю Русі, правда, ёй карысталіся зноў жа такі некаторыя знатныя людзі і некаторыя асобныя святары. Ось. Пасля яна просто паступова пашыралася але пашыралася зноў жа з боку Масквы. Чаму? Таму што грэкафілія была. Грэкафілія пры там гэтай Кацькі другой. Вось, яна ж там Грэкафілія. Ну, глэкафілія, да. Ось. І таму я вось, напрыклад, у імя па бацьку нічога такого кепскага не бачу. Наадварот, я лічу патронім і чымсьці такім дадаючым паўнаты нейкай. Ну, банальна на эстэтычным узроўні. Вось. І калі нехта кажа, што фу, нельга, гэта расіянства, ну, я да гэтага стаўлюся вельмі скептычна. Ну, я не разумею, чаму мы павінны прымаць нейкія візантыйскія традыцыі. Не, ну, допустим, яны не расійскія, а візантыйскія. А чаму мы павінны па-іншаму неяк ставіцца да візантыйскіх традыцыяў? Я, напрыклад, не, ну, я ж не кажу, вельмі што люблю. Я не скажу, што мы павінны да них ставіцца па-іншаму, таму што гэта візантыйска, так? Это просто да таго, што каб мы іх это не ўспрымалі як выключна рускае, так? Таму што ж збольшага аргументацыя ідзе якая? Імя па бацьку кепска, таму што гэта расійскае. Ну, то бок, для цябе, калі б мы сказалі імя па бацьку кепска, таму што гэта візантыйскае, было б нармальна ўжо. Ну, можна было б, ну, як было б нармальна. Я бы запытаў себе, а чаму у тебе хейт такой да гэтага? Таму што гэта типа замежны ўплыў? Ну, окей, ладно. Ну, не абавязкова замежны ўплыў. Можна сказаць, што вось візантыйская культура, яна спрычынілася ў значнай ступені да паўставання усялякіх тыраніяў вось на нашай зямлі, у тым ліку тыранія на ўсходзе. Тому гэта візантыйская культура такая імперская, якая, ну, з пункту гледжання права не тое, каб нам шмат прынесла. Вось усе гэтыя чалабітныя і стаяць на каленях бясконца, гэта візантыйская хуйня. Ну. Не, ну, я тут, ну, то бок, тут можна будзе ўжо і спакайней да гэтага ўсяго ставіцца, просто, ну, кажам так, можна ўжо даваць асобную адзнаку, але, кажам так, калі просто адзнака будуецца не на нейкіх, кажам так, больш падрабязным аналізе, то што вось гэты феномен кепскі таму-то, а просто на падставе таго, што гэты феномен мае нейкае паходжанне, да, і тым больш, калі яшчэ гэта паходжанне ідэнтыфікуюць не вельмі карэктна, мяне гэта трохі забаўляе. Тут пишут, давайте вяртаць проста імя і назву горада, так як у школе у нас было ў кантактику, подписываліся ўсе, блядь, Александр Вітебскі. Вітебскі? Не, у нас было, ну, Вікторія Смаленская, блядь. Было модна Мінскі, але яшчэ ж былі гэтыя модныя, типа, гэта ну, такія, типа, а-ля нямецка-яўрэйскія, типа, фейк-прозвішчы, типа, ведаеш, там, гэта, а-ля Моргенштерн. Васіліса Шнайдер. Так, ой, бля, ну гэта Вінішка Цян заўсёды сабе ставілі такую хуйню. Угараў таксама. Ну, не, гэта нават да Вінішка Цян, гэта быў нават 14-й год, калі паняцця Вінішка Цян яшчэ не было, але тады ўжо такія прозвішчы былі, асабліва, я не ведаю, ці памятаеш ты такой тэрмін, як офнік. Вось офнікі нейкія, яны любілі там нейкія сябе прозвішчы ставіць.
Гэта типа Ну часта вінішкацян маг серебрянскіх. так як гэта не дзіўна, вінішкацян і офнікі гэта часта людзі аднаго ўзроўню IQ, і яны просто цэлыя сем'і, блядь, стваралі у свае часы. То бок, ну, Ой. спалучэнне у саюзе такім такога сямейнага характару офніку з вінішкацянкай абсалютна ніякага здзіўлення ў мяне не выклікала у тыя гады. Дарэчы, вось наконт імя па бацьку, у палякаў ёсць таксама цікавая практыка, яны карыстаюцца другім іменем, у іх два імені. Прычым гэта, гэта працуе не так, што ў іх нейкае ёсць такое мяшчанскае імя і царкоўнае касцёльнае імя. Не, там просто другое імя. Яго прыдумляюць так же сама, як і першае. І вось гэтае другое імя, яно можа адсылацца там вось на імя бацькі, або імя дзеда, або імя якога-небудзь іншага важнага сваяка. То бок, гэта такая традыцыя, якая дазваляе шырэй трошашкі ставіцца да спадчыннасці, чым проста вось перадача непасрэдна ад бацькі да сына ці ад бацькі да дачкі. Ну, так і практыка сярэдняга імя, яна такая, яна ж даволі ну, нават не еўрапейская, яна ж увогуле з рымскага часу яшчэ мае паходжанне, таму що у рымлян было модна ж гэты паўстаўляць сярэднія імёны за такім вось сэнсам. Ну, той же ж імператар Марк Аврелій, то бок там ж Аврелій, гэта ж не прозвішча, гэта ж сярэдняе імя. Ну вось, ну то бок у мяне няма нейкага прынцыповага меркавання на гэты конт, мне похуй. Ну, мне то збольшага таксама, просто, ну... То бок, у мяне больш падгарае, калі імя па бацьку крытыкуецца з такой пазіцыі, што гэта замацоўвае патрыархальныя стасункі. І што там трэба ўвесці там імя па маці, імя па яшчэ якой-небудзь хуйні. У манголаў, дарэчы, ёсць гэты матронім, і ёсць такі вельмі вялікі анекдот, ён звязаны з, кажам так, ну, постсавецкай гістарыяграфіі Манголіі, да? А менавіта асобай такой, як Чайбалсан. Ну, кіраўнік гэтай сацыялістычнай Манголіі, калі яшчэ Сталін жыў, да? Вось усе, калі не паглынаюцца ў гэтую тэму, яны думаюць, ну што Чайбалсан нейкае такое дэфолтнае мангольскае імя, да? А справа ў чым? Чайбалсан гэта матронім. І мы яго па традыцыі называем, умоўна кажучы, ну, па імя маткі. Нормально. Ну, у габрэяў, у прынцыпе, род лічыцца па маці, таму што у выпадку з жанчынай ты можаш быць упэўнены, што яна гадуе сваіх дзяцей, а з мужчынай не заўсёды. Вось, гэта такая практычная рэч, якая не паказвае насамрэч, што там нейкае асаблівае стаўленне да жанчыны адбываецца. Хаця я вось, дарэчы, не памятаю, а вось ці можна ў беларускім пашпарце ўпісаць матронім. Я вось, дарэчы, мне проста калісьці на гэту тэму размаўляў, але забыў, што па выніку. Ці прадугледжвае беларускае права, каб ты мог напісаць там, умоўна кажучы, там, не ведаю, не Алексеевич, а гэта, не ведаю, Лизаветович. Кунігас. Ну, і у нас ёсць адзін Артём Татяныч. Татяныч. Ладно, давайте глядзець далей. Так. Нейкіх там рускіх кравей, ці літоўскіх, ці яшчэ якіх. Вось, але гэта так іграла адну з роляў, таму што той менталітэт, якім валодалі тыя людзі. Мне цікава, ці можна ў пашпарце беларускім напісаць сваё прозвішча Шабуцкі? Ці можна назвацца Дарашэнкай проста з ніхуя? Вось гэта было б сапраўды цікава даведацца. Ён ад нашага абсалютна адрозніваўся. Ён быў вельмі, ну, як бы сказаў, такі слаёны. Там акрамя саслоўнасці, радавітасці яшчэ, з якой мясцовасці, дзе вы жывяце, адкуль вы паходзіце, ці вы там
палачанін, ці вымянчанін, ці візвільні, ці яшчэ адкудь. І тыя людзі, яны жылі вельмі рэгіянальна, лакальна. Не было такого, што вось як сёння, што сёння ёсць тэлебачанне, сёння ёсць газеты, сёння ёсць інтэрнэт, і мы ўсе можам размаўляць на адной мове і як бы маем адзіную культурную прастору. Таму што мы ходзім у школы, мы вучымся па адных і тых жа самых падручніках, і ўвогуле мы людзі, якія грамотныя, умеем пісаць, чытаць. А тыя людзі нічога гэтага не мелі. Таму сёння казаць, што вось, як яны дапытваюцца, што, маўляў, яны былі ўсе літоўцы, а беларусаў не было. Ну, і як гэта не было? А хто ж тады быў? Канешне, яны, можа, сабе не называлі беларусамі, бо гэта пазнейшае названне, але яны сябе называлі інакшай. Таксама, як тыя літоўцы, яны не называлі сябе ўсе літоўцы. Не існавала нейкага літоўскага менталітэта, які быў як некая коўдра. Там ад Коўна да Вільніцы яшчэ ўсе людзі былі аднолькавыя. У іх яны гэта не вельмі любяць прызнаваць, але літоўцамі ці літвінамі называліся менавіта тыя. Дарэчы, цікава, а у літувісаў ёсць дыялекты іхняй мовы? Ёсць, так, наколькі іх літоўскай ёсць. Наколькі шмат я іх не ведаю, але я ведаю, што тыя, хто жывуць там на ўзбрэжжы, яны дакладна размаўляюць трохі па-іншаму, чым тыя, якія жывуць уже, кажам так, у глыб тэрыторыі. Я просто хацеў паспекуляваць наконт таго, што, магчыма, у іх адбываецца такая ж ілюзія, як у расейцаў, у якіх няма ніякіх дыялектаў, акрамя там говору гэтага уральскага ці паўночнага окання, ці нейкая такая херня мелкая, што ў іх па ўсёй Расіі 150 мільёнаў чалавек размаўляе аднолькава. Вось, магчыма, у літувісаў таксама нейкая такая хуйня прыходзіць. Яны не разумеюць проста гетэрагеннасці сярэднявечнага грамадства. На рускай вікі, прынамсі, пішуць аб чатырох такіх вялікіх, типу, нават не дыялектах, а як тут напісана па-руску, наречиях, то каб гаворках. Ёсць жамайцкая, аўкштайцкая, усходняя аўкштайцкая і... не, аўкштайцкая, яно ўжо дзеліцца на тры, то бок і заходняя, усходняя і паўдзённая аўкштайцкая. Гэта па рускай вікі. А калі зайсці на літоўскую вікі і прагнаць яе праз перакладчык, таму што, выбачайце, я літоўскую мову не ведаю, яны пішуць, што ёсць нейкі самагіцкі дыялект, хайландскі дыялект і паўдзённы. Пішуць, дзукія – гэта выдумка 1998 году, чысты фальсіфікат. А што за дзукія? Ты казаў нешта пра дзукі? Я не казаў пра дзукі. Што за дзукія? Ну, хутчэй за ўсё, а дзукі гэта, можа быць, не гэта ўзбрэжжа, пра якое я казаў. Я вось проста не ведаю. Я, шчыра кажучы, ніхуя не разбіраюся, я проста, мне цікава стала і... Я думаў папіздзець на гэтую тэму яшчэ. Паказваюць, што гэта якраз такі вось гэты рэгіён, які бліжэй да РБ, то бок гэта які на мяжы з Беларусю. Окей. Лон. Ну, вось, дзукі, гістарычны рэгіён... Дзукі гучыць, блядь, як анімешны нейкі серыял. Так пры тым, што ёсць две назвы, дзукі чи Дайнава. Ну, Дайнава гучыць як украінскі анімешны серыял. Вось, дарэчы, мне тут падказваюць, да дзукі і Вільні належыць. Дзукі гэта Віленшчына. Ясна. Я так разумею, у іх свая гістарычная рэвізія адбылася. Ну, нічога. В прынцыпе, усе гендеры важны, усе гендеры... Ой, я не хочу аб гендерах. Важны, і якое там другое слово было? Яны важны і... Важны. Карацей, блядь, усе гендеры дазволеныя, я лічу. Вось, хай квітнее гэты гендерны сад, просто бясконцы. Вось ведаеце, як у Фейерабенда, anything goes, усё дазволена. Пішуць, не словам дзукі, а літувісы завуць Віленскі край, этнічныя тэрыторыі беларусаў.
Ну вось. Дык мы мало таго, што гуды і балтарусы, дык яшчэ і дзукі. Ну, дарэчы, я думаю, гэта для анімешнікаў добрая навіна. Таму што Харуми Судзукі гэта нейкая важная для іх рэч. Я не ведаю, што гэта канкрэтна, ці гэта імя, ці гэта я толькі што кагосьці нахуй паслаў, але анімешнікі, я думаю, парадуюцца, што яны Дарэчы, дзукі. наконт анімешніка, ты ж ведаеш гэтага японца, які типа ў Беларусі сядзіць і типа гэты постранічныя відосы. А ён, па-мойму, больш не сядзіць у Беларусі. Ён выехаў. Ну ён у Японію паехаў. Ён ахуеў, ён прыехаў у Беларусь, думаў па-беларуску паразмаўляць з карэнным насельніцтвам. Ну, але ён зараз у гэтай Японіі бегае з гэтым засалковым гэтым аб'ектывам ад зеніта, які ён прыкруціў да камеры Sony 20-го года. Пишут школа Дзуки. Блять. Реально зрабіце мем про дзукаў. Дзукаў. Дзукіму. Не блытай кітайцы і японцы. Блять, магчыма, я сапраўды пераблытаў, выбачаюся. Аголам нічога супраць японцаў і кітайцаў я не маю. Так, сухараўскі сёгун, так. А ён у Беларусі яшчэ? Магчыма, было некалькі японцаў і некалькі кітайцаў. Вось я магу тут таксама памыляцца. Ну, вось там чувак з нікнеймом 4025 піша, што, кажам так, кітаец, вось сапраўды ён у Польшы. Ён, дарэчы, у Кракаве, вось гэты беларускамоўны кітаец, он зараз, дарэчы, на філалогіі, здаецца, у Кракаве пінае. А сёгун, я вось як казаў, ён у Японіі зараз забаўляецца з салковай фотатэхнікай і працягвае нейкую пустыронію пра Гойду запісваць. Ясненько. Прагрэсіўны контент. Так, усе гэтак званыя этнічныя рэгіёны Літвы наўпрост не маюць ніякага гістарычнага грунту. Гэта зроблена было з мэтай зрабіць Літву нібы разнастайнай у рамках стваржання новага нацміту ў 90-е. Ну, я не ведаю, я ж не гісторык. Тварожныя міфы. Так, подзалупная. Міфы Віхаркова. Будзе добры трек. Так, шаі. Та можна і самому запісаць, там не ведаю. Ну вось табе ідэя для наступнага відэа. Пачаць не з гэтага з расійскага барда, не з Елізарова пачаць, а Ну так. з песні пра пракалбуючую Літву і пра дзукаў. Не, у меня, дарэчы, ідэя на наступны відос на застаўку ўжо ёсць, толькі трэба і над яе трохі, кажам так, канцэпцыяй яшчэ трохі памысліць, але у галаве яно выглядае супер. Трэба толькі гэта, зноў жа кажу, падумаць. Галоўнае не забыць каналы направіць, каб усё ў левае вуха не пайшло. Ну так, а дарэчы, дзіўна, ведаеш, што я вось у навушніках сёння свой відос жа пераслухаў, у меня нормально, то бок гэта праблема, яна у кожнага 10-го чалавека толькі, таму што вось мне пра праблему з гукам паведаміла толькі 3 чалавека, і яшчэ я заўважыў яе, калі пераглядаў тэлефон з мабілы, просто таму што у меня ў мабіле 2 калонкі стереа. Але вось з кампа калонка нормально, навушнікі нормально. Ну у гэтым мы праблема, то бок у людзей са стэрэанавушнікамі ёсць вось праблема з тым, што гук уходзіць у левае вуха. А у людзей, у якіх няма падзелу, просто адзін канал, у тых усё нормально. Што, думаеш, у меня монаканальныя навушнікі? Просто калі так, то... Ну, походу. Гэта кепска, таму што, ну, я бы тады нават на монтаже б гэтага не заўважыў, таму што у меня, походу, уся тэхніка в монаканале працуе.
Ну так, походу у тебя хуёвые наушники. Хаця яны не фіговыя, таму што гэта нейкі там такі буржуйскі, з німі яшчэ гукавікі сядзяць, але а я думаю, а чаму яны штаны адносна, хаця дыяпазон гукаў нармальны, а апынаецца, што яны аднаканальныя. Вось вам і пытанне кошту. Так, а потым апынецца, што гэта радыеактыўныя біцы з 10-х. Не, гэта навушнікі, гэта Sennmeister называюцца, Sennmeister. Шкада, што не Сімпайстер. Сімпайстер Дзукі, прикинь. Такая была б добрая назва. Беларускі бренд, вось вам ідэя. Бярыце, даю бясплатна. Дарэчы, Дзукі гэта гучыць як бренд гэтых нейкіх савецкіх халадосаў. Пусть не іранічнай, быццам, ведаеш, зараз быццам фантомны ўспамін, што калісьці існаваў такой халадос года 85-го, які называўся бы там типа Дзукі. Я аднойчы ў польскай акадэміі навук у адной лабе пабачыў халадос з назвай Донбас. Вось гэта было ахуіць. У меня такой был, калі я жыў у Мінску яшчэ, у меня такой был. І ён пражыў, калі я нарадзіўся, ён і разумеў, яшчэ там нейкі час жа стаяў да гэтага, але ён пражыў да 2019 года. Бессмяротны халадос. Вось яна, хахліная якасць. Давид. Так, давайте видосик. Прадстаўнікі эліты. А вось гэтая маса падданых сялян, гэтых халопаў простых, яны сябе называлі жмонес, людзі. Жмонес. Вы мои жмони. Жмони. Блять, я хочу гэта запомніць на будучыню. Жмони. По прывітанне жмони і жмонечки. Вы на канале, блять, Літоўскі легіён. Чмонес. Чакаем поста на канале Роман. Блять, реально, возьми на ўзбраенне. Унігасік. Унігасер. Вельмі многія з нашых продкаў, беларускамоўных ці рускамоўных, тады казалі, не было паняцця беларуская мова, але руская мова называлася. Так, як яна называлася? Жмоня. Жмоева. І трэба увогуле не блытаць рускі ў кантэксце сярэднявечча і рускі у кантэксце 21 ці 20 стагоддзя. Гэта ладно, нас яшчэ ўсё ніяк не можа адпусціць момант з чмонесамі і чмоньскай мовай. Блядь, чаму ў статутах так не напісалі? Вось адно ў мяне пытанне. Жмонас язык. А вы панос маючы або жмоні дрыжачыя? Мы дрыжавічы. Рускія. А пачакай, друзі, а ёсць жа ж гэты гулец у што дзе калі расійскі Александр Друзь. Так. Ну так, а можа быць і самы яскравы прадстаўнік Жмонас Друзас? Ну слухай. Добрая канцэпцыя, зноў ж такі можна наступны пост напісаць на Кунігасе. Можна. Чмонес чык-чырык. Што вы смеяцёся, гэта нармальнае літовіцкае імя. Папрашу без дыскрымінацыі на маім канале, я асуджаю. Так, асуджаемо. Розныя паняцці, хаця яны гучаць аднолькава. Так? Але тады тыя людзі сябе называлі жмонес, людзі, мы тутэйшыя, просто людзі. Жмонес, блядь, якая хуйня. Не існавала нейкага... Субтытры гэта яшчэ напісалі як жмонец.
А жмонец гэта ўжо, як ведаеш, типа, гэта прозвішча, але ёсць акінчыца, есть жмонец. Так. Дарэчы, таксама добрая назва для гурту жмоніс, прыкінь. Жмоняус. Блін, шкада, яго зараз няма ў канфе. Так, давайте далей. Этнічнага ментальнасці ніякай, каб людзі вось на шырозных прасторах без сродкаў масавай камунікацыі, без існавання дзяржавы як такавой, яшчэ трэба разабрацца, што такое дзяржава ў 13 стагоддзі і ў 20-м. Так, гэта таксама вельмі важная тэма, неаднаразова мы яе падымалі з тым жа правым кутом на стрымах. Таму што, ну, вось, напрыклад, у правага кута, наколькі я разумею, ягонае лібертарыянства, ягоная антыдзяржаўная рыторыка, яна скіраваная не да дзяржавы як такой, то бок не да ўсяго, што ў розныя часы называлася словам дзяржава, а менавіта да сучаснай, мадэрновай і дэмакратычнай дзяржавы. Такога левіафана, які навісае над грамадствам, пры тым, што, напрыклад, там да сярэднявечных дзяржаваў ці, ну, карацей, любых до мадэрновых дзяржаваў прэтэнзій у яго нашмат менш. Я не ведаю, ці іх у прынцыпе няма, хутчэй за ўсё ёсць усё ж такі пэўныя прэтэнзіі, таму што, ну, ён лібертарыянец, але знайсці розніцу паміж лібертарыянцам і лібертарыянцам такога палеалібертарыянцам і монархістам складана. Вось, і у нас... Ну так, ну, на гэту ж тэму ёсць жа жарты, ведаеш. Што такое гэта Франц Хоппа, так? Вось кім ён з'яўляецца ідэалагічна? Вы думаеце, што лібертарыянец? Не. А гэта соевы фашызм, таму што ён проста сыцца сябе назваць тым, што ён там, типа, аматар фашызму, феадалізму і чаго заўгодна. Ну так, і зараз бы яшчэ, блядь, монархізм раўняць да фашызму. Не, фашызм — гэта таксама мадэрнісцкая тэорыя. Ідэалогія. Так. Мадэрнісцкая ідэалогія левацкая. А вось, ну, карацей кажучы, дзяржава ў разуменні монархістаў і палеалібертарыянцаў — гэта вось тая дзяржава сярэднявечча, груба кажучы, або з антычнасці, якая паўстала на аснове нейкай вайсковай групоўкі, якая заняла ўладу, якая захапіла пэўную тэрыторыю і усталявала на гэтай тэрыторыі права. І гэтае права, яно валодае нашмат большай сілай з пункту гледжання што монархістаў, што лібертарыянцаў, чым сучасная дзяржава, якая мае нашмат менш такой, ну, натуральнай легітымнасці, вайсковай ці там, не ведаю, бізнес-легітымнасці, калі там якія-небудзь карпорацыі, напрыклад, стварылі б дзяржаву. Не ведаю, ці былі такія прыклады ў гісторыі, ну, скажам, якая-небудзь такая гандлёвая рэспубліка па тыпу Новгарадскай, не ведаю, нешта такое, дзе галоўным такім вырашаючым саслоўем з'яўляліся б купцы, всялякія гандляры і гэтак далей, людзі маёмыя. У адрозненне, там, скажам, ад тыпова арыстакратычных ладаў, дзе усе рашэнні прымае вайсковае саслоўе. Я вось, дарэчы, не памятаю фінікійскія калоніі, як у іх там было, кажам так, з самакіраваннем. Я вось сапраўды нічого гэтай тэмы не памятаю. Ну, асацыяцыя, што фінікіец гэта збольшага гандляр, калі мы, канешне, Карфаген не прыгадваем, які соллю засыпалі. Так, то бок, вось чым з пункту гледжання монархіста павінен займацца монарх або вось арыстакраты? Вайной і дыпламатыяй. Чым з пункту гледжання такіх мінархістаў, палеалібертарыянцаў павінна займацца дзяржава? Вайной і дыпламатыяй. І то там ёсць спрэчкі ўнутры. Ну, і калі мы мінархісты, то менавіта так, то бок вайна і дыпламатыя. Магчыма, ў некаторых выпадках там паліцэйскую функцыю
аддаюць дзяржаве, хаця зноў ж такі вось я б, напрыклад, не аддаваў паліцэйскую функцыю дзяржаве менавіта на вышэйшым узроўні. Я супраць міністэрства ўнутраных справаў. Я лічу, што павінна быць сістэма дэцэнтралізацыі паліцыі, як у Злучаных Штатах. Ось, ну, карацей, такі монархіст па тыпу мяне і лібертарыянец па тыпу Няўса нашмат больш цікавых і прыемных рэчаў знойдзе ў сярэднявечным ВКЛ, чым у сучасных дэмакратычных дзяржавах, якія намагаюцца улезці у твой кашалёк, улезці ў твае сямейныя справы, улезці ў твае справы з іншымі людзьмі, у адукацыю вось тваіх дзяцей, скажем, або тваю, чаго не было нават у самых тыранічных монархіях сярэднявечча. То бок, вось тое ж самае пытанне сям'і, якое я падымаю рэгулярна, што ў сучаснай Нямецчыне ты не можаш не аддаць сваё дзіцяці ў школу. Ты абавязаны гэта зрабіць. Калі ты гэта не зробіш, тваё дзіцяці ў цябе забяруць і цябе пазбавяць бацькоўскіх правоў. Ну, уявіць сабе нешта такое у дамадэрновых фармаваннях дзяржаўных на тэрыторыі той жа Нямецчыны. Ну, па-мойму, немагчыма. Ну, мне, дарэчы, ведаеш, я тут магу кінуць так, просто надо паразважаць такую штуку, вось, калі дзяржава, вось, скажем так, такімі пытаннямі сям'і і гэтак далей не займалася, імі же займалася, скажем так, трохі іншая інстытуцыя. Ну, хрысціянская царква, так. Царква хрысціянская, там у больш старажытных дзяржавах гэта, ну, лакальныя, там, паганскія культы, вось, на Бліжнім Усходзе, ну, быў юдаізм і іншыя гэты паганскія культы, а пасля і іслам, хаця іслам вельмі дэцэнтралізованы на самой справе, асабліва сучасны. Вось. То бок існавалі такія інстытуцыі з улікам таго, што, скажем так, чым больш інстытуалізаваная царква, тым больш яда цягнецца, скажем так, усё ж такі да супрацоўніцтва ці ажно зліцця з такімі дзяржаўнымі структурамі, то бок структурамі, якія маюць так званую манаполію на гвалт. Вось. Тут табе пішуць, дарэчы, толькі Карфаген быў такі, у астатніх фінікійскіх гарадах былі цары. Ну, так, дзякую за ўдакладненне, таму што я вось якраз такі і пытаў, ці вось можна павесці фінікійцаў прыклад, таму што вось не памятаў, шчыра кажучы, хто там кіраваў гэтымі калоніямі ў рэшце рэшт. Але, ну, скажем так, за дакідку вось гэтай інфармацыі дзякую, таму што я думаю, што гэта вельмі трапна. Так, ну, карацей, розныя разуменні дзяржавы. Дзяржава сярэднявечная, якая фактычна з'яўляецца такой карпорацыяй, якая належыць монарху або пэўнай праслойцы шляхты, такой арыстакраты. Цікава, як вось, напрыклад, тады ўспрымаюць, вось, ну, напрыклад, спадар Няўс, вось гэта каталіцкае, кажам, такую сярэднявечную ўспрыняццё дзяржавы як такое. Вось, і, кажам так, замашкі рыма-каталіцкай царквы, кажам так, стаць усеагульнай еўрапейскай дзяржавы, ці як мінімум арбітрам усей палітыкі на тэрыторыі заходняй Еўропы. Ну, гэта арбітранства абмяжоўвалася досыць, ну, такімі касметычнымі рэчамі часта. Не, ну гэта безумоўна так, але мне вось проста цікава, таму што, ну, ўсё ж такі я думаю, што ў такой царкоўнай арганізацыі больш агульнага да сучаснай дзяржавы, чым непасрэдна з сярэднявечнымі монархіямі. Ну, гэта цікавы тэйк. Калі б Няўс быў канфе, маглі б абмеркаваць. Я хацеў сказаць яшчэ на контррэлігіі, што гэта акурат добра, што гэтымі справамі адукацыйнымі займалася не дзяржава, а царква або касцёл, таму што гэта ускладняе грамадства і паляпшае ягоныя інстытуты, звязаныя вось са стрымкамі і супрацьвагамі. Гэта такая сістэма, вось ведаеце, як цяпер існуе падзел улады на заканадаўчую, выканаўчую і судовую, вось тады была таксама царква пэўным абшарам сацыяльнага жыцця займалася і палітычнага ў тым ліку жыцця. Быў монарх, скажем, вось у нас ён, ну, пэўны час
Дарэчы, у нас у ВКЛ таксама не заўсёды існавала элекцыйная сістэма. Вітаўта, наколькі я ведаю, ніхто не абіраў. То бок ён проста зрабіўся князем, а потым ягоныя дзеці там рабіліся князьмі. Гэта пазнейшае такое увядзенне пасля збліжэння з Польшчай. Пачалі гэтыя інстытуты ў нас з'яўляцца. Вось. І такі манарх па тыпу Вітаўта, ён не канцэнтруецца асабліва на ўнутраных справах грамадства. Ён займаецца дыпламатыяй і, у асноўным, вайной. Большую частку свайго дасугу, большую частку сваёй прафесійнай дзейнасці, у тым ліку, займаліся вайной, князі ваявалі. Вось, а што там унутры адбывалася краіны, гэта ўсё вырашалася на ўзроўні знаці, на ўзроўні шляхты пазней, на ўзроўні мясцовым, тое самае магдыбургскае права. Або нават, не трэба думаць, што калі горад меў невялікае насельніцтва ці вёска невялікае насельніцтва, што ў такім выпадку ён быў не самастойны, што рашэнне прымаў вялікі князь ці чынавецтва. Не, просто гэта былі настолькі невялікія супольнасці, што часта пра іх нават маглі і не ведаць на самым версе. І яны кіраваліся таксама самі сабой. То бок не трэба думаць, што самакіраванне яно абмяжоўвалася выключна магдыбургскім правам. Не, магдыбургскае права гэта проста права, якое надавалася тым інфраструктурным адзінкам, тым гарадом, якія былі дастаткова вялікія, каб у прынцыпе гэта мела сэнс разважаць. Так, вось. Карацей, царква гэта проста такі, не ведаю, як гэта можна назваць, ці можна там царкву, наўрад ці можна правесці аналогію з канкрэтнай галіной улады сучаснай. Я так не думаю. Дарэчы, так, не зробіш, таму што ведаеш, вось пра гэта такі больш традыцыйны падзел. Вось быў гэты расійскі філосаф Владзімір Салавёў, то бок не гэты, які зараз прапагандон, а такі барадаты дзядзька, які ўрэшце рэшт пасля ў праваслаўі трохі расчараваўся і хацеў стаць католікам. Так ён вось у канцы 19 стагоддзя любіў панапісваць. Алло? Так. Смаўжа выкінула. Походу проляцела нейкая птушка драпежная і з'ела нашага смаўжа, падхапіла. І аднесла да сваіх птушанятак. Давайте пачытаем чат тады, пакуль ён перападлучаецца. І так, Чмоняс, так, гэта мы чыталі. Ганс Хопа такі, я ідэнтарыст. Так, я мужик. Дзяржава вінна займацца чмонісамі. Ай, якое ахуительное слово. Толькі Карфаген быў такі. Гэта я чытаў таксама, жыве Літварусі, Бог нам радзіць. Так, координацыйна радзіць, папрашу. Вітаўт шмат уплываў на унутранішнія справы. Ён якраз зрабіў з разладжаных феодаў нешта падобнае на сістэму, таму ён і такі значны. А ў чым гэта праяўлялася? Не вельмі ясна. То бок тое, што ён проста зманалітызаваў нашу дзяржаву, з гэтага не вынікае, што ён займаўся глыбока ўнутранымі справамі. То бок ён не займаўся кіраваннем. То бок там не было такой хуйні, як у сучасных урадах, скажем, міністр адукацыі, міністр унутраных справаў, міністр сельскай гаспадаркі, міністр эканомікі. Я пра гэта. Вітаўт нічым з гэтага не займаўся. Максімум ягоныя нейкія дарадцы займаліся гэтым. Але ён беспасрэдна не. У яго і кампетэнцыі ў такіх не было. Паходу, Дыскорд абрубіла. Зраблю рэлоад кампа, бо Дыскорд нешта не хоча перазапускацца. Окей. Чакаем тады.
Пишите пакуль что-нибудь у чат, попиздим. Я яшчэ памятаю пра Вітаўта у песні пра зубра напісана, што ён рушыў ідалаў веры, то бок змагаўся з паганствам. Я не ведаю, наколькі гэта сапраўды карэктна гістарычна, то бок адсылка на мастацкую літаратуру з майго боку тут такая неупэўненая. Я не гатовы на гэта спасылацца як на сапраўды сур'ёзную крыніцу. Але тут таксама можна сказаць, што гэта было такое ўварванне ва ўнутраныя справы грамадзянаў. У прынцыпе, я, дарэчы, да Вітаўта так стрымана адмоўна стаўлюся. Чалавек зладзіў цэлую грамадзянскую вайну, каб толькі дарвацца да княскага прыстолу. Я больш шаную таго ж Ягайлу, які займаўся там адкрыццём універсітэту, усялякімі такімі больш свецкімі справамі і больш мірнымі, спакойнымі, без зайздрасці. Што думаеш пра дзядка? Зладзіш стрым з ім? Я сумняюся, што ён прыйдзе, але магу, ў прынцыпе, паклікаць. Што думаю пра дзядка? Ён самы разумны анархіст, скажем так. Але самы разумны анархіст, гэта ведаеце, як казаў доктар Манхэттэн, гэта самы разумны тэрміт. Для мяне трэба разумець, хто ў якіх вагавых катэгорыях знаходзіцца. Але так-то, ў прынцыпе, я нічога асабліва супраць не маю. То бок, я не згодны з абсалютнай большасцю ягоных поглядаў, але гэта ж не значыць, што я не хацеў бы яго на стрым паклікаць. Іншая справа, што за ім там цягнецца вонь ягоных сябраў з чату чабуратараў. Не хацеў бы я зноў увагу гэтых людзей прывабліваць да свайго каналу, пайшлі яны нахуй. Паглядзім, карацей, магчыма, і паклічу калі. Хто правее, Пазняк ці ЖК? Як паглядзець? То бок, разумееш, яны блізка насамрэч знаходзяцца. А ў такіх дэталях, калі табе трэба вызначыць, хто з правых палітыкаў правейшы, ЖК не палітык, скажем, хто з правых дзеячоў правейшы, хочацца папрасіць пра канкрэтны крытэрый. Таму што ў некаторых момантах Пазняк будзе правейшы, у некаторых ЖК. То бок, з майго пункту гледжання, лібертарыянства гэта таксама прагрэсівісцкая ідэалогія, таму што яна заснаваная на канцэпцыі дамовы аб неагрэсіі. А дамова аб неагрэсіі гэта аснова права ў лібертарыянскім грамадстве. Адпаведна, сучасная аснова права, якой з'яўляецца часта або канстытуцыя, або нейкі проста такі статус-кво агульны, з якім усе пагаджаюцца, нейкая так званая сацыяльная дамова, нам прыйдзецца проста паперапісваць усё права для таго, каб наша краіна зрабілася лібертарыянскай. То бок, калі ў нас сапраўды дамова аб неагрэсіі павінна легчы ў аснову, нам трэба нашу сучасную аснову дастаць з каранём і выкінуць на свалку гісторыі і ўнесці туды лібертарыянскую базу. Што, на мой погляд, проста робіць усё лібертарыянства ідэалогіі прагрэсівісцкай і такім чынам левай. А Пазняк, з Пазняком ёсць такая праблема, што ў яго імпульс, такі інтуіцыя правая досыць. Яму часта ягоная проста прырода падказвае правыя ідэі, правыя тэйкі, але на чалавеку пакінуў след усё ж такі савок, ён там пражыў палову свайго жыцця, і гэта таксама на ягоных поглядах адбіваецца. Вось, скажем, ідэя стварыць на дзяржаўным узроўні нейкую экапаліцыю, якая будзе хадзіць і піздзіць людзей за тое, што яны не ў правільны сметнік кідаюць паперку, мне падаецца сумнеўнай. І таксама мне падаецца сумнеўнай ідэя Пазняка пасля перамогі там у вольнай Беларусі будучыні пачаць вылучаць велізарныя грошы дзяржаўныя на тое, каб адбудоўваць старажытныя палацы шляхецкія.
нібыта вось дзеля аднаўлення гістарычнай справядлівасці, што калісьці іх знішчылі, а зараз мы ўсё адбудуем. Ну ведаеце, як вось старое место ў Варшаве адбудавалі ж, адбудавалі. І ў шмат якіх гарадах Польшчы, дарэчы, не толькі ў Варшаве, старыя гарады гэта менавіта што адбудаваныя, цалкам перабудаваныя такія, ну, штучныя канструкцыі. І Пазняк прапануе на гэта вылучаць грошы. Вылучаць грошы на там інстытуту гувернанства, на тое, каб калі бацькі працуюць у там 2 змены, да іх прыходзіў чужы чалавек дадому і вывучаў па-беларуску іх дзяцей. Ну, караце, это ўсё такое. Мне здаецца, загуляўся тут трошки Пазняк. Ён як манарх, які пачаў улазіць у справы, асабістыя справы сваіх грамадзянаў. Ён павінен займацца, ведаеце, вялікімі мазкамі. У вялікіх мазках Пазняк, ён, канешне, апярэджвае ЖК. Ну, тут просто гэта неадэкватнае параўнанне. Я думаю, ЖК не пакрыўдзіцца, калі я скажу, што Пазняк, ну, просто нашмат больш цікавых правых тэйкаў прыўнес беларускі дыскурс, чым Няўс. Так, тут, дарэчы, Смоуш піша: спрабую да канфы перападлучыцца, сервер DS не адказвае нават з мабілы. Пиздец. Не, у мяне ўсё працуе. Дарэчы, мне паказвае, што ты ў канфе. Ты мяне чуеш? Я цябе бачу, ты ў канфе, але я цябе не чую. Так, зразумеў я проста пра кансалідацыю агулам. Напрыклад, ён зліквідаваў асобныя княствы і ўводзіў агульныя правілы кіравання, і магдэбургскае права ўвёў менавіта ён. Ну, ведаеш, што значыць увёў магдэбургскае права? Магдэбургскае права гэта права замежнае, яно з Нямецчыны прыйшло. Ну, не з Нямецчыны, а з гэтай, блядь, з імперыі свяшчэннай рымскай. Зноў ж такі, дарэчы, я магу хуйні зараз піздануць, я не ведаю канкрэтна адкуль пайшло магдэбургскае права, але назва нямецкая, таму я закладаю, што аднекуль адтуль. Значыцца, прыняццё магдэбургскага права з боку князя азначае проста, што ён, груба кажучы, заняўся дыпламатыяй. Ён прыняў нейкі дыпламатычны крок. Ён прыняў права, якое добра прыжылося ў суседняй краіне. Гэта трошкі іншае. То бок надаванне магдэбургскага права і рэалізацыя магдэбургскага права гэта ўжо справы ніжэйшай знаці. Але паўтаруся, на мой погляд, Вітаўт акурат, ён занадта шмат, ўсё ж такі, як для монарха, занадта шмат укліньваўся у справы сваіх грамадзянаў. Ну, як грамадзянаў, свайго насельніцтва, сваіх увераных яму, так бы мовіць, богам народаў. Так, дзядок па поглядах літаральна правацэнтрыст з левым бачаннем эканомікі. А што робіць яго правацэнтрыстам? Скажы, калі ласка. Спрабую да канфе... гэта я чытаў, крынж... Так, я бачу, што я ў канфе, але ў мяне няма гуку і піша, што памылка сервера DS. А на сайце піша, што ў них там рэгіянальны трабл нейкі. Ой, блядь, ахуительно. Дзякуй, DS. Вось прывітаўць, ніякіх вашых дыскордаў і не было. І нармальна людзі жылі. Не ведаю, каго там што не працуе, у мяне ўсё працуе. Да не, у цябе, на цябе похуй, блядь, ідзі нахуй. Мы про канфу. Тут Смоуш, таварыш Рашкоў, не можа далучыцца да канфы. Хтосьці мог бы спытаць у мяне, вось ты кажаш, што павінна быць мацнейшая роля монарха, князя.
у арыстакратычным грамадстве. А Вітаўт табе не падабаецца. І вось некалькі прыкладаў ужо было такіх практыкаў, палітыкаў, якія ты асуджаеш, хаця пры гэтым выступаеш за манархію. Як так? Ці не павінна быць больш стрымак для вярхоўнага кіраўніка? І я скажу, што вы маеце рацыю, сапраўды гэта хуёвая сістэма, калі не існуе сур'ёзнай сярэдняй праслойкі арыстакратыі, і такія ўнутраныя справы павінен вырашаць монарх. Калі я кажу, што роля монарха павінна быць павялічаная, я ў першую чаргу выступаю супраць прыватных арміяў, блядь, супраць таго, што краінай кіруюць магнаты з прыватнымі арміямі, якія могуць у любы момант накуканіць самога вялікага князя або караля. Вітаўт гэта хуёвы прыклад, і лепшым прыкладам з майго боку з'яўляецца ўжо ўзгаданы Ягайла. Хаця, магчыма, зараз мне пачнуць накідваць у шапку і казаць, што Ягайла таксама усіх у рот ебаў. Карацей, блядь, ну реально, не выёбвайцеся са мной. Раз'ебаць мяне ў гістарычнай дыскусіі гэта не дасягненне спадарства. Я і сам, блядь, абсіраюся і без вас, без вашага ўдзелу. Вось, ну якія яшчэ былі монархі-то важныя, моцныя ў нашай гісторыі? Ну, распачынальнік там які-небудзь Міндаўг. Супраць яго асабліва нічога не маю. З іншага боку, мы малавата ведаем пра гэтых першых монархаў, якіх не абіраў ніхто. Хацелася б ведаць больш. Да Вітаўта гарады кіраваліся вечамі, ён жа аб'явіў іх сваёй уласнасцю і прызначаў намеснікаў, а тым гарадам, которые лічыў болей значнымі, пачаў дадаваць магдыбургскае права. Ну, тое, што ён аб'явіў іх сваёй уласнасцю, гэта нейкі неадназначны тэйк, таму што яны і так былі ягонай уласнасцю. Што такое дзяржава пры монархіі? Гэта уласнасць монарха. Так, хто правейшы, ЖК ці Замосцкі? Ой, блядь, ідзі нахуй. Хто правей ЖК ці Дарашенка, хто правей Алях ці Ягайла? Я думаю, найправейшым народам з усіх былі чмонісы. Вялікі народ чмонісаў. Жыхары Антарктыды. Піша, што? Што? Я трансляцыю ўключыў у ДС і яна працуе? Ну-ка. А, сапраўды, працуе так. Але я ўсё яшчэ цябе не чую. Чмонісы наўперад. Так, давайте. Усё ж такі сёння свята. Вялікі дзень. Дарэчы, людзі, якія толькі падлучыліся, я раю вам паглядзець пачатак стрыму. Потым я збіраюся стрым схаваць або выразаць прынамсі фрагмент, які я не хацеў бы паказваць вось на шырокую публіку. Паглядзіце пачатак стрыму, калі цікава, я там тлумачыў, чаму правым варта святкаваць Дзень волі, нягледзячы на тое, што БНР быў сацыялістычным праектам. Там у мяне дзве такія галоўныя тэзы былі, можете глянуць, каму цікава. Слухайте, давайте, мабыць, мы будзем глядзець відос, таму што ёсць верагоднасць, што Александр не падлучыцца ўжо. Паведамленняў у чаце я не бачу, таму давайте відосик. Давайте відосик.
Калі што, зможам пераказаць потым гэтую частку. Бачыш, там піша, чакаємо відповіді від серверу. Ага, бачу. Хуй ведае, што гэта. Походу накрыўся гэты ваш ДС. Вяртаемся ў контакт. Поменяем Сашку. Так. Давайте видос. Пакуль там Александр вырашае свае праблемы фінансавыя. Блять, я заёбся размаўляць сёння ўжо. Пачынаю загаворвацца. А гэта значыць, што трэба трошки потупіць у экран. Хай пакуль што вось спадар з медвядзём на майцы вам патлумачыць хібы літоўскага шавінізму. Таксама абсолютно розныя рэчы. Дык вось, тыя людзі сябе проста лічылі: мы людзі, я чалавек. Жмонес, людзі, жмогус, чалавек. Вось гэта ўсё, што можа... Ой, блядь, сука. Пишите, блядь, у чат, вы жмогусы ці жмонесы. Давайте створим две партии, карацей, глядите. Пачаць апытанку. Так, за якую вы партию? Так. Жмонісы ці жмогусы? Вось, запусціў апытанку, здаецца. Галасуем. Хто глядзіць фонам, таксама даставайце тэлефоны з кішэняў. Уключайте нашу укладку со стрымом и голосуем. Вы жмонісы або жмогусы. Як ён там патлумачыў? Сказаць пра розныя рэчы. Дык вось, тыя людзі сябе проста лічылі: мы людзі, я чалавек. Жмонес, людзі, жмогус, чалавек. Вось... А, блядь, гэта одно и то же слово. Просто множный лік. Ёб вашу мать. Ну ладно. Ну, ведаеце, я ж не адукаваны, блядь. Я свою гуманітарную адукацыю праёб. Таму для мяне такія рэчы невідавочныя. Это ўсё. Я ўвогуле амогус, я нават галасаваць не буду. Што можа сказаць пра тых літоўцаў? А толькі ў 19 стагоддзі, дзякуючы вось высілкам будзіцеляў таго ж Даўкантаса, Лёлик и Болик, вупсень и пупсень, лупа и пупа, жмонис и жмогус. Справа ў дэталях, бо гарады былі на зямлі, которая належала князю, але кіраванне імі не краналі. А пры Вітаўце появілася формулёўка кшталту «место наше Віленскае». То азначае, што і горад стаў уласнасцю. Угу. Ну, цікава. То бок... Ну, ты фактычна дадаеш просто мне аргументаў супраць такога кшталту кіраўнікоў. Вось, я не аматар вось вітаўтаўскага такога перыяду. Я не памятаю, ці я прыводзіў Вітаўта ў якасці нейкага станоўчага прыкладу сёння. По-моему, не. По-моему, я толькі прыводзіў яго ў кантэксце, узгадваў яго ў кантэксце рэлігійнага жыцця ВКЛ. І гэта быў кантэкст негатыўны. То бок, ну, агулам я стаўлюся да Вітаўта негатыўна. Вось ведаеце, я люблю ЗША і прынцыпы, на якіх гэтая дзяржава заснаваная, але вось Рузвельт мне не падабаецца ніхуя. То, як ён зманалітызаваў там усялякія спецслужбы, то, як ён хацеў на трэці тэрмін пераабірацца. Вось, такія дэталі трэба улічваць.
Я спадзяюся, я зараз не спрачаюся, там не абараняю манархізм, таму што іначай мае штаны напоўніліся павадкі. Я наадварот у гэтай дыскусіі выступаю супраць Вітаўта. І ты мне толькі дакідваеш чарговыя аргументы супраць яго. Ці Валанчуса, дарэчы, яны былі ураджэнцамі Жамойці. Это таксама трэба прызнаць. Яны не нарадзіліся ў Вільні. Гэта былі людзі з абсалютна іннай часткі той сённяшняй Літвы. Так? Але вось яны уже ў 19 стагоддзі сябе ўсведамлялі літоўцамі. І яны стараліся вось гэты наратыў, вось гэтую граматнасць на літоўскай мове несці ў простыя масы. І паступова да пачатку 20-го стагоддзя вось і з'явілася тая літоўская нацыя, якую сёння рэпрэзентуе гаспадарчы Віліс. Але гэта прадукт навейшага часу. У 18 стагоддзі не існавала нейкага літоўскага народа ў сённяшнім разуменні. Існавалі падданыя, скажем так, калбяшчыя, то есть тыя людзі, якія гаварылі на мове, якую яны самі называлі калба, і існавалі ліцвіны, якія ўжо сябе даўно перайшлі на польскую мову, вось тыя паны, шляхта і князі, якія все-таки культурна яны ўжо сябе больш атаясамлівалі з той пазнейшай рэччу паспалітай і з польскай. Я ўвогуле ні за каго, мне проста падабаюцца такія дэталі, бо гэта робіць гісторыю болей цікавай і не такой шэрай. Окей. Я просто думаў, што я апаную нейкай пазіцыі, а ты просто цікавыя гістарычныя сведчанні, выбачаюся. Ну, окей. У нас тут быў калісьці у чаце чалавек з прозвішчам Замосцкі, ён любіў просто дэфініцыямі паспаміць. Таму так. Я не супраць. Анекдот. З лісы ДС ўсё працуе нармальна. Ну дык зайдзі з яе дыскорду. А, я яе ў шляхту не магу дадаць. Так, не, так не атрымаецца. Не, ніхуя. Не, заходзь са свайго аккаунта. Без хуйні. Культурай. І нават не толькі яны, вось нашы нават Каліноўскі, калі ён нарадзіўся, рос і да апошняга ён, можна сказаць, таксама паходзіў з той такой польскамоўнай шляхты, але яна, хаця і гаварыла па-польску тая шляхта, аднак жа ж у іх быў мясцовы літвінскі гэты менталітэт. Таму яны казалі, што генте літванус націоне полоніс. Літванус. Я поляк. Мяне теж ДС піздануўся. Ну, походу, адключылі ДС усёй таксычнай частцы грамадства, усёй таксычнай палове грамадства, я б сказаў. Што там Трамп робіць? Трамп? Ты маеш на ўвазе, што ён неяк спрычыніўся да праблемаў з дыскордам? Не ведаю. Літоўскага роду. Нам гэта гучыць як аксімарон. Але для іх гэта была абсалютна нармальная рэч. Таксама як бы Адам Міцкевіч, які нарадзіўся і вырас пад Наваградкам, паходзіў з старажытнага рода Міцкевічаў, гэта былі мясцовыя баяры. Але ён сябе лічыў літвінам, а пісаў на польскай мове і з'яўляецца сёння класікам польскай літаратуры. Вось такі аксімарон. І што, як мы яго будзем сёння дзяліць? Адрэжам частку ранняга Міцкевіча, скажам, вось да гэтага года ён лічыцца нашым, а пасля мы яго ўжо выкідваем у Польшчу. Ну гэта ж смешна. Так нельга гісторыю дзяліць. Таму мы, напрыклад, і на нашым YouTube-канале мы заўсёды кажам, што Вялікае княства гэта агульнае. Іран ёбнуў па серверам? Сур'ёзна? Ці гэта рофл такі? Не ведаю, но у мяне працуе дыскорд. А Пятрухін тым часам онлайн. Супадзенне? Супадзенне з чым? Не ведаю. Я ведаеце, я падстаміўся трошкі. Я ўжо гатовы паверыць, што Пятрухін, блядь, калбаючы літувіз. Жарт. Окей, ладно. Бачна. І, дарэчы, яно не называе... Мяне затролілі.
Алася спачатку ў літоўску. Ого, ти помив голову і вдягнув білу сорочку. Я заўсёды стрымлю з чистой головой. Я просто часами прибираю волосы у хвост. Але гэта заўсёды чыстыя волосы. Як гэта прэзентуе Чывіліс. Это ўсё ўзнікла значна пазней, калі ўжо была і пісьмо было ў гэтым вялікім княстве, пачалі пісаць граматы, Пятрухін дакументы, з'еў тады ўжо трафік. з'явіліся гэтыя тытулы. А так тыя людзі, як той же самы Міндоўг, ён просто быў вялікі князь. Ці той Гедымін. Вот ён напісаў у 1323 годзе, гэта, дарэчы, першае упамінанне пра Вільню. Ён напісаў грамату да ганзейскіх гарадоў. І ў гэтай грамаце ён пісаў, што я вось збудаваў каталіцкія касцёлы, і давайте вы нам пасылайце сваіх людзей, каб яны тут сяліліся, і бо нам трэба, ну, я так троху утрырую, но, скажем так, ён хацеў сюды зазваць кваліфікаваных каланістаў, каб яны паднімалі мясцовую эканоміку. Прыносілі сюды рамёствы, новыя тэхналогіі, купцы і гэтак далей. Дык вось тыя касцёлы для гэтых перасяленцаў ён пабудаваў у Вільні і ў Наваградку. Блять, Шал написал сорочка з бавовны чи поліестер, а я прочитав не бавовны, а базовины, сука. Я уже думаю, блять, что за материал такі базовины? Уже собрался рофлить. Но я у выніку і так порофлил, мне не перашкодило нічога. Але забавно. Я не ебу. Я, як сапраўдны гігачэ тэстастерон шлёпа, нихуя не разбираюсь в тканинах. Я не ебу, что на мне апрануто. Ну, нібыта я не потею, як свинья, что значыць, что гэта, походу, нейкая больш-менш натуральная тканіна. І ён там гэтыя два гарады і ўпамінае. І што цяпер мы будзем рабіць? Таму што нам Чывіліс скажа, што мы адрэжам палавіну гэтай граматы і скажам, вось не, адразаць не трэба, ёсць у нас. Хаця ў нас таксама ёсць свае беларускія габрэі. Чуеш, а 1670, гэта карацей про серіал, походу. Норм, що тобі подобається в ньому, бо я нещодавно глянув перший трейлер. 1670 гэта левацкая прапаганда. Маё меркаванне па гэтым серыяле. Там абсалютна ўсе негатыўныя персанажы, гэта або фігуры бацькі, або фігуры каталіка, або, ну, каталіка маю на увазе ксяндза, або гэта чалавек, які, ну, караці, любы чалавек, які так ці іначай рэпрэзентуе сабой польскую традыцыю, польскі кансерватызм. Там усе шляхцюкі гэта нейкія разумова адсталыя. Адзін з галоўных герояў, валодаючы тытулам шляхціча, не ўмее пісаць і чытаць. Ну, гэта проста глупства нейкае. І станоўчыя персанажы, гэта халопы усялякія, вось як той персанаж Літвін, тыпу беларус. Станоўчы проста таму, што ён і не аўтарытэт ніякі, і халоп. Ну і дачка пана, галоўнага героя, таксама, якая рэпрэзентуе такі прагрэсівісцкі, прагрэсіўны паварот у шляхецтве, таксама збольшага станоўчы персанаж. Вось. Там яшчэ сцэна была такая адна цікавая, калі на сабранні шляхты яны галасуюць за падвышэнне падаткаў. І аргументам тых прадстаўнікоў шляхты, тых шляхцічаў, якія выступаюць за падвышэнне падаткаў, з'яўляецца, ну, вось, што трэба больш грошай вылучаць на нашае войска. Канешне, у кантэксце Рэчы Паспалітай можна запытаць яшчэ, на якое войска канкрэтна маецца на ўвазе. Але, ну, допустим, там на каралеўскае войска. І адзіным чалавекам, які выступае супраць падвышэння падаткаў, ёсць вось гэты непісьменны шляхціш, адзін з галоўных герояў.
што на мой погляд таксама з'яўляецца, гэта па-мойму наогул першы эпізод, гэта элемент проста левацкай прапаганды, што насамрэч адбываецца неаднаразова у такім палітычным дыскурсе, калі спачатку вам кажуць, мы вас падвышаем падаткі, таму што нам трэба на армію, на медыцыну, на адукацыю, на навуку, а потым апыняецца, што нам проста трэба прэміі раздаць чыноўнікам або раздаць сацыялку, у тым ліку мігрантам, часта нелегальным мігрантам. Ну і карацей, у гэты момант усе забываюць, што насамрэч гэтыя грошы павінны былі ісці на армію. У наступны электаральны цыкл, так бы мовіць, зноў вяртаецца гэтая хуйня пра падаткі. Ну і там такой хуйні шмат насамрэч. Ёсць на канале Zero. На канале Zero выходзіць зараз такая рубрыка, як жа она называецца? Там карацей пра розныя наратывы датычныя бацькоў у сэнсе менавіта мужчынаў, бацькі, татаўскага такога наратыву ў розных фільмах, у розных прыкладах папулярнай культуры, і ў тым ліку 1670 там разглядаецца. Раю паглядзець. Я, праўда, не памятаю, як называлася гэтая рубрыка. Знойдзеце, я думаю, знойдзеце. Калі па-польску ведаеце, разумееце, то паглядзіце. Так. Гэты чат на 90% складаецца з падпісчыкаў Пятрухіна. Ну, нібыта нешта хуёвае. Хто такі Пятрухін? Гэта твая мама. Мацей мой улюбёны чмоніс. Так, ахуенна. Самае забаўнае, што вось калі гутарыш з людзьмі, якія дэкляруюць пастаянна сваю правасць ахуительную, яны не заўважаюць левай прапаганды ў серыяле 1670, пры тым, што яна там просто ў лоб нахуй. І любы паляк, любы кансерватыўны паляк, які галасуе за умоўную правіцу, ён вам вельмі лёгка распавядзе, што канкрэтна ў гэтым серыяле з'яўляецца левацкай прапагандай. Тым часам беларусы: цікавы серыял, гістарычны, ну камедыя, ну конечно, там же над всеми смеются. Просто ноль разумення. Такое адчуванне, што людзі ніводнага фільму ў сваім жыцці не бачылі, ніводнай электаральнай кампаніі не бачылі ў сваім жыцці. Ніхуя. Вось ведаеце, як гэтая гіфка з Ларанам? Ніхуя. Просто, людзі ідыёты нахуй, якія не бачаць, калі ім у лоб паўтараюць павестку дэмакратычнай партыі ЗША. Пры тым, што яна нават не вельмі актуальная, калі справа тычыцца рэгіянальных палітычных канфліктаў, вось як у Польшчы там паміж ПіС і ПО. Все роўна павінна быць прагрэсіўная хуйня пра тое, што вось нам трэба вызваляць сялянства, пры тым, што прыгоннае права не тое, каб працавала так же сама, як у якой-небудзь Расіі ці заходняй Еўропе. Ну да ладно, похуй. Што там падаткі тыя ж самыя. Пры тым, што дзве галоўныя партыі у Польшчы, за якія людзі ў асноўным галасуюць, гэта абедзве партыі, якія выступаюць за высокія падаткі. Сука, гарыць ачко проста ад вас, парвачкоў ёбаных. Сляпых, нахуй, як кацяты. Кацяняты. Хохлів на колесах розпинаюць. Не ведаю, я глядзеў один эпізод, мне хапіла. Я нещодавно глянув фільм «Вовень 2019» і в якийсь момент я просто заржав. Ну, бачна адразу хахліну нямытую. Так, у гэтым канале памятаюць пра Валынь, гэта праўда. Так, асуджаю вось эту украінскую прапаганду наконт Валыні. Вовень памятаем. Stop banderization of Poland, deport all male hohols. Ну, база. Вам же трэба у вайне перамагаць, правильно? Ну, все. Мы вам хочам дапамагчы.
Мы, ведаеце, мы, палякі, хочам вам дапамагчы выйграць вашу вайну з рашкай. Таму давайте, пиздуйце. Я думаў, што гэты серыял як Борат, толькі пра Польшчу, а не нешта гістарычнае, тым і забаўны. Не, ён забаўны ў тым сэнсе, што ён забаўны для левых. То бок, там паказваецца тыпу сучасная Польшча толькі ў гістарычным такім, як это называецца, у гістарычным сеттынгу. Гэта не пра сярэднявечную Польшчу, гэта пра сучасную Польшчу мовай сярэднявечча. І ўсе наратывы, якія там прасоўваюцца, усе жарты, яны выключна левыя, смяюцца выключна над правымі. Няма такога, што смяюцца і над правымі, і над левымі. Такая, ведаеце, тонкая палітычная сатыра. Тонкая ў тым сэнсе, што мы абсіраем усіх. І таму мы нікому не падабаемся. Не, ёсць, блядь, велізарная колькасць людзей, якім падабаецца 1670, менавіта таму, што вось яны, блядь, левачо, ёбаная. І другая палова людзей не любяць гэты серыял, таму што гэта левацкі серыял. І ён проста крычыць аб тым, што ён левацкі. Я не разумею, як вы гэтага можаце не бачыць. Я не ведаю, мабыць, вам не хапае кантэксту з сучаснай польскай палітыкі. Мабыць, вам не хапае кантэксту з сучаснай амерыканскай палітыкі, еўрапейскай палітыкі. Ну, сур'ёзна, ёб вашу маць. Тое, што Літвіна паказалі, вось Літвіна беларуса паказалі станоўчым персанажам, яшчэ не кажа аб серыяле як аб добрым прадукце медыйным. Або ідэалагічна цікавым прадуктам. Я ж не супраць таго, каб смяяліся над правымі. Над правымі ёсць за што пасмяяцца. Просто калі у серыяле, у якім смяюцца над правымі, не смяюцца пры гэтым над левымі, у сучаснай палітычнай, блядь, абстаноўцы, калі левыя ў прынцыпе дамінуюць у медыа, нават калі сябе называюць правымі, я адразу, ну, просто сцвярджаю, што гэта левацкая хуета. Я просто, ну, блядь, мне настолькі нудна пра гэта размаўляць зараз. Гэта так відавочна. Я не разумею, як вы гэтага не бачыце. Чаму гэта прыходзіцца тлумачыць, у прынцыпе, камусьці? Ой, блядь. А потім, вось Борат гэта добры прыклад, таму што Борат гэта просто, блядь, гэта просто, колькі ён там ідзе гэты фільм? Гадзіна, дзве гадзіны, блядь, высмейванне абсалютна ўсіх. Там высмейваюцца казахі, высмейваюцца габрэі, высмейваецца ўвесь постсавок, высмейваюцца фемкі, высмейваюцца чорныя. Усе, блядь, просто там, ну, складана ўзгадаць, хто там у прынцыпе не высмеяны быў у гэтым фільме. Таму што не было задачы пасмяяцца над кансерватыўнымі амерыканцамі, над кансерватыўнымі кім заўгодна кансерватыўнымі правымі. А ў серыяле 1670 менавіта такая задача і стаяла. Гэта прапагандысцкі прадукт. Левы прапагандысцкі прадукт. І вельмі нудны левы прапагандысцкі прадукт. Гэта не серыял The Boys. Гэта просто хуета. Так... А потім після перемоги заберем свою ісконну землю в Варшаву. Ну так, пасля перамогі, ведаеш, як у вольнай Беларусі будучыні, так, забіраць ой Варшаву, блядь, і Берлін возьмете вуснамі. Мінськ віддамо Поліщукам. А взагалі, як з кінематографом в Польщі є якісь норм фільми за останні 5 років? Я не ведаю, я не гляджу сучаснае польскае кіно. Мне здаецца, што яно крынжовае. Калі хочаш паглядзець штосьці з польскага кінематографу, то раю некаторыя карціны з часу яшчэ Польскай Народнай Рэспублікі. Вось, напрыклад, серыял па кніжцы Болеслава Пруса «Лялька». Вельмі дабротна зроблена. Паглядзі там якую-небудзь агнём і мячом.
Паглядзі, чалавек з мрамара, ці як гэта перакласці, чалавек з мармуру можаш глянуць. У прынцыпе, Вайду паглядзі, гэта файны рэжысер польскі. Акрамя таго, не ведаю. Я і не тое, каб глыбокі знаўца польскага кінематографу. Асабліва сучаснага. У мяне аднагрупнікі беларусікі-левакі кажуць, што не любяць 1670, бо сексістскі і нацыяналістычны. Я не ведаю, там паходу твае аднагрупнікі беларусікі гэта Мікола Дзядок, ёбаны. І Наста Базар. Я знаю, що є фільм за Янку Купалу. Ну гэта ж беларускі, па-мойму, фільм. Я не ведаю, я і гэты не глядзеў. Так, мне просто падаецца, што гэта беларускае паламатае ўспрыманне ў тым сэнсе, што гісторыя раўно нацыяналізм, раўно антылукашызм, а левы ці правы вогеле не заўважаецца. Ну, магчыма, гэта проста сапраўды адсутнасць палітычнай культуры. Дык ты сабе тлумачыш, нам-то ўсё роўна, давай нам жмонісаў павучыных. Ну, вы пішаце, што ахуительны серыял, блядь, дзе гэтыя паведамленні былі? Ты сам пісаў, вось. Што ты тут пісаў? Што я думаў, што гэты серыял як Борат, блядь. Ты маеш на ўвазе, што ты ў прынцыпе не глядзеў гэты серыял і проста думаў, што ён такі. Ён ніхуя не такі, блядь. Ён вельмі паліткарэктны. Вельмі. Так, ліва повісточка, я бачив потом... Потоп, напевно, ти мав на увазі, Вогнем і мечем. І якийсь фільм про битву за Варшаву. До речі, добрий фільм яшчэ був «Знахар». Можеш поглядзець. Яго, по-моему, на украінскую нават пераклалі. Я сустракаўся з адной украінкай, у сэнсе, што, ну, не ў сэнсе стасункаў сустракаўся, просто мы бачыліся з адной украінкай, якая думала, што «Знахар» гэта украінскі фільм, таму што яна глядзела яго ва ўкраінскім дубляжы, а гэта польскі фільм. Нам яго паказвалі яшчэ, калі я на ЗРУЦ вучыўся у Любліне. Там раз на тыдзень нам ладзілі кінапаказ з польскімі фільмамі. І «Знахар» гэта быў адзін з такіх. Дарэчы, была мультыплікацыя вельмі добрая пра... Блядь. Як клікалі мастака, які сабе вуха адрэзаў. Блядь. На «В», по-моему, неяк. Подкажите у чате, я забыл, ёпта. Ван Гог. Блять, секунду. Была цікавая анімацыя, мне яна спадабалася. То бок, ну, мультыплікацыя фактычна. Так, мультыплікацыя называлася Loving Vincent. Толькі я не ведаю, ці арыгінал па-ангельску быў. Нам яго паказвалі па-польску. Па-польску ён называецца Твой Вінсент. Так, гэта пра Ван Гога. Ну, то бок не пра Ван Гога, хутчэй там гісторыя абапіраецца на ягоную біяграфію. Раю паглядзець. Ну, прынамсі, калі я яго глядзеў, гэта было даўно, мне спадабалася. Так, дарэчы, што тут у нашай апытанцы 15 галасоў, большасць захацела быць жмогусамі. То бок вы такія індывідуалісты. Вам множны лік не падабаецца. Ну, ясна. Ну, бачна, атамізаванае постсавецкае грамадства. Вы крынжыкі. Вы крыжогусы. Чмонісы, карацей, блядь.
гікі. Так. Ти знав, що в Ізраїлі є расова ієрархія серед євреїв? Не, розповіді, коли ласка. Так, давайте відос глядеть. Тут Гедемін, ён як бы пра Наваградак, а тут ён пра Вільню, ну это ж таксама дурасць нейкая. І як бы гэта падабалася ці не таму Чывілісу, але Вільня і Наваградак былі ясна і панятна для самого Гедеміна найбольш буйнымі і важнымі гарадамі ў яго княстве. І там ён будуе касцёлы, туды ён заве гэтых перасяленцаў. І, дарэчы, там ён піша. Вось таксама яшчэ адзін момент, які чамусьці ні тая Баранаўскеня, ні гэта Чывіліс, яны як бы іх не замецілі. Мы робім, як бы, тут мы паём, а тут мы не паём. Ён сябе тытулуе. Гэта тытул праведзены на лаціне, таму што пісалася шуганзу, а лаціна была мовай дыпламатычных адносінах з Захадам. І вось Ну, коротше, там наверху ашкенази, а на дні чорні юдеї. Ніхуя собі, піздец, ёпта, пізда. Ахуєть. Мені здається, мої мозги не витримують такого потоку інфи. там піша «Деіграція, рекс, літвінорум». Дофамін одразу підлетів. Этмулторум рутенорум. Вялікі, ну, скажем так, Божай ласкай, Божай міласці кароль, літвіноў і ўсіх русінаў. І што цяпер рабіць нам з гэтым Гедемінам? Ён што, быў толькі літоўскі? Не, ён сябе лічыў, я і рускі князь, я князь русінаў. Таксама, як я князь літвінаў. Тое, што там на першым месцы стаіць літвінаў, а на другім русінаў, гэта як бы дзве вагі на адной перакладзіне. Яны аднолькава ценныя для таго гаспадара. І яго ад гэтага дрэнна не было. І мы яго не збіраемся дзяліць. І таму у нас у Лідзе стаіць памятнік Гедеміну, таму што ён быў гаспадаром у нашых продкаў, таксама як у продкаў літоўцаў. Вось, і калі гэта не падабаецца Чывілісу альбо Баранаўскіне, гэта іх праблема, а не наша. Это ім трэба навучыцца мысліць у 2026 годзе як цывілізаваныя, адукаваныя людзі, а не як нейкія прыпыленыя патрыёты, якія выцягаюць нейкія гэтыя вось у стылістыцы 19 стагоддзя нейкія наратывы, што тут вашае, а тут не вашае, тут нашае, а тут не вашае. Вот такога не існуе, гэты падход даўно ўжо пераадолены. Але яны чамусьці вось думаюць, што яны з'яўляюцца нейкімі камертонамі, якія будуць дыктаваць усім і ў Літве, і ў Беларусі, як нам трэба жыць, як нам трэба ўспрымаць нашу мінуўшчыну. Не-не-не, так не будзе. Мне падабаецца гэты ягоны смяшок. Як бы яны там не стараліся. Павук аж на палец у рот засунуў, так яму падабаецца. Ну, сапраўды, неблагі спіш. Я, можна сказаць, зусім пагаджаюся. Такі падрабязны адказ. Я б хацеў... Просто часамі можна падобную рыторыку скіраваць і супраць беларускіх нацыяналістаў. Хаця, ну, з майго досведу асабістага, калі падобныя тэйкі ўзроўню літувійскіх нацыяналістаў я чую ад беларускіх, то гэта проста ад няведання. То бо калі пачынаецца гэтая тэма пра сталіцу ВКЛ, то чалавек можа сказаць, што гэта была Вільня проста таму, што ён не тое, каб арыентуецца, што гэта была сярэднявечная дзяржава, там не было сталіцы. Вось, але гэта не крытычная нейкая памылка, гэта дробязь. То бок на аснове гэтага рэдка калі можна пачуць, што літувісы гэта вось народ, які не варты таго, каб з ім мець якія-кольвічы справы. Ці што гэта народ, які трэба захапіць. Не, звычайна гэта наадварот пра сяброўства паміж калбаючымі балтамі і праваслаўнымі каталікамі, беларусамі.
Ой, бля, Баранаўскас, яно яшчэ жывое. Я, на шчасце, не ведаю, хто гэта. В Беларусі можна бути націоналістом. Так, ведаеш, можна быць нават літвіністам, таму што Лукашенко, ён літвініст. Можна быць кім толькі блядь. У Беларусі можна быць кім толькі пажадаеш, такая, ведаеце, ліберальная утопія. Я ўжо пачаў проста на кожным слове запінацца. Такая ліберальная утопія. Вось хто глядзеў мультфільм «Звераполіс», «Зоотопія» па-ангельску. Першая, другая частка нядаўна выйшла. Вось, гэта яно. Гэта Беларусь, асабліва Менск. Просто вось свабода і шчасце. Больш такія прынцыповыя пытанні задаць. Ці можна казаць, што гэта некі літоўскі шавінізм? Гэта літоўскі шавінізм. Вось тая баба, якая спрачалася на першым відосе, жонка Баранаўскаса. Ты маеш на ўвазе тую такую бабулю 40-гадовую ці 50-гадовую, ці тую, што з дзіцяці стаяла? Чаму ён існуе? Яны сябе адчуваюць некімі ушчумлёнымі? Што не так? Ну, ведаеце што, як сказаў вельмі мною паважаны беларускі акадэмічны даследчык Вячеслав Насевіч, сапраўды, у савецкі час, і, правда, гэта пачалося яшчэ раней, у 30-е гады, у Літве, тады яна была каўнавская, ці потым яна стала літоўская ССР. Так, бабулю. А з чым яна спрачалася? Я просто ж ніхуя не пачуў з таго, што яна сказала. З дзіцём гэта Понсі Чырыкіня. Ясна. Так, а аб чым яны спрачаліся? Яны ж усе аднолькавую пазіцыю займаюць. Яны, мабыць, там адрозніваюцца просто у тым, наколькі моцна трэба хуярыць плёткамі беларусаў гэтых ёбаных імперскіх. Але у базе-то яны ўсе пагаджаюцца. Якая розніца? Але быў створаны такі гістарычны... Коли Білорусь стане правити світом? Ну, адразу, калі Украіна выйдзе на тэрыторыі 91-го году. Ну, то бок, вось у нас будзе вольная Беларусь будучыні, менавіта тады, калі у вас будзе, не ведаю, переможна Украіна майбутняга? Майбутнє гэта будучыня ж, па-мойму, по-украінску. Ну, вось, караці у вас... О! Ажила! Ебать. Так. Недарма поставил фоном, блядь. Это Дискорд. А я ж не выводжу цябе, ну, у сэнсе картинку, таму спакуха. Не, я тут вебку ж не ставил, не, просто ведаешь, я ж тебе не чул, потому что, ну, гука не было, я тут просто, ведаешь, сидел в Word, ковырялся, и резко гук пошел, и такой, яно запрацавало. Ага, ясненько. Будешь яшчэ відос глядзець? Да, давай, только зараз по линку перейду. Тут у прынцыпе звычайная база про тое, што там князь мог быць адначасова валадаром розных тэрыторыяў. Наратыў вельмі... Ну, я фоном чуў, так. Окей, ну тады я не буду пераказваць. Так, з ебларусам спрачаліся, пішуць. Я вось не пабачыў, каб там быў нейкі ебларус. Ты маеш на ўвазе клона Чырыкаса, так ён жа таксама, тыпу, за Чырыкаса выступаў. Што там трэба і ад пагоні адмаўляцца, і піську сабе адразаць, і яйкі прыкручваць да пола. Ну, тыпу, звычайная такая рыторыка самапакарання за імперскасць. Гушыць страшно. Пішуць, калі карацей, Баранаўскас гэта шыс без значнай адукацыі, который піша графаманію аб тым, што ВКЛ то літувійская імперыя.
О, Я думаю, гэта табе матэрыял на канал вось пра такія фанфікі. Літувійская імперыя. Гэта амаль як літаратура пападанцаў, ведаеш. Ну так, хаця я апошні што глядзеў, кажам так, не з расійскіх гэтых фанфікаў, гэтак далей, на канале, кажам так, беларуская Смаленшчына, там карацей выйшаў відос, дзе адзін чувак заціраў пра тое, што калісьці існавала агульнаславянская імперія. Да. Там я не разварочваў гэты тэйк, не разгортваў яго больш падрабязна, але вось да, тоже ён сцвярджаў, што існавала славянская імперія з цэнтрам у Кіеве. База. Я думаю, гэта ў прынцыпе ў сучасных правых колах можа сысці за сапраўдныя там нейкія пачаткі проста палітычнага мыслення, нейкія базавыя установкі. Так. Окей, давайте далей глядзець тады. Тэндэнцыёзны, дзе ўсё спрашчалася, да абсалютна вельмі складаныя рэчы спрашчаліся у вельмі... Так, стоп, мне зноў паказвае, што ў цябе праблемы з сеткай. Ага. Значит, сапраўды праблемы з сеткай. Ахуительно. Заебумба, блядь. Простенькі наратыў. Мы сядзелі, потым мы паўсталі, мы пашлі ўсіх захопваць, мы ўсіх захапілі, перш за ўсё беларусаў, бо яны вообще ніхто, і потым мы ўжо толькі царавалі над імі. Все, вось як бы так бы, можна сказаць, спрошчана. А цяпер яны... Не, ну, у чым праблема? Гісторыя шматлікіх краінаў Еўропы так і выглядала. У мяне паказвае, што цяпер у цябе траблы. У мяне траблы. Ну, давай я паспрабую перападлучыцца. Алло. Карацей, хуйня нейкая. Я пакуль застануся тут у канфе. Калі што, падлучымся яшчэ. Але, паходу, сённяшні стрым будзе такі з перабіўкамі на Александра. Нам Мазыча чутна, Сашку не. Ну, гэта вам мяне чутна, таму што я сябе выводжу асобна, не праз Дыскорд, а адразу праз мікрафон. Калі ласка, алло, на будильнікам па 3 зрабіце. Короче, тухлый стрим. Так, тухлый стрим, вось. І гледачоў ніхуя, блядь, 20 чалавек. Што такое, а? Люди, якія, ну, не все, конечно, потому что, ну, что мы будем казаць, не только у Беларуси, але ва ўсіх краінах, скажем так, 2/3 абывацеляў нешта ведаюць пра мінуўшчыну сваіх краін, але не вельмі гэтым замарочваюцца. І іх гэта... Маргінез піську не показуе. А я, ведаеш, я адрубіў, я палічыў, што частка маёй піські гэта польскі ўплыў, польская такая гісторыя. Я вырашыў, ну нахуй. Праблемы абсолютно не датычацца. Але ёсць некі працэнт людзей, як вось гэтыя азабочаныя Чывілісы і Баранаўскіні, якіх гэта вельмі як бы на ўзроўні сентыментаў датыкаецца, таму што яны цяпер адчуваюць, што тыя наратывы, якія яны як бы засвоілі ў школе, на якіх яны выраслі, вось гэта іх уяўленне сябе ў кантэксце мінуўшчыны, яно аказалася дутым.
Оказывается, что не все было так просто, як цяпер всі любяць казаць. Што гісторыя не можа быць спрошчаная да нейкіх прафанацый, як гэта прэзентаваў Чывіліс. І што заваяванні нельга проста аб'явіць. І ж трэба і даказаць, што яны былі. Трэба даказаць, што тыя князі... Ну, ён даказвае гэта так, што вось вы, дурныя беларусы, лічыце, што далучэнне славянскіх земляў да Літвы, ну, не да Літвы, да Літвы, да літоўскага каралеўства было мірным, але нашыя князі на вашых ціснулі, таму гэта, блядь, было гвалтоўнае заваяванне. Шах і мат. Былі калбяшчымі. А яны ж не могуць. Трэба даказаць, што пагоня была ісконны літоўскі сімвал. А дзе яны, як яны гэта даказалі? Ну ніяк. Таму што ведаеце, што таксама ў 2015 годзе недалека ад Мінска была знойдзена пячатка з пагоні. Гэта першае фізічнае уяўленне пагоні на княжскай пячатцы. І гэта пячаць была належала полацкаму і пінскаму князю Глібу. Маргінес, ты підтримуєш зменшення населення? Я падтрымліваю Ладно, я не буду про гэта жартаваць. Так, знову я павярнуўся по ходу. Я падтрымліваю змяншэнне пенісаў ва ўсіх украінцаў у маім чаце. Гэта дакладна. Карацей, не ведаю, ну будзем тады вось з такімі паўзамі, хуй ведае. Ну да, тому що да, лепей до мяне не привязываться, тому що ну дикий капелюш. Отпускайте з лёгкасцю. Спадараж Смоўжа. Вось вы ж усе ў дзяцінстве так ці іначай калісьці давілі Смоўжа. Просто нават выпадкова. Ішлі там просто бац, хруст нейкі. Раптам. І ўсё, блядь. Я, дарэчы, калі быў малы, за гэта трохі камплексаваў, і таму я памятаю, я пасля збіраў усіх смаўжэй, якія былі просто на дарозе, і адносіў іх у траву. А, ну гэта так, гэта шляхецкая справа, я таксама такім займаўся. Хаця я іх давіў, блядь, чаго я толькі не рабіў, блядь. Не, у меня просто была такая мікратраўма, ну як, я карацей назбіраў гэтых смаўжэй, ну я не ведаю, такой вялікі 30-літровы пакет, так, на нарачы, я памятаю, ну яго там недзе на ганку пакінуў, так, а я там жыў, не ў кагосьці здымаў домик з бацькамі, з мамай, а там куры былі. Ну і карацей, гэтыя куры учынілі гульню ў дом. Таму што я на гадзіну зайшоў у дом, паеў макарон, выйшаў, а там просто крывавае смаўжынае месіва. Жесть. Я так разумею, менавіта гэтыя падзеі прывялі цябе ў праваслаўе. Не, я, дарэчы, памятаю, што ў тым жа ўзросце я, ну, мне колькі было, гадоў 7, а у меня сеструха двоюродная, на 2 гады старэйшая. І она, карацей, мяне пераконвала ў тым, што Бог ёсць, а я тады, здаецца, да, слова такога не ведаю, типа, а хто такой Бог? Ну, той, хто в небе, не бачна. Я такой, а ў сэнсе не бачна, усе ж боги бачна. Нет, я ў твайго Бога не буду верыць. А ў каго ты верыш? А я кажу, у Зеўса, чаму? Вось мультик діснеўскі з Зеўсам бачыў, вось, там мультик, ён бачны, ён сапраўдны, ён молнии кідае, а ты пра каго кажаш? Што это такое? Не верил, то у Зеўса веру. База. Не іранічна мае погляды. Тут донат прыйшоў, ананім адправіў 2 еўра. Я дастаў спасылку, напісаў, вось яшчэ крыху пра жмудоў. Так, што тут у нас пра жмудоў? А па якой чарзе? Вось, хлопцы і дзяўчаты, чаму вы не пішаце? Блять, по якой чарзе мне ставіць вашее відэа? Таму што я магу закінуць па першай на 20 хвілінаў, або па другой на 10. Гэта, блять, 2 вялікія розніцы. Што тут за відэа? Окей. А што тут? Гэта мы можам паглядзець і адразу, таму што пераплачана. Там 43 секунды.
А, окей. Толькі я не ведаю, а як нам зрабіць? Ці гэты відос не знікне. Я карацей на усялякі запішу тайм-код 2417. Окей. 417. І паставлю. Дарэчы, тут у нас відос гэты трэба чырвоным таксама пазначыць. Давайте сюды яго закінем. Так. І сюди. Опа. Ну, огляд... Что? Вот, видео называется «Петух кричит Аллах. Доказательство происхождения мусульман». С каналу Аллах Петух. Я асуджаю рэлігійную дыскрымінацыю, вось, але зрабіць нічога не магу, гэта ўсё мае падписчыкі донатяць, я тут просто, ну, мае паўнамоцтвы скончваюцца. Я асуджаю ўсё. Так. Нічога смешнага не бачу. Асуджаю. Ну так яна просто дапамогі просіць. Ну во, яна з дзяўчынкай размаўляе. Я не бачу нічога смешнага у гэтым відэа. Асуджаю. Гэта жахліва. Яна так крычыць, быццам яе гэта рэзаць будуць. Гэта жахліва, я асуджаю. Просто хто вось да гэтага дадумаўся. А гістарыяграфію. Бля, стопэ. Тайм-код трэба вярнуць. Паглядзелі відэа, дзякуй за донат, дарэчы, ты неверагодны. Так, вяртаемся да нашых ліцвіноў. Так, 2417 было. Так. Амаль даглядзелі, дарэчы. Там, дарэчы, зноў паўтараюцца пытанні, якія былі на першым нашым агульным стрыме пра Мухаммеда. Да. Паходу, так. Прычым, хутчэй за ўсё, гэта адзін і той жа чалавек. То бок ён задаў табе тады пытанне, потым забыў і цяпер зараз зноў задае. Машалях, які разумны певень, альхамдуляля, згодны абсалютна. Так, давайте глядзець. Тому князю Глебу Гедымінавічу, таму што ён быў на ремонт па нараджэнню. Так, ён быў літоўскага роду, але ён быў князем полацкім. Што ты кажаш? У меня до сих пор там певень, тебе это треба обновить покой. Походу. Да, я обновлю. Join to the room. Не, у меня до сих пор певень. Мабуть, мне треба обновить. Напевно. Ага, окей. Секунду. Зараз направим. Зараз направим. Так, а цяпер? Так. А цяпер не, у меня, дарэчы... А, не, видос появился, але не с тайм-коду, все нормально. Так, зараз я поставлю тайм-код, все. Ёсць? Зараз гляну, блядь. Так, все норм. Пагнали. І там ён гэту пагоню выкарыстоўваў. Бацька яго гэтай пагоні не карыстаўся. І нідзе ў Літве не знойдзена ніводнага артефакта, дзе бы гэта пагоня была.
яна сёння знаходзіцца у інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі, яна была атрыбутавана незалежнай экспертызай і датуецца 30-ми гадамі 14 стагоддзя. Вось, калі яны, я ўжо казаў і тым літоўцам, знайдзіце, адкапайце вы ў сябе на тэрыторыі Літвы пагоню, і ўсё, яна будзе ваша. Калі вы знойдзеце, напрыклад, пячатку Міндоўга. Але вы не знойдзеце пакуль што. Ну, ці не знайшлі. І вось. І іх, канешне, гэта цяпер падрывае. Таму што аказваецца, што большая частка гэтых наратываў дутая. Яна абсалютна базіруецца на вадзе, на выдумках, на дапушчэннях, на вольных трактоўках. Хто дуты, пішыце плюс у чат. Таму Я што вось, напрыклад, на якую 4-ю гадзіну стрыму ўжо пиздец, які дуты. сапраўды гісторыя 13 стагоддзя і нават 14 стагоддзя вельмі цьмяная, вельмі мала гэтых крыніц пэўных. Ён хацеў сказаць цёмная. Таксама Цёмная. альбо яны Ну, в сэнсе цьмяная, гэта ж не пасуючае тут слова. Цьмяная гэта наадварот, штосьці яснае, па ідэі. Ну. На Літве толькі пячатка Алляха. Ну, нібыта нешта дрэннае, слухайце. наратыўныя, напрыклад, людзі несвядомыя думаюць, што калі там хтосьці цытуе нейкую летапіс, нейкі ці хроніку, што гэта вось божья раса, што гэта нешта, што там абсалютна праўда праўдзіва. Гэта проста спермапад. А гэта не так, таму што іх пісалі людзі канкрэтныя. І тыя людзі выходзілі з некай інфармацыі. І мы не ведаем, наколькі добра яны тую інфармацыю правяралі, хто адкуль ім это сказаў. І такія дадзеныя трэба правяраць у гістарычным кантэксце перакрою. Дуты жмоніс, блядь. Чаму не жмохус? А дарэчы, у нас апытанка, я табе не казаў, у нас у апытанцы прагаласавала 15 чалавек, 73% абралі жмогусаў, а 27 жмонісаў. Ну, я жмогуса таксама абраў. А чаму? Ну, окей, аргументацыя крынжавая, але таму што яно сагучна з амогусам. А я вось гэта праінтэрпрэтаваў так, што жмогус гэта ж адзіночны лік. Ну так. Гэта атамізацыя. Але мне здаецца, сапраўды тут больш нават не такой філалагічны момант, а менавіта то, што гэта асацыяцыя з гэтымі амогусамі паганымі. Боже, як я не люблю Among Us. Так, пишуть, тут дозволено розмовляти українською чи російською. Я розумію білоруську, але не розмовляю нею. Короткий гайд по мовах. На моїх трансляціях можна писати на любой мові, яку я розумію. А гэта значить, можна писати по-білоруску, по-російську, по-українську, по-польську. І, так, ведаеце, кампрамісны такі варыянт яшчэ па-ангельску. Але я яшчэ не сустракаў, каб хтосьці мэтанакіравана пісаў па-ангельску ў чаце. Усе іншыя мовы забароненыя, таму што я не магу адсачыць, ці вы не напісалі якой-небудзь крамолы страшнай. Па-украінску можна, па-расейску можна. Галоўнае, каб вы разумелі, што я кажу, і не былі як тая русня, якая прыйшла на стрым і вырашыла ўсім прызнацца, што яна ніхуя не разумее з таго, што я кажу. Вось такіх людзей я проста баню. Вось нагадаю, дарэчы, нагадаю правілы нашых трансляцыяў, чаго нельга пісаць. У нас ёсць 4, па-мойму, галоўныя правілы. Першае, гэта не быць руснёй. Другое, гэта не ныць. Трэцяе, гэта не парушаць правілаў пляцоўкі. І чацвёртае, гэта... Што ж там было чацвёртае? Нагадайце, хто памятае, якое было чацвёртае правіла? Я іх сам не памятаю на памяць. Русня, пляцоўка... На Discord-сервере... Discord-сервер — это Discord-сервер. Стоп, а мабыць, я ўжо назваў 4. Не быць руснёй, не ныць, 2. Не парушаць правілаў пляцоўкі. 3. А не, я толькі 3 назваў. Блядь.
Ну, значыць, чацвёртага не будзе. Чацвёрты Будзе, прыдзялось. блядь, будзе, сука, блядь, будзе. Пішуць пра троллінг тупасцю, а я сапраўды гэта ўнёс у правілы ну, блядь. А, рэальна, а тут іх больш нават тут, карацей, нельга парушаць правілы пляцоўкі, нельга быць руснёй, нельга распаўсюджваць паклёп на сябраў каналу, нельга ныць, было такое. нельга троліць тупасцю і нельга ўзгадваць асобаў з чорнага спісу. Вось. І гэта атрымліваецца 6 правілаў. Ого. Правда, у чорным спісе, я так разумею, пакуль што толькі адна асоба. Дзве. Ну, я ведаю толькі апошнюю. Ну, у гэтым і сэнс чорных спісаў. Людзі, якія там знаходзяцца, яны павінны адысці ў забыццё. Так. Усе, хто галасаваў за жмогу з СЧСВ. Я самая галоўная мікрахвалёвая печка. Так. Ну тут, дарэчы, пісалі пра троллінг тупасцю, не хлусіць пра сябраў каналу. Так, вось мае падпісчыкі ведаюць правілы лепей за мяне. Гэта, дарэчы, здаровая сітуацыя, таму што гэта ж не мне баяцца бану, правільна? Ну так. Я-то не вымушаны памятаць пастаянна гэтую хуйню. Ну, так кажам, той, у каго банхабер не заўсёды памятае, навошта яму гэты малаток. Ну так, ну то бок я ведаеш, я дзейнічаю як мінархісцкая дзяржава. Я забыў закон, блядь. Вось вам як мінархізм працуе на практыцы. Так, як працуюць суды пры анкапе? Суддзя просто забывае закон нахуй і ўсё. І ўсе просто разыходзяцца па дамах. Так, давайте даглядзім ужо. Таксама шукаць іншыя незалежныя крыніцы і звяраць. Калі там той самы факт пацвярджаецца, то можна сказаць, што ён па ўсёй, скорей всяго, быў. Ну, карацей кажучы, так, гэта праяў літоўскага шавінізма. Таму што яны, на жаль, цяпер бачаць, што гэта іх наратыў трашчыць па... Стаўце плюс у чат, хто гатовы змагацца з літоўскай шавінізмай. Вось. Добра, але ж трэба ли гэта інфармацыя крыўдзіць літоўцаў? Ніфіга сабе ў яго мікрафон. Я думаю, ты скажаш, ніфіга сабе ў яго чарапушка просто на ўвесь экран. Ну, чарапушка-то ладно, чарапушка такая, кажем так, дэфолтная. Вось паглядзі, тут у прапанаваных відосах у мяне твар павука і твар Пятрухіна. У павука просто ў 2 разы шырэйшы твар. Ну, то бок такі, ведаеш, чэрап чыста. Ну, так, я бачу. Такая галава ў форме лапаты, ведаеш. Ну, я, дарэчы, з такой формы галавы шмат людзей сустракаў у жыцці, то бок яна такая, не зусім незвыклая, то бок больш-менш дэфолтная. Ну так, гэта праўда. Брахіцэфал. Пасядзець ціхенька, хай сабе там. Ведаеце, я не думаю, што каго-то гэта пакрыўдзіць. Я, напрыклад... У нас, дарэчы, рэкорд вось за сённяшні стрым 24 онлайн толькі што было. Стаўце падабайкі, данатьце. Ну вось, гэта заўсёды вельмі прыемна. У мяне ёсць і сябры сярод літоўцаў, і тыя, хто гэтым цікавіцца, яны гэта разумеюць. Калі ім гэта высвятляеш, яны абсалютна з гэтым нармальна сябе адчуваюць. Гэта праблемы тых людзей, якія не могуць замест эмоцый і сентыментаў паглядзець на факталогію. Яны не хочуць успрымаць тую факталогію. Яны не хочуць успрымаць існаванне беларускай гістарычнай навукі. А яна існуе добрых 30 гадоў. І яна не проста так сядзела дзесьці ў кабінетах. Яны проста не ведаюць пра тыя працы, якія былі напісаныя, пра тых людзей, якім гэтым займаецца. Ён вось там выцягваў аднаго Краўцэвіча, але ў Беларусі 30 ці 50 даследчыкаў. Пішуць, расцёш на глазах. Не, я расту на смальцы. Я вось бяру смалец. Хто не ведае, смалец гэта такое сала з мясам. Тыпу, вось калі вашая мама збірала ў дзяцінстве сала пасля смажкі свініны,
і ось у асобную банку, то вы разумееце прыкладна, як гэта выглядае. Вось я бяру гэты смалец, купіць можна ў краме ў Польшчы смалец, хуяру просто на хлеб, зверху дадаю чеснаку і пачынаю хуярыць просто кілаграмамі. І так я і расту. А Ну, вочы я не смалец, люблю, то- вочы там мяса няма ніхуя. Блін, я бы смалец бы зафігачыў зараз. Я раю купляць, дарэчы, вось цяпер 25 онлайн. Я раю у бедронцы купляць. У бедронцы самы смачны смалец з тых, што я еў. Ну, я еў у Польшы, дарэчы, смалец толькі ў нейкім рэстаране, ну як рэстаране, тут ёсць такія сеткавыя рэстараны, называюцца гэта міністэрства вудкі і следзі, следзі і вудкі. Так там Мгм. давалі ў гэтым у межах бізнес-ланч, там типа грэчу з мясам, і давалі, ну, суп, разумела, давалі яшчэ типа хлебныя грэнкі са смальцам. Ну, яны такія смачныя былі. Цікава. Ну, я не ведаю, як смалец падаецца ў нейкіх завядзеннях, я толькі купляў у крамах, вось у такіх шкляных баначках. Тут, дарэчы, пішуць, да, раскажы нам, што такое смалец. Я тлумачу галоўным чынам для беларусаў, таму што я не памятаю, каб у беларускіх крамах смалец быў нейкай папулярнай стравай, нейкім папулярным прадуктам, таму што, ну, на маёй памяці заўсёды, ну, прынамсі, у маёй сям'і ели сало. Сало просто рэзалі і хуярылі там з бульбай. А смалец я пачаў заўважаць толькі калі ў Польшчу пераехаў. Я ведаю, што ва ўкраіне таксама смалец папулярны. У Беларусі не магу так сказаць. Вось, Смоўш, што думаеш? Шмат ты бачыў Ну, смальцаў у Беларусі? Ну, не, я тебе скажу так, я-то что такое смалец вельмі добра ведал, ён так, ён не покупаецца ў Беларусі, тому что, ну, топлен, ну, ён бы по-руску назывался бы просто топлёный жир, так? Я яго, ну, не бачыў таким у крамах, але я ведаю, что яго там, скажем так, больш старыя родичы там маёй бабушки, яны яго рабілі, тому что у меня і мне мама распавядала, што яны ў салке пераважна, каб эканоміць грошы на алее і масле, яны вось типа збіралі, ну, тапілі тлушч і рабілі так. смалец самі. Так. Але пасля яны, моя мама, напрыклад, яна забіла гэта рабіць там уже пасля 90-х гадоў, таму што лічыла, што гэта вельмі шкодна для арганізма і гэта выключна практыка бедных людзей. Вось. І, ну, неяк так. А бабушка моя, калі яшчэ жывая была, я ведаю, што она на лецішчы магла на смальцы нешта смажыць, таму што там нейкія, ведаеш, схроны яшчэ былі. Вось. Але у такім падлеткавым узросце я смалец нават і не ел асабліва і не бачыў яго, і сапраўды пасля пабачыў толькі ў Польшчы. То бок у Беларусі-то ён ёсць, але ён хэндмейдаўскі. Хутчэй за ўсё будзе. Ну так, ну просто калі мы кажам пра той смалец, які прадаецца ў польскіх крамах, гэта не просто тлушч топлены. Там мяса ёсць. Гэта ўсё спецыяльным чынам дапраўляецца з прыправамі, там цыбуляй і гэтак далей. Так. Гэта больш такая комплексная з'ява, чым просто топлены Я тлушч. ось аднаго расійскага кулінара, які спецыяліст па мясу глядзеў, ну і гляджу зараз, так ён неяк вось такі вось таплёны тлушч смалец рабіў са спецыямі, з кавалкамі мяса. Ну, і дарэчы, што забаўна, сам чувак, ён жыве недзе там у сярэдняй паласе Расіі, але ён вось гэты таплёны тлушч называе менавіта смальцам. Слухай, а ён не кубанец? Не, то бок там ведаеш, там вось менавіта, што русак русаком. Цікава. Ну, дарэчы, я не ведаю, адкуль паходзіць слова смалец. Яно такое, кажам так, на мяжы ўсходніх і заходніх славянаў, таму яно, кажам так, Палескае, ясна, я зразумеў. кагнатах, я думаю, яно не сустракаецца, але магу памыляцца, таму што, ну, прынамсі, мае веды паўднёва-славянскай базы, якая ёсць у рускай мове, могуць дазваляць мне казаць, што слова для паўднёвых славянаў не ўласцівы. Окей.
Так, шалом гою. О, прывітанне, Патрык. То я нават 2 разы напісаў шалом гої. Настолькі моцна ён хацеў адначасова і прывітацца і падкрэсліць гойскасць чату. Дарэчы, Патрык, вось данацік бы ад цябе зараз вельмі быў бы смачны, ведаеш, як смалец, просто з цыбулькай такі. Вось некалькі далярчыкаў, так, прыпраўленыя перчыкам. Гэта было б вельмі прыемна. Так, каждой семье, но мы жарили на нем. Но я маю на увазе не той смалец, які просто ваша мамка збірала з патэльні і просто ў банку хуячыла, а потым яшчэ на ім смажыць. Смалец, які робяць тут, ён менавіта робіцца з сала. Просто збіраецца сала і з яго робіцца смалец. То бок там, я не ведаю, выварваецца неяк з гэтага сала і збіраецца потым. І дапраўляецца яшчэ, і мяса дадаецца. Гэта трошкі іншая тэхналогія. Так, і у нас ён заўсёды быў хручава айца тыповая. Не ведаю, я бачыў толькі такую тушонку, ведаеце, дзе адсотак мяса 30 прыкладна і ўсё астатняе гэта сала. Але ну яно так сабе было па смаку. Я нават ніколі такое не купляў, таму што ну, гэта просто кал. Лепей мяско пакушаць. І сало закінуцца. Просто ведаеце, ну палякі яны не ядуць сала салёнае, так як мы. Таму прыходзіцца выкручвацца. Да, вось дарэчы, то што яны не ядуць, часам такая праблема, таму што вось ты хочаш набыць сабе сала там, ну просто паесць там з хлебам, напрыклад. А тут максімум што ёсць, гэта бочак. Хаця бочак, калі яго ў страву пхаць, я там не ведаю, гэта там дранікі з бочкам, то гэта ну нармальна, так? Але ну вось сала чыстага ну сапраўды не хапае. Я здаецца, вось каб сала есці тут у Польшы, яго сапраўды тут знаёмы ў краіне з Белага Стока рабіў, блях, такое смачнае сала было. Мы тут яго ели месяц. Бля, так. Ели сало, мужики. А можна просто ва ўкраінскай краме купіць. Там, конечно, ну, не заўсёды яно добрае, але можна. Можна замовіць, дарэчы, некаторыя палякі робяць таксама і потым рассылаюць, але гэта даражэй, конечно, будзе. Ну так. Тут же ж яшчэ пытанне ў коштах, і то бок, ведаеш, не хочацца за нейкі, кажам, назовем гэта шчыра субпрадуктам, аддаваць за субпрадукт вялікія грошы. Неяк ты непаважліва да сала падыходзіш. Гэта без прэтэнзіяў. Ты яшчэ скажаш, што сала гэта не чалавек, пиздец. Не. Я субпрадукты на самой справе люблю кушаць, і ў Беларусі іх еў шмат, там, напрыклад, ведаеш, там гэты курыныя сэрцы і гэтак далей. Ты просто тут іх не еш, таму што іх няма сэнса набываць адносна коштаў на іншыя, кажам так, больш дэфолтныя кавалкі мяса. То бок, навошта тебе набываць курыныя сэрца па 16 злотых за кг, калі ты можаш набыць тую ж просто краківку свіні за 8 злотых за кг. Ну так. Ну, дарэчы, у мяне быў такі перыяд у маёй эміграцыі, калі я гатовы быў заплаціць оверпрайс за тое, каб мне даставілі кавалак сала. І ведаеце што яно таго было варта, таму што гэта было ахуительнае сала. Я яшчэ неаднаразова пасля гэтага там замаўляў. Шкада, што ведаеш, нельга кагосьці запрагчы і казаць, вось прывязі з Беларусі сала. Я думаю, што шмат хто так і робіць. Мяса нельга праз мяжу перавозіць. Я просто вельмі стараюся абмяжоўваць любыя кантакты з людзьмі, якія ездзяць у Беларусь, асабліва калі іх не ведаю асабіста. Ну, разумею. Не, ну, калі шо, можаш, кажам так, да нас звяртацца, можам там нешта, кажам так, арганізоўваць. Таму што мы тут, кажам так, пасылкамі кіруем час ад часу. Так, пішуць, у Беларусі прадаваўся ў шклянках. Ну, значыць, я прашляпіў. Але зноў ж такі я падкрэслю, смалец у Польшчы гэта быў для мяне такі замяняльнік сала. Так бы я просто сало хуярыў.
Дарэчы, калі кажуць у шклянках, я вось, дарэчы, не ведаю, ці памятаеш ты, але у Беларусі які прыкол быў у шклянках. Прадавалі вось гэтай шклянкі гранёнай з вадзярай, якая называлася напосошокай. Она яшчэ была ад гэтага ад слоіка крышка добра, хоць не жубрувка. грамм 200. Ой, а польскую водку я піць не магу, боже, яна тут такая кепская. Ну я водку ў прынцыпе піць не магу, таму хуй ведае. Не, ну просто ведаеш, яе можна як інгрэдыент для коктейляў выкарыстоўваць у нейкіх такіх так. адносна з нейтральным смакам, але ты ж польскую водку не запіхнеш, таму што у яе такой прям ядрёны смак, і гэта, ну, не беларуская, ўсё ж такі беларусы, нават, ну, наш, нават гэты Мінск-Крышталь, яны ўсё ж такі неяк лепей фільтруюць вадзяру, што яна не так ваняе. Ясно. Пишут, привет, Ксюша будет сегодня. А чаму ты думаешь, что яна павінна быць? Нейкае дзіўнае пытанне. Гэта канал Ксюши ці што? Не будзе, хутчэй за ўсё, не ведаю, хіба што яна просто уварвецца ў нашу канфу, таму што яна тут ёсць. Яна ёсць у нашым дыскордзе. У яе ёсць усе магчымасці ўварвацца ў канфу. Ось. Пытанне толькі ў тым, ці яна захоча гэта рабіць. Ну так. Так. Я думаю, у яе там больш паважныя твітарскія справы. Не ведаю, магчыма. Так. Да он с Минска, наверное. Ты хоть коровьи сиськи видел не по интернету? Ну, все ж таки книжку «Рогатки» там и читали. Не думаю уже, что мы такие неписьменные люди. А кто з Мінска, я так и не зразумеў. Я не з Мінска, и коровьи тиськи я бачыў. Не тое, каб гэта вялікае дасягненне, але... Ну, я бачыў і тое, хаця і мінчанін, але бачыў гэта, ну, разумеў, не ў кватэры, а, кажам так, па-за Мінскам. Ось. Дарэчы, для мяне стала прыколам, што тут не ў Варшаве, а цалкам у Польшы ёсць кватэры да сих пор, у якіх пліты не электрычныя і газавыя, вось гэты типа вугляныя, якія трэба на дровах, гэта запальваць. Так адкуль бярэцца смог, по-твойму, у Польшчы? Людзі просто топяць на вуглю і ўсё. Любую хуйню. Таму што ён танны. Ну, прынамсі, быў да апошняга часу, зараз ужо гэта змяняецца, конечно. Да, таму што не, для мяне, я памятаю, мы калісьці даўнейш з пацанамі хату тапілі ў чорную, так, боже, гэта і так само па сябе было пеклом. А тут, блин, чувакі, гэта грэюць себе ежу на вуглю. Ну, я асабіста не сустракаўся, але гатовы паверыць, што гэта так і выглядае. Пішуць смалец ад слова Смаленск. Так, я хацеў пра гэта пажартаваць, але падумаў, што занадта. Вось. Добра, што сярод маёй аўдыторыі ёсць людзі, якія не фільтруюць базар, як водку у Беларусі. Так, Патрык піша: выбачай, брат, я патраціў $100 на гульні ў стыме па зніжках. Потым, запомні, братка, гэту фразу, усё будзе, але не адразу. Так, вольная Беларусь будучыні. Я чакаю. Так, ну дык яго яшчэ на хлеб можна фігачыць. Каго, смалец? Ну так я гэтым і займаюся. З гэтага размова і пачалася. Блин, а таких размоваў і пакушаць захочацца. Так, я таксама захацеў, але нам засталося 10 хвілінаў стрыму, таму я хутка гэтым, уласна кажучы, і займуся. Так, відоса засталося 41 секунда. Ну... Так. Бувае. Ведаеш, трэба затрыгерыць чувака, хто данаціў, ведаеш, гэта... Так, а мы не паглядзім гэта зараз. Не-не-не. Вось, чакайце наступнай трансляцыі, блядь. 41 секунда.
А мы потым, потому что мы не паспеем зараз, потому что вы пишете так шмат паведамленняў у чаце, мои любимые маргінезікі, мои жмонісы, жмогусы мои любимые, просто неверагодныя. Так шмат вы пишете, так шмат сёння актыўнасці і гледачоў. Мы, ведаеце, мы гэта паглядзім пазней калі-небудзь. Ну, як вам такая ідэя, а? Патрик, ты думаў, ты 100 даляраў на гульні змарнаваў? Гэта 100 даляраў ужо на маім рахунку. Гэтыя гульні ты купіў у мяне. Выбачаюся, нейкі прыступ гэтага, блядь, Да ладно, калбаючага бывае. летувіса бывае, так. Захацелася пакалбаць трошки перад вами. Ладно, вы перасталі пісаць спецыяльна, каб мне насаліць, таму я працягну глядзець відэа. Умеете? Што ж, Рыгор, добра, дзякую вам вялікі, таму што вы мяне натхнілі на то, што трэба змагацца за сваю гісторыю і за сваю пазіцыю. Перш за ўсё, яе трэба ведаць, ёй цікавіцца. Вось, і правяраць. Ніколі не вясціся на дзяшовыя панты. Вось, гэта самае галоўнае. Гэта былі дзешовыя панты. Што ж, давайте абмяркуем гэта, паважаныя таварышы, у нас на канале. І прашу далучацца літоўцаў таксама. Дзякую, Рыгор вялікі. Да сустрэчы ў Прагі. Дзякую вам таксама. Всего добрага, до сустрэчы. Дарэчы, можете... Глядзелі развітанні. Так, ну гэта было вельмі важна. Вы можете бачыць, дарэчы, што тут былі паходу нейкія дэбаты паміж Чырыкасам і вось гэтым Рыгорам Жытковым, блядь, ён яшчэ і Жыткоў. Так. Ой, блядь, як же гэта ахуительно. Вось можете мне... Блядь, хаця тут 2 гадзіны 40 хвілінаў, ж абасрацца можна. Карацей, я прымаю замовы гэтага відэа толькі цалкам. Вось калі вы мне цалкам задоніце, блядь, на прагляд усяго відосу, то окей. А так... Ты ведаеш, што зрабі? Я прыдумаю ідэю цябе. На вялікія відосы ты рабі, ведаеш, што гэта як папіч гэты, типа аукцыоны з колам гэтым, да? Дзе, типа, я думаю, мяне малавата донатараў просто для такіх івентаў. Ну, гэта напэўна так, хаця уяві, як гэта бы цябе бы жыццё бы спрашчала. То бок ты просто бярэш гэта, туды закідваеш гэтыя спасылкі на донат, а пасля просто гэтым колам бы выбірались бы найбольш, скажем так, заданачаныя відосікі. І то не факт. Таму што там ж рандом ўсё ж такі. Пішуць цалкам можна толькі пра Аллаха пеўня. Так, таму што вы нішчукі абосраныя, толькі можаце Аллаха крыўдзіць сваімі словамі брыдкамі. Так, упа. Выдощаны. Так, ну што, давайте яшчэ што-небудзь напішыце, таму што у нас засталося літаральна некалькі хвілінаў. Можете штосьці спытаць, вось у Смоўжа, у Александра пра гульні. Вось Патрык пісаў, што 100 даляраў змарнаваў на гульні. Магчыма, ён хацеў бы падзяліцца, што гэта былі за гульні такія. Цалкам яшчэ нагадваю пра магчымасць таго, што можаце зайсці на мой канал, паглядзець відосік пра рускі архізм. Так, гэта вельмі смешная тэма. Ну і падпісацца на ТГ-канал. На ТГ-канале я там прынамсі буду намагацца кожны дзень пісаць нейкія аналітычныя свае заўвагі падчас сваёй, скажем так, працы датычнай відэагульняў і іншых прыколаў нашай постсавецкай штодзённасці. Так, я вось закінуў спасылку ў чат. Подписывайтесь на канал Смоўжа. Вось. І штосьці... вось можете задаваць пытанні там па рэлігіі, па ўсёй хуйні. Або можете яшчэ на канец стрыму мяне падтрымаць фінансава. Усе спасылкі ў апісанні таксама быў бы вам вельмі удзячны.
Потому что так, кушать мы у всех хотим. Так, Давайте хочется мазать смалец. солидаризоваться. Да, вот на смалец. Закиньте копейку на смалец. Так. Стримеру заплатите. Ой, Смолёным. смалец. Смоленым чериком. Так, гренками со смальцем. Ну так. Блин, а я ось так подумал, вось я калі ну гадоў 12 таму я памятаю толькі ў мінскі пачалі прадаваць вось гэты нейкія сухарыкі, унутры якіх было яшчэ гэта типа карыца з соусом хаец. Ахуенная тэма была. Ну, так я вось подумал, блин, а вось калі б запусціць такую тэму, але даваць карацей мікраплашку такую са смальцам і такія ведаеш сухарыкі, менавіта такія тоўстыя грэнкі. Это ж увогуле імба была бы. Ну так, добрая ідэя. Для Я так б що, купіў. да, вы фіксуеце, хто там гэта у нас бізнес-мем, фіксуйте. Фіксуйте, толькі ў мяне, блядь, походу чат бомжей, а не бизнесменаў. Пишут мне, мы падтрымліваем тебе молитвы и накормим святым духом. Бля. Ну ясно, блядь, беларусы. Вось Ну, вам і нацыянальнае свята. Як вы яго святкуеце? Дарэчы, увогуле, што такое святкаванне дня волі? Вось такая тэма на канец вельмі каротенькая, таму што я вось ніколі асабліва не разумеў, а як можна вось такія святы каля дзяржаўныя ці каля звязаныя з такім нацыянальным наратывам неяк асаблівым чынам святкаваць? Ну, таму што у меня вось у галаве літаральна вось толькі гэтае святкаванне нейкага 9 траўня прыгадваецца, то я думаў заўсёды типа чё ісці за дзедоў накатаваць, ну нешта дзіўнае. А тут накатаваць Не, за ну, што? ну Накатваць паглядзі, дзяржаву. у палякаў ёсць марш незалежнасці. Не, Вось ну так яны мітынг это так, святкуюць. просто А для акрамя таго, мяне- я сёння, дарэчы, разважаў проста наконт таго, што 25 сакавіка гэта не дзяржаўнае свята, гэта рэлігійнае свята. Ну, можна назваць у пэўнай ступені. Я просто да чаго, просто для мяне, ведаеш, ну, мітынгі, гэтай шэсці і гэтак далей, яны, я не ведаю, я іх не асацыюю чамусьці са святам, таму што у мяне свята гэта менавіта, калі ты там, ну, збіраешся за людзьмі, у там дом на прыродзе і гэтак далей, ну і у вас ёсць, скажем так, нейкі рытуальны стол. Не ведаю, у меня гэта, я разумею, што гэта вельмі вузка, але гэта, скажем так, маё бытавое азначэнне свята, якім я, кажам, якім я карыстаюсь, таму што я так адчуваю. Так разумеў, што яно не акадэмічна ні ў якім разе. Але блин, я из-за гэтага вось такія дні, як дзень волі, святам прям не лічу. А вось нейкі Новы год, ці я не ведаю, што там магу лічыць. Окей, я акурат, я хутчэй лічу святам дзень волі, чым Новы год. Ну да ладно. Нам уже трэба скончваць проста. Ну так, да, таму напэўна затрымліваць не буду. Дзякуй, што запрасіў на трансляцыю, Так, было дзякуй, вельмі што прыемна пабалакаць. Узаемна. Давай. Да. Добра. Ну що там, давай там, добраніч. Вось, развіталіся са смоўжам. Трэба прызвычаіцца яго так называць у рамках інтэрнэт-этыкету. А вам я, мабыць, пастаўлю зараз якую-небудзь ахуіцельную кампазіцыю. Цо вы на то? Цо вы на то? Мабыць, вам паставіць нават нешта не наўраслоп нейкі дзеля тролінгу, а сапраўды нешта цікавае. Што я тут слухаў сёння? Мабыць, там штосьці ёсць без аўтарскага права. Текс. Текс. Вось гэта, здаецца, было. Але
Ці ёсць тут аўтарскае права? Блять, ёсць, сука, блять. Карацей, будете слухать Неврослоп. Все, мне похуй, блять, идите в пизду. Где эта хуйня была? Так. Так, вось давайте гэта. Карацей, усім дзякуй. Усім дзякуй за данаты, дзякуй усім, хто глядзеў. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленні ў чат. Вы неверагодныя. Пабачымся з вами у суботу, хутчэй за ўсё. Вось. Усім да пабачэння. Усе нахваливали пойло, и Литвин веселый был, а в Литве старою